Добрый дзень, добрый дзень. Сёння зноў стрым нечаканка. Зараз літаральна яшчэ раніца. Добрая сём раніцы у каго раніца, добры дзень каму у каго дзень. Зноў жа без нават папярэджвання, у гэты раз я нават не папярэдзіў у цілтары, так што тут вельмі ўсё нечаканкі ўсё па апошнім часам па стрымах. Вось сёння ўвечары я не ведаю, што ў нас па стрыму будзе. Паглядзім яшчэ, вельмі ўсё незразумела. Я пастрымлю прыкладна 2-3 гадзінкі, можа больш як пойдзе. Вось, можа быць, прарвуся ў пэўны момант. Мы працягваем гуляць у World of Warcraft класіку. Мы праходзім яе ў рэжыме хардкора. У нашага персонажа ёсць толькі адно жыццё. Немагчыма яго будзе ніяк падняць альбо што-небудзь з ім зрабіць. Ён памёр. Калі памёр, то памёр. Ось. Працягваем чыліць, працягваем рабіць квесты. У нас ужо 18 ўзровень. Мы яшчэ набылі новыя сабе здольнасці, так што, ну, яны канкрэтна новыя версіі ўжо тых здольнасцяў, якія ў нас ёсць. Так. Я вось думаю, куды пайсці? У нас есть зараз як альтэрнатыва гарпіі, якія мы ўсё ніяк не даб'ем, бо іх там некалькі. Так, это ўвогуле не карысны скіл тут. Мы пойдзем да гарпіі, яны тут на паўночны захад, вось у тым напрамку. Іх зробім, яны на 16 ўзровень даволі бяспечна павінна быць. Потым мы пойдзем у ранчет і зробім серыю квестаў з піратамі. Сёння будзем з людзьмі ваяваць. Я думаю, што мы ўжо нарабілі шмат квестаў на гэтых самых. Я не думаў, што мы будзем вяртацца да гарпі, але зараз зразумеў, што ўсё ж такі будзем. Гэта не быў пачатковы план, таму я рабіў квесты. Я думаў, што ўжо за адзін раз абыду ўсё. На жаль, прыйдзецца зноў жа праходзіць тэрыторыю кентаўраў. Ось патруль ідзе. Я не жадаю з імі змагацца зараз. Выдалі абысці іх усіх. Кентаўры не вельмі прыемныя ворагі, бо яны ўсе дальнабойныя. Наш персанаж не любіць дальнабойных ворагаў. Яшчэ плюс-мінус нармальна, некаторым класам значна складаней, але вось это не наш самы лепшы сябар. Чаму не падабаюцца? Таму што яны, усе віды кентаўраў, якія тут бегаюць, яны альбо страляюць з лука, альбо страляюць заклёнамі. Абодва варыянта нам не вельмі падыходзяць. Заклёны ў старым класічным вове б'юць балюча. Кожны заклён ад ворага, ён адчуваецца. Так, яшчэ з'явіўся. Так, дайте ко мне момент, у меня поведомление есть, я буду перешкаджать. Ёсць, прибрал. О, гіена нашага ўзроўню. Это добра. Мне показывае, што тут 10 павінны быць раптары яшчэ. А, вось я бачу, там аднаго забіваць ужо. У нас ёсць такі татам, які сам па сабе невялічкімі фаерболамі страляе. Даволі зручны. Акрамя таго моманту, калі ты спрабуеш, калі мы пойдзем, пакінем гэты татам вось так проста стаяць, то ён можа на кагосьці напасць, на таго, на каго мы не жадалі бы, каб ён нападаў. А потым ён, гэты вораг, які ўжо заб'е наш татам, бо татам літаральна з аднаго удара згінае, ён пабяжыць біць нас. Мы ж не жадаем, каб гэта здарылася. Зараз мы гэтую гіену пераможам, дачакаемся, пакуль знікне татам наш, і пойдзем далей. Так.
Новое полымя. Так, флеймшок. Другий уровень. Так, все правильно. Я правильный скилл взял. Мы амаль прыйшлі. Зноў жа, я бы абыходжу неяк з дзіўнага боку гэтую гару. Быццам бы я далей абыходжу яе заўсёды. Нам вось гэтыя яшчэ рэптары патрэбна. Ён 18 ўзроўня, літаральна майго ўзроўня. Вітаю, Цмок. Падчас стрыму раблю загадку. Ты захварэў? Не, са мной ўсё ў парадку. Але ў мяне выходнае зараз і адпачываю. Так што не, са мной ўсё ў парадку, дзякуй вялікі. Так, мы пройдем праз раптараў. І дабяремся зноў. Мы ўжо другі раз даходзім да гарпій, але ў гэты раз нам патрэбны гарпі, якія знаходзяцца глыбей на іх тэрыторыі. Больш небяспечна. Блін, да халеры, што тут гарпі пазабівалі. Нам спатрэбіцца другога тыпа. І хутчэй за ўсё, наколькі памятаю, там будзе трэці яшчэ квест, які будзе весці да гарпій, то бок ён літаральна прыйдзі і пабей адзін тып гарпій, потым верніся назад, потым прыйдзі сюды зноў пабей другі тып гарпій і потым трэці на боса гарпій ісці. Вітаю, Орбедак. Якая мэта гульні наогул? Максімальна пампавацца і быць мацней за ўсіх? Прыкладна так. Мы гуляем з-за таго, што мы гуляем у хардкор, то сама мэта, скажем так, моя мэта дабрацца за далей за 35 ўзровень. Я ўжо буду вельмі задаволены. Вось, таму што мне падаецца максімальны там узровень на хардкоры, які ў мяне атрымліваўся 235, там, ну, каля 40-го, карацей. О, вось, лейтенант гарпій. Як у WoW трапіў? Я трапіў на пірацкіх серверах у Беларусі. Скажем так, у першы WoW. У першы раз трапіў у WoW туды. Потым гэты пірацкі сервер закрыўся, і, ну, я сабе дазволіць гуляць на афіцыйным сервере не мог, бо грошай не было. Ой, зараз грошы магу сабе дазволіць падпіску сабе набыць, і падпіска зараз у бягучым стане, яна дазваляе гуляць і ў класічную версію WoW, і у гэта самае, і у ритейл, то бок у актуальную версію World of Warcraft. Вітаю, Ouch Potato, вітанкі. Нам патрэбны вось гэты лейтенанты, і там ёсць сірена Bloodfeather. Ось яе нам не патрэбна. Галоўнае, давайте паспрабуем неяк шукаць ворагаў, каб не пацягнуць яе, бо яна вельмі блізка да іншых. Вось ты, гарпія, падыдзеш. Можа, варта было бы ўвогуле пайсці ў іншы бок, бо тут, акрамя гэтай сірены Bloodfeather, дзесьці тут уводзіцца элітка гарпія, якая патрулюе гэтую тэрыторыю, і вось на яе трапіць я не вельмі жадаю. Зноў жа, а ў мяне зараз рэжым хардкор, гэта адна смерць. Не ўдала проста набраць сабе ворагаў і ўсё, і нам капзда. Давайте абыдзем трошки тэрыторыю. Вінтколеры, і вось там, падыходзячы нам, я бачу там цэлую групоўку іх, таму можа нам варта, давайте праб'емся просто туды. То бок праз гэтага вінтколера вось на той бок пойдзем. Мне падаецца, я бачу патрульную, так? Не, гэта не патрульная. Добра. Не ожидаю трапіць на элітку. Тым больш, што ворагі амаль майго ўзроўня. Тыпу, гэта як GTA онлайн. Тут іншых гульцоў можна сустрэць. Так. Планы жывых людзей ёсць. Так. World of Warcraft масавая, ну, MMORPG, адна з першых, альбо калі, можа, нават самая першая. Вы бачыце, вось чалавек зараз? Балам разбіраецца таксама. Ён трошкі на іншых гарпій палюе, таму нам няма сэнсу з ім аб'ядноўвацца зараз. Нешта чуў, што актуальны WoW не торт. Сам нічога аб гульні не ведаю, але цікава пачуць ад чалавека,
кота, хто глыбей у гэтай тэме. Цяперашні WoW не торт, ён зусім іншы. Бягучы WoW, ён вельмі адрозніваецца. Гэта дзве розныя гульні. І іх параўноўваць нават складана. Не, яны нават на выгляд яны розныя, дызайны іншыя, але гэта мелач у параўнанні з тым, наколькі яны розныя ў геймплеі. Напрыклад, тут зараз усё павольней, ёсць адчуванне падарожжа, скажем так. То бок тое, што я зараз раблю, гэта я забраўся ў пердзі невядома куды, дзе літаральна зараз 3-4 чалавекі ёсць. І гэта вельмі да халеры людзей для гэтай лакацыі, калі шчыра. То бок, калі мы забярэмся на больш высокі ўзроўні, там будзе менш гульцоў з-за таго, што гэта хардкор, тут людзі загінаюць. Вось. І чым больш высокі ўзровень, тым больш адзінокім ты становішся. Вось. І тут усё павольненька ідзе. У мяне кожная мая здольнасць, якую там чалавек вельмі небяспечна пацягнуў шмат. Мне падаецца, каб здаему. Там 3 гарпі за ім. Гэта чарадзей, таму ён дасць рада, усё добра. Перажыў? Так, ён перажыў. Ён 19 ўзровень, в прынцыпе, яму нармальна. Рызыкоўны толькі хлопча, ён адразу там 3-4 ворага ўзяў. Дык вось, актуальна WoW ён адрозніваецца. Гэта хуткая экшн, бягучы WoW. Гэта хуткая экшн гульня, у якой кожныя паўсекунды трэба прымаць рашэнне ў бойцы. Ну, калі вы робіце контент, які у асноўным, там, увесь контент у бягучым WoW, гэта на максімальным узроўні. Усё, што вы робіце да максімальнага ўзроўня, гэта ні аб чым. Ну, гэта літаральна, каб распавесці вам прыкладную гісторыю, а потым толькі пачынаецца контент, для якога людзі ўвогуле гуляюць. Гэта сімулятар данжыкаў, у якіх вы прабіваеце іх за 10-20-30 хвілін. Гэта гульня, у якую вы заходзіце, гэта я пра бягучы WoW, не пра гэта гавару. Гэта гульня, у якую вы заходзіце на 20-30 хвілін, як дота, напрыклад, як моба гульня, у якой сесіі ёсць. Вы прыходзіце ў сесію, то бок вы максімальны ўзровень ужо, вы прыходзіце, робіце сваю сесію там з сябрамі, не з сябрамі, з рандомнымі людзьмі, прабягаеце гэта, можа быць, некалькі разоў прабягаеце, то бок можа гадзінку-дзве пасядзелі, то і вы скончылі на сёння. І вы забылі нахрен пра WoW і пра сюжэт, альбо што вы там рабілі. Вось. Прыкладна так. Не, там ёсць чым пазаймацца іншым, але самая найлепшая частка гульні знаходзіцца вось дакладна вось у гэтай, скажем так, сесіённай частцы. Вось, альбо рейд, гэта тая ж самая сесіённая частка, толькі на 2-3 гадзіны ўжо. Вось. Тут жа вялікая розніца. Як вы бачыце, прагрэс, я зараз раблю квест, і ў прынцыпе ён можа, прыкладна тое, што вы бачыце, гэта будзе на працягу бліжэйшых гадзін і гадзін. Я буду рабіць прыкладна адно і тое ж. Я буду змагацца з ворагамі, браць новыя квесты, ісці ў розныя лакацыі, наведаваць іх, атрымліваць сабе лепш зброю і працягваць далей. Адзінае, што дадае такой небяспекі і напружанасці гэтаму ўсяму, такой напружанасці, ведаеце, як у паляванні, я не ведаю, як гэта патлумачыць, павольнасці такой, калі вы чакаеце, што большую частку часу, калі хто ведае DayZ, гэта гульня выжывач у зомбі-апакаліпсісе, там ніякіх падзей можа не адбывацца на працягу, нічога такога дрэннага не адбываецца на працягу гадзіны-двух, і потым раптоўна у вас адбываецца нешта вельмі востры момант, ад якога залежыць жыццё вашага персанажа. Вось, ваше жыццё ў гульне. Вось. І потым ён альбо развяжацца ў лепшы для вас бок, альбо не. І вось дзеля гэтых момантаў вы і гуляеце. Зараз прыкладна мы гэта і назіраем. Ой, вы паглядзіце, кінжальчык вельмі файны, чмурэнейшы просто. Мне вельмі пашчасціла зараз. Так, я з гарфамі скончыў, пайшоў адсюль, выбіраемся. І гэта у параўнанні гэта павольная гульня. То бок, калі гэта гульня пра прыгоду, пра падарожжа, скажем так, то 24 класічны WoW, калі ён пра падарожжа, то бягучы WoW ён пра, скажем так, пра экшн, пра бойку, пра момант, скажем так. Таму гэта ў адчуванні зусім розныя рэчы. Так, мы зараз вяртаемся зноў да скрыжавання. Скрыжаванне гэта цэнтральная частка ў гэтай лакацыі, скажем так, там сыходзяцца шляхі з розных месцаў. Так, можа, асцярожненька неяк абысці.
Я распавёў пра тое, наколькі адрозніваюцца дзве версіі, але не адказаў на галоўнае пытанне, ці торт, ці не. Гэта залежыць ад гульца, каму што падабаецца. Некаторым людзям штосьці падабаецца больш, штосьці менш, таму тут складана адказаць на гэта. Але канкрэтна апошнія, ну, зараз бягучыя, гэта Dragonflight і War Within. Два аддона, адзін за аднім, і абодва вельмі файныя. Так што бягучы у параўнанні, скажем так, пачынаючы з класіка было 3 моцных аддона, то бок класік, ну калі лічыць яго аддонам, то бок базавая гульня. Потым выйшаў Burning Crusade, потым выйшаў Кароль Ліч. І вось гэтая тройка гэта вельмі моцная. Яна вельмі моцная, яна ішла ўверх усе 3 аддона. А потым яна рэзка ўпала. Шмат для каго наступны аддон бы вельмі не зайшоў. Частка людзей адвалілася на ім, вельмі вялікая. Потым яшчэ адвалілася, і то бок WoW апусціўся ўніз. Але дадаліся іншыя гульцы, новыя гульцы, якім было цікава канкрэтна гэта новай тэматыкі. І вось кожным аддонам змянялася тэматыка, змяняліся людзі, якія зацікаўлены былі. Камусьці якой-небудзь аддон падабаўся больш, якісьці менш. Гэта, ведаеце, як у доўгай серыі гулін розныя часткі. І вам можа падабацца адна і не падабацца другая. Ось. То бок былі моцныя, былі слабыя. Бягучыя апошнія 2 аддоны, гэта Dragonflight і War Within, вось які бягучы зараз. Кожны аддон для іншай аўдыторыі робіць. Прыкладна так. Гэта яны трошкі пра розныя. У некаторых лепей распаведзена гісторыя, у некаторых лепей механікі, у некаторых лепей вось адно, а дрэннае другое. У адным аддоне штосьці тое, што вам падабалася ў папярэднім, зламалі, і вы не можаце, вам уже просто не цікава гуляць. Ось, так што гэта літаральна рознае, ну, гэта складана параўнаць. Я скажу, што апошнія 2 аддоны моцныя. Ну, Dragonflight і The War Within, яны даволі моцненькія, яны лепей, чым папярэднія. Я вярнуўся ў WoW на Battle for Azeroth. Ён быў дзесьці ў 18-м годзе, 19-м. Ось, і пасля гэтага прайшло 3-4 аддоны ўжо. І вось апошнія 2 самыя, ну, з гэтай 4-кі, там 5-кі, якую я нагуляў, яны моцныя для сучаснага WoW. Але зноў жа гэта 2 розныя гульні, то бок класік ён для адной аўдыторыі, а бягучы для другой. На Grim Fandango адпраўляецца 900, дзякуй вялікі, Рведак. Ось, а так мы павольненька вось мы топаем сабе, і гэта топаць з кропкі на кропку. Гэта хутчэй, вось гэта як параўноўваць, ведаеце, нават не ведаю, параўноўваць Morrowind, ну нават Skyrim не настолькі хуткі, як, я зараз спрабую прыдумаць нейкую RPG-шку, якой вельмі экшена да халеры. Ось гэта, вось, як Morrowind і Ведьмар 3. Ведьмар 3 вельмі добрая гульня, я больше не пра гэта, я ў тэмпе параўноўваючы 2 гульні. Яны 2 экшена, але калі у вас у Morrowindзе гэта падарожжа, то і калі вы ходзіце, нават просто сам працэс знайсці. Я зараз, калі адключу аддоны, гэта будзе літаральная гульня як Morrowind. Мне патрэбна будзе чытаць квесты, яны зараз мне аддоны дапамагаюць і паказваюць мне ўсё на мапе, але мапа павінна выглядаць прыкладна так, нават з гэтай кропачкі не адзначаны. Ніякія. То бок у мяне ёсць мапа, мне гаворыць, дзе чытаеш квест, ён расказвае мне, што мне патрэбна рабіць, і ідзеш туды па апісанню, каго біць, з чым ваяваць. Чат-WoW настолькі небяспечны, што яго замазаць трэба. А гэта літаральна так. Гэта онлайн-гульня. Як і ў любой онлайн-гульне, людзі страдаюць фігнёй у чаце. Так што ёсць верагоднасць, мала ли што там трапіць, а Твічу такое можа не спадабацца. Ось, ну і мала ли што мне пачнуць у прыват пісаць. Так што мне трэба гэтага пазбегнуць. Мне дзесьці наверх на гэтую вежу, мне падаецца, трэба падняцца, каб аддаць квест гэта на гарпій. Так? Я маю рацыю. Вот гэта хлопча. Адаем персцёначкі. У яго ёсць вельмі добры кінжальчык. У мяне зброя, гэта маё самае слабае месца зараз. Яго вельмі добры кінжал, калі мы заб'ем вось гэтую сірену Bloodfeather, літаральна ў тых жа гарпій. І зараз пытанне, ісці да гарпій зноў альбо забіць і прыйсці пазней. Бо сірена даволі небяспечная. Даволі небяспечная. Давайте не пойдзем, давайте не будем рызыкаваць. Лішнія рызыкі нам не патрэбны.
Па дарозе зайдзем яшчэ ў Оазіс адзін і пераможам аднаго лідара кентаўраў. Нам па дарозе ў Рачет, у гарадок невялічкі тут. Гарадок, які належыць гоблінам. Так. Пяро. Пяро у мяне ўжо ёсць, таму іх не абавязкова перамагаць. Мне з гэтых раптараў патрэбна было пяро адно. Наконт таго, эпічнасць яшчэ, ўзровень эпічнасці. Я вось, задумваюся, што яшчэ адрозніваецца. Узровень эпіка, скажем так, просто гігантская розніца. Тут я змагаюся вось. Раптары нейкія, у чалавека ён скрыню дзесьці прадзяўбаў сваю, а прадзяўбаў яго там дзікія просто скралі. Не ведаю, карацей, мелкія такія праблемы. У кагосьці раслінкі дрэнна растуць. Вось. Бягучы аддон. Касмічныя сілы жадаюць знішчыць усю планету, таму прытыкаюць наскрозь яе гэтую самую як яна, кару зямную, вось, азеротавую, таму што у нас іншая планета, правильно? Вось. Там нейкія яшчэ касмічныя богі паміж сабой фігачацца, ёсць яшчэ цэлая фракцыя драконаў, якая спрабуе дапамагчы. Там пад зямлёю у нас і вось дапамажы, калі ласка, у нас тут дрэнна растуць расліны пад зямлёю. Таму што нам пачвары ночы з'яўляюцца з крышталіка і пажыраюць усё. Вось, саму прастору навокал. Вось такое па тыпу. Ты той же самай фермай займаешься, але ўзровень эпіка нейкі проста зашкальваючы. Зусім пра іншыя памеры падзей. Так, у нас вось гэты Оазіс нам патрэбны. У нас небяспечная гіена па дарозе ёсць. Гіены вельмі небяспечна. У меня стаіць аддон, які падказвае мне, скажем так, смярцельнасць істот. Давайте я нават яго пакажу на мапе яшчэ. Вось, мапа чырвоненькім, гэта месца, у якіх людзі актыўна згінаюць. Вось, і гіены з'яўляюцца адні з самых небяспечных на гэтай лакацыі. Яны нумар 3 па забойствам на гэтай лакацыі. Дзе яна? Яна ж толькі што была. Ну, добра. Нам туды пад воду патрэбна. Там яшчэ знаходзяцца чарапахі. Прыкладна 3 па маіх падліках. Чел за грибами сюда пришел. Так, мы шукаем у Оазіс гэты праверыць. Увогуле тэматыка, скажем так, я займаюся шмат чым, але на гэтых тэрыторыях шмат жывёлак пачалі сябе паводзіць трошкі незвычайна, даволі агрэсіўна, не зусім нармальна. І адзін з гэтых сродкаў меркавання ёсць у тым, што нешта з вадою не тое. І трэба знайсці сродак, які парушае прыродны баланс у гэтых степях. Вось. Мы зараз займаемся даследаваннямі для аднаго чалавека, там, альбо, не зусім чалавека, альбо андэда увогуле нежыць, альбо орка, можа, нейкая, можа, троля, я не памятаю, для каго мы квест робім. Правяраем вось гэтыя сродкі вады, бо у вады ёсць пад зямлёю, пад гэтымі сцепямі, ёсць гіганцкая сетка пячор, як яны, Вейлін Кавернс, крычачыя пячоры, скажем так, у іх проста ёсць дзіўны гук унутры іх. Вось. Пад гэта гіганцкая сетка пячор, з якой можа трапляць у воду нешта яшчэ, то бок нешта пад зямлёю там змянілася. Ось, мы зараз робім гэтае даследаванне, таму што вызначаецца, што зараз мы прыклад гэтага прынясем, і ён такі, нешта дакладней тое з вадою. Можа, пайдзі правер гэтыя пячоры. Вось. І там ёсць падзямелле гэтых пячор, якое групай вы набіраеце групу сабе людзей, шукаеце, і з імі ідзеце ў гэтыя пячоры.
выяснять, что ж там не так пошло. Мы прыйшлі сюды на гэтую тэрыторыю, каб перамагчы яшчэ лідара кентаўраў. Ён павінен быць вось у гэтым газеба. Як вы можете побачыць, там шмат людзей адразу. Вось он, нам патрэбна. Оп. Літаральна майго ўзроўню. Давайте оттягну яго трошки. Небяспечна. Дачым за здароўем, калі што пачынаем лечыцца. Ну, выглядае нармальна, і ніхто тут на нас не збіраецца яшчэ напасць. Нам вельмі пашчасціла, бо ён не абавязкова тут стаіць. І занял бы яшчэ пэўны час дачакацца, пакуль ён тут з'явіцца. Бо яго трэба прызываць, ну як прызываць, трэба перамагаць яшчэ кентаўраў, каб ён прыйшоў і такі, што тут у вас адбываецца. Ну вось, нам пашчасціла. Опа, чалавек. У гульне, увогуле ў World of Warcraft, гэта сусвет вайны, бясконцай вайны, і хтосьці з кімсьці ваюе абавязкова. То бок, бясконцая фантазійная спрэчка ідзе. Вайна можа як адбывацца паміж... Ёсць дзве фракцыі галоўныя, Арда і Альянс. Вось. І ў асноўным большая частка канфліктаў паміж імі двума было. Па сюжэце вось бягучым у актуальным Вове яны зараз разам. Жывы чалавек. Не, просто гэта жывы чалавек у сэнсе гэта чалавек. Таму што мы, гэта супрацьлеглая фракцыя ён для нас. Ён наш, ну, мы у вайне, зараз у стане вайны паміж двума фракцыямі. Адзінае, што серверы зараз не PvP, таму мы не гэта самае. Мы не можам ваяваць, бо на хардкоры і так дастаткова складана. Вось, цікава, што ён тут забыў, гэта іншая справа. Але ўвогуле сюжэтна мы зараз у вайне, таму што зноў нарастае напружанне паміж двума фракцыямі і ўжо там трошкі развязаліся праблемы. Там мы знаходзімся ўвогуле на розных кантынентах паміж двума фракцыямі, таму гэта не павінна было быць ужо разам. По апошнім двум аддонам, так, два апошнія аддона разам. Акеане заўсёды ваявала з стазіяй. Яны, гэта часова. Ну, яно, вядома, часова, бо калі сюжэт трошкі, як гэта, у World of Warcraft было да халеры войн паміж Ардой і Альянсам, шмат чаго за гэта змянілася, і гэта такі працэс, які не скончваецца да канца, не заціхае ніколі. Ось. Але зараз яны глобальна спрабуюць выратаваць, ну, скажем так, асноўная колькасць з Арды і Альянса, з усіх фракцый, якія яшчэ ўнутры гэтых вялікіх альянсаў, ну, груповак, яны спрабуюць вырашыць праблему, яны выратаваць сусвет спрабуюць. З эльфаў, гномаў, оркаў, ваўкалакаў, пандаў, цмокаў, нехта выбраў чалавека. Воу, так. Глядзіце, гном. Гном, жывы гном. Яшчэ адзін альянсавец. Нешта незвычайнае, нешта іх тут панабегла. Добра, мы прыйшлі ў Ратчет. Давайте тут квестом наберемся, у нас будзе набор. Блин, можа варта было... Ай, ладно, халера з ім. Давайте на мэп паглядзім. Мне варта было бы аддаць квеста 2, у мяне затрымалася зараз за Азісам тое, што я ўзяў. Давайте з піратамі пакуль паробім квеста. Так, гэта на раптараў, не, пакуль мы альбо ўзяць. Месца для квестаў у нас ёсць, у нас абмежаваная колькасць квестаў, якія мы можам узяць, таму трэба таксама іх браць тактычна, тое, што мы збіраемся рабіць. Гэта нам дакладна спатрэбіцца на барона піратскага. Тут яшчэ хлопчык ёсць. Чалавек, гэта база, ну, насамрэч, па статыстыке даволі шмат гульцоў збіраюць чалавек. Так, шчыт, які нам не патрэбны. Ён слабей за наш. Гэта таксама слабей. Ну, давайте возьмем хоць які, прададзім. Болт Бакет. Хто гэта? Дзе ён?
Давайте возьмем. Have a good one. One Sheer Crack. Я не памятаю нават где гэта. Давайте возьмем усё роўна. Гэта як у Макдак прыйсці, каб набыць кетчуп. Мне падаецца, гэта як у Макдак прыйсці набыць самы базавы бургер. Вось прыкладна такое. I ain't got all day. Калі у цябе шмат варыянтаў ёсць, а ты бярэш самую базовую рэч. І вітаю, Джасон, вітаю ў чаце. Чалавек выглядае лепш за большасць раз. Не пагаджуся, але ў чалавека уся браня на чалавеке заўсёды нармальна. Любая браня за ўсю гісторыю Вова выглядае нармальна на чалавеке. Челбургер, так, это ён. Так, яшчэ піратаў. Яшчэ пару квестаў. Тут павінна быць усяго 3 квеста у той бок. Лепей лішніх не набрацца. Так, праблема ў доках. Мне падаецца, гэта... Interesting. Гэта вось у пячоры гэтыя. Яны там згубілі... Гобліны згубілі нейкія напоі. Бухлішка, карацей, у пячорах. Жадаюць, каб мы вярнулі. Шчасце рудакопа. Нейкі квест у гэтага хлопца будзе зараз. Time is money, friend. Не памятаю, што за. Давайте возьмем. Падаецца, гэта ў той бок, правильно? А можа і не. Ну ладно. Пашлі далей. Мне больш за ўсё дворф падабаецца. У мяне мой першы персонаж быў у карале Лічэ, і гэта быў дворф паляўнічы. Там першы мой персонаж. Дворфы крутыя. Так. Там квеста няма. Усё добра, гэта ён вышэй будзе. Вось гэта мне патрэбна, але я не упомню, што гэты квест на 20 ўзровень буду рабіць, бо там вельмі небяспечная тэрыторыя. Там да халеры можна, калі не ўдала пацягнуць ворагаў, можна лёгка памерці. Гэта класіка. Гэта літаральна натхнённая, можа, я не упэўнены. Мне падаецца, я сам сабе абраў такую камбінацыю дворф паляўнічы. Але яно, магчыма, было вельмі натхнёнае першым сінематікам па WoW для класікі. З гэтым дворфам, які там ваюе з мядзведзем. Ну, у сэнсе, што ён мядзведь яго питомец. Мне не спадабалася гэта, можа, як фантазія. Так, мы пайшлі на піратаў. У нас там і гнолы, і людзі ўсе адразу. Вельмі разнастайная каманда тут. Вось, бачыце, карабель свой прапаркавалі. Мы значна мацней іх, таму гэта будзе даволі лёгка. Мы яшчэ шукаем нейкага барона тут. Сярод дзесьці ў лагерах ён з'яўляецца ў розных месцах. Ён можа быць тут, напрыклад, і ён можа быць яшчэ ў 2 лагерах далей. О, некаторыя з іх ужо мне нават досведу не даюць. Давайте невеличко зробим. Блин, наверное, знищили мне это там. Может, занадто потягнул. Давайте нет, давайте побежим отсюда. Нахер. Ай-яй, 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 мы упали. Так, не-не-не. Лечимся. Или что, выкарыстаем баночку, калі ў небяспецы апынемся. Не, ўсё ж таки некалькі цягнуць гэта. Нават не гледзячы на тое, што яны шэранькія. Гэта ўсё роўна вельмі небяспечна. Не, мы так больше рабіць не будем.
Так, мана скончилася у 0. Мені води там трошки засталося яшчэ. Як будзе па-беларуску качацца ў плане падымаць левел у гульне? Тэма для абмеркавання, але я выкарыстоўваю мацавацца. Таму што мы падвышаем сваю моц. Мае сэнс, так? Ёсць яшчэ нейкі варыянт, але я ўжо нават ну, я у пэўны момант задаваўся гэтым пытаннем, як жа, якое слово было бы ідэальна. Ну, вось... Мацавацца, ў прынцыпе, ідэальна падыходзіць. Ангельскай выкарыстоўваюць увогуле левелінг, то бок падняцце ўзроўня, літаральна. Толькі вось перакласціка это узраўнявацца, ну, ты не станеш гаварыць, это так сабе гучыць. Так, пачакайце-ка, там абутак нейкі выпаў? Не, херня, ён не падыдзе нам кальчуга. ПВП вельмі такая рэч. Для тых зараз, хто не ведае. О, у нас барон гэта ёсць. Давайте яго падключым сюда. Ён пацягнуў яшчэ з сабой сябрам. Зараз я з гэтымі разбяруся. Наконт ПВП яно вельмі можа залежаць. Калі вы гуляеце на ПВП серверы, а бывае такое, што вы можете абраць сабе сервер. Гэта ты ў класіку? У класіку, так? Альбо у актуал. Ось, з ПВП такая справа, што вы можете гуляць на сервере, на якім ёсць вельмі моцны перакос у бок нейкай фракцыі. І можа быць складана не таму, што вы там дрэнны ПВПшар, а з таго, што літаральна вы трапляеце на людзей, якія, ну, ім не праблема групай у 2-3 чалавека на цябе напасть, таму што хутчэй за ўсё ты падтрымкі не знойдзеш. Таму што твою фракцыя амаль няма на гэтым сервере. Так, класіка, новы сервер. Такое таксама можа быць. Ну і плюс яшчэ новы класіка, калі ты гаворыш пра новую класіку, і гэта можа быць яшчэ вось гэтыя новыя сервера на 30годзе Варкрафта, то на гэтых серверах, так, пачакайце-ка, мы амаль усіх забралі. То калі гэта на новыя сервера, то хваля гульцоў будзе вялікая, і таму нападу будзе шмат. Ось, заўсёды ёсць. Чым весела у WoW, тое, што вы заўсёды можете знайсці сабе лакацыю, у якой людзей амаль не будзе. Бо есть папулярныя месцы для мацавання, канфліктныя, скажем так, месцы для мацавання, дзе шмат ідзе канфлікт паміж фракцыямі, а ёсць месцы, якія амаль ніхто не прыходзіць. Вось, у вас заўсёды ёсць альтэрнатыва. На новых серверах блакуюць адну з фракцый, калі яе больш за 50%. Зразумела. Ну, гэта так. Ну, вар, яны ж, ну, навошта яны ваяры такія. Ім жа трэба абавязкова забіць каго могуць. Яшчэ пытанне, за які клас гуляеш? Таму што некаторым усё ж такі класам складаней атрымліваць напад на сябе, калі ты мацуешся, тым складаней гэтым даць рады. Так, ну, гэта барон. Гэты барона мы толькі што прайшлі, мы яго забілі. Мы яго сустрэлі ў іншым лагеры, зараз прабегаем назад, вось ён зноў заспаўніўся. Гэтага барона бясконца забіваюць зараз. Он ўсё з'яўляецца. Лок. Ну, локаў даволі складаненька. Лок ачмурэнны для ПВЕ. А вось для ПВП ён нармальны, але тады, калі ты чакаеш нападу, то бок ты сам агрэсіўна сябе паводзіш. Mortal Coil, нагадай, што гэта такое, бо я не памятаю. Я за Варлока амаль не гуляў, ну, там пару разоў, і адзін з персонажаў на класіке, на хардкоры, гэта быў Варлок, і ён памёр на 16 узроўні. Літаральна на папярэднім тыдню.
Так. Нам застаўся літаральна адзін тып ворага, так? Брігант. Так. Вось той хлопчык нам падыдзе. It is too far away. Так, інвентар ужо забіўся, не халера. 1 срэбра, а гэта каштуе 1 срэбра. Але разым так пакінем. Гэта спел, які на некаторы час герая папаўняе частку хп локу. Ён імгненны альбо кастуецца? Бо ў яго ёсць яшчэ ж проста эфір звычайны, які можа адпудзіць. Але ж калі ты супраць нейкага вара, які будзе выкарыстоўваць хутчэй за ўсё реб'юк, па-мойму, альбо як называецца, які прырывае табе каст, ён не дасць табе эфір выкарыстаць. Імгненны, вось. Імгненнасць вельмі важная, бо з варамі па-іншаму не разабрацца. Ён просто не дасць табе каставаць. Так, добра. Мы вернемся зараз у Ratchet. Мы групу квестаў зрабілі. На медалі Тэрамора. Там можна звонку патрымаць, але, блін, як вы бачыце, там шмат гульцоў будзе, таму, можа, не варта. Бо чым больш шмат гульцоў, тут насамрэч адначасова і дапамога, і праблема. У хардкоры. Бо чым больш гульцоў у адным месцы, тым больш хутчэй пачынаюць спаўніцца ворагі. І ты вельмі не жадаеш, каб ты апынуўся ў месцы, дзе насамрэч зараз з'явіцца 3 ворага адначасова. А ты ўжо ваюеш з кімсьці яшчэ. Не хацелася б. Я жыць жадаю. Пазбягаем любых рызыкаў. Пробуем падмацавацца як мага далёка. Не галдай за рэганы вучыць як назву кулінарнага шоу. Яно і ёсць, яно і ёсць. Welcome to Ratchet. Hope you're looking for work. I sure could use your help, kid. Ёсць квесты. Што? Так. Усё зразумеў. Там нейкая кніга альбо нешта такое трэба перадаць. Так, жадаю адзін квест не трэкаць у ідэале. Альбо пайсці яго зрабіць, альбо не трэкаць. Это вось з гэтымі пер'ямі, якія ў мяне ёсць зараз. Я разумею, так. Там справа ў чым, што канкрэтна з гэтым пунктам гэта супраць жадання рэганы было дадана, таму яно яшчэ пакуль вісіць. Калі яно пераможа, то я спытаю рэгану, яна адмаўляецца зусім, але меркаванне можа змяніцца за гэты час, таму чаму не. Вось, калі потым па наступнаму прыярытэту, калі рэган не пагадзіцца, я можа кагосьці яшчэ з нашых стрымераў знайду, хто жадае. Вось. Так, рэдактор можа чаце такі, ага. Вось, таму можа хтосьці з нашых стрымераў яшчэ пагадзіцца. Калі нікога не знайду, то гэта будзе хутчэй за ўсё проста Don't Starve самастойна. Так. Вось гэтую лінзу тэлескапічную, яго дастава абутку для яго патрэбна, і яна на тэрыторыі піратаў зноў жа. Давайце збегаем туды-сюды, бо гэта недалёка. Даволі просты квест. Тым больш такой колькасцю гульцоў мы хутчэй за ўсё забежым туды, проста заберем прадметы і збежым. Калі нехта з іншых стрымераў згадзіцца, будзем называць яго рэганы. Дамовіліся. Я вам не забараняю. Хто я такі, каб вам забараняць, правильно?
цар, калі здзябло шукаць неакупаванае імя. Я думаю, што увогуле гэта невялікая праблема на хардкоры, бо калі ваш персанаж, калі вы ствараеце персанаж з адным іменем, яно імя занятае, выбярэце, паміраеце і потым ствараеце персанаж з такім жа іменем. Ніякай праблемы, вы можете заставацца адным і тым жа іменем на ўсіх сваіх персанажах. Я звычайна змяняю кожны раз. Але это ўсё ж такі такое магчыма, спакойна сабе трымаць адно і той жа нік. Так, мы амаль дайшлі да месца, мы зноў тут прабягаем гэтую тэрыторыю, забярэм даставу для гоблінаў, вярнем ім. Так, дзесьці тут павінна быць. А, вось яно ляжыць. Давайте пацягнем гэтага ворага аднаго. Усё ж таки не будем рызыкаваць. У нас я паспрабаваў групу забіваць. Нешта не атрымліваецца у мяне на шамане з групамі разбірацца. Нешта на іншых класах папрасцей, нават на варлоке прасцей. Некалькі ворагаў падцягнуць. Ёсць. Тэлескоп узялі. І наступнае павінна быць абутак дзесьці там ляжаць, наколькі памятаю. А, ну мне нават падказвае тут, што на мапе ёсць. Зараз абыдзем. Блін, а гэты барон зноў. Зараз асцярожненька, нам важна, каб барон на нас не напаў. І вось мы яшчэ пацягнулі гэтага дальнабойнага. Ну, з ім мы можам разабрацца, бо у нас у саміх заклёна ё. Добра, мінус ён. Зараз барона. Альбо барон... Не, барон мяне дакладна заўважыць. Не атрымаецца абысці яго. Блин, болючий он. А зараз месца не будзе для таго, каб пакласці прадмет сюжэтны. Оп, забралі. У яго там валялася кінжальчык за 4 срэбра. Давайте выкінем штосьці непатрэбнае. Прададзім яго. Ну, халера з ім, пайшлі ў горад, тады прададзім гэтае ўсё смецце. Так, мы ўжо блізка да 19 ўзроўня. Я вельмі разлічваю і вельмі чакаю магчымасць ператварацца ў правіднага воўка. Ён дазволіць нам хутка перасоўвацца па лакацыям. Ну як хутка? Хутчэй. Напрыклад, на там 20% ён, па-моему, бегае хутчэй. Вось, гэта будзе вельмі карысна. Не будзем губляць столькі часу. Плюс ён дазволіць нам выратавацца калі будзе нешта дрэнна пойдзе, то у нас будзе магчымасць ператварыцца ў воўка і збегчы. Гэта таксама, можа, самае асноўное. Нешта пагугліў шаман Вов, а адныя мемы. Я не ведаю, я не ведаю.
Не там шукаеш. Не там шукаеш. Агульна шаман у Вове гэта праваднік для духаў, які можа размаўляць з духамі элементаў і памёрлых таксама. Вось ён у такім сэнсе. Вось, і ён размаўляе з гэтымі духамі, і мы карыстаемся элементамі прыроднымі рознымі, напрыклад, там зямлёй, агнём, паветрам, іншым. Вось пакуль у мяне шаманы, які ведае толькі тотэм, у нас ёсць элемент зямлі і элемент агня. У нас пакуль іншых элементаў няма. Напрыклад, тое, што і сапраўдныя шаманы робяць. Ну, размаўляюць з духамі, ствараюць тотэмы, ваююць з піратамі, ну, звычайныя шаманы, ведаеце? Так, сапраўдныя ў скосках. Ну, прыкладна так. Просто ёсць, скажем так, вельмі на WoW, ну, як і на амаль усе гульні нулявых і 90-х, вельмі паўплывала ДНД, так? І у ДНД, у адрозненне ад таго ж WoW, шаманаў, напрыклад, няма як базавага класа. Там быў па тыпу як падклас у пэўным моманту нейкай версіі, не памятаю якой. Але глобальна яны ўсё ж такі абмежаваны тым, што, ну, яны бралі, скажем так, асновы для шамана быў друід. Нават друід калісьці быў падкласам увогуле. Вось. Але замацаваным такім класам стаў друід. Шаман пры гэтым гэта хутчэй вельмі блізкая да друіда ў сваёй ідэі. Ну, калі падумаць. Друід скажем так, у WoW ён дакладна толькі пра прыроду. Вось. Але у ДНД друід гэта пра элементы таксама. Гэта чалавек, які можа праводзіць яшчэ і, ну, усе прыродна, усю прыроду, цалкам уключаючы элементы, там, не толькі раслінкі, правильно? Ось, у гэтым адрозненне гэта жадаў падкрэсліць. Так, гэты абутак не патрэбны, гэта таксама смецце для нас, гэта таксама прадаем. Што ў нас яшчэ? Гэта пакуль не пакінем. Яшчэ адчынем прадаць. Это квеставое ўвогуле. Прадаць. Прадаць. У вас усіх таксама. Вось гэты можна на аукцыёну выставіць, але так сабе будзе. Не будзем. На продаж. Нормально, только у нас смецця набралося за ўвесь час. Угу. Трэба. Мне падаецца, збольшага прыбраў. Не, я думал, гэтае мясо будзе прадавацца лепей. Ну ладно, давайте продадим яго просто. У нас сабралося даволі шмат скур, але мы пакуль гэтым спяшацца не будзем. Можа кажавіная, можа сабе зробім брані паляпшэння. Вось, у нас ёсць, я гэтай, забыўся, я ўжо гугліў, але слово такое незвычайнае. Кажавінік, той, хто займаецца скурамі. Зараз яшчэ загуглю. Гарбарнік, ось. І я гарбарнік, займаюся тым, што раблю сабе скураныя розную браню, яшчэ невялічкія рэчы, там мяшочкі. І адна з рэчаў, якія магу рабіць, гэта узмацненне брані, скажем так. Вось, спецыяльныя налепкі для брані, каб яна была больш трывалая. Вось, мне зараз толькі знайсці чалавека, ну, не чалавека, не абавязкова, гобліна хутчэй за ўсё, які мне можа прадаць нітак. Бо з імі я тады змагу сабе зрабіць такую налепачку одну. Ну, ён тут сам броню гандлюе. Опцыя. Павінен быць такі персонаж. Давайте пошукам яшчэ, глянем. Вендар на агенты Trade Goods. Вось, ёсць два такіх нават. Ну, я ж у тым будынку быў ужо. Я не заўважыў яго? А, ён там вышэй. Усё зразумеў.
Мне тільки ніток. Ось ти. Interesting. Ніточок мені, будь ласка, дай. Ні, не ти. Glad I Ти? could help. Дякую. Ось вона Have a нітка. good one. І з гэтай ніткою зробимо собі набор на перепшення. Так, і яго накладем. У нас є што-небудзь на чым няма? Не, ўсё ўжо палепшана, давайте. Тады што састарэла ўжо? Менш за ўсё састарэла. Блин, складана сказаць так. Ну, давайте на броню тады накладем просто. Ёсць. Там можа з тонкіх скур яшчэ нешта нарабіць можна. Бо яны ўжо нам не патрэбныя амаль. Можна толькі паляпшаць сабе досвед. Это не патрэбна. Давайте яшчэ памацуем трошки сабе Potential гарбарства. Ось толькі нам хопіць пакуль. А то месца займаюць гэтыя скоры, няма куды іх падзець. Угу. Ну і ў прынцыпе можна яшчэ пару такіх же зрабіць. Добра, з'явілася месца вольнае. І яшчэ апошняе дзеянне, якое мы зробім у горадзе перад тым, як пайсці далей, гэта адправім. У нас ёсць трошки тканіны, якую мы з гэтых піратаў набралі. Эту тканіну на спецыяльнага персонажа накіруем. З-за таго, што я гуляю у хардкор, смерць гэтага персонажа, гэта значыць, што ўсе прадметы, якія на ім ёсць, і таксама грошы, якія ў яго ёсць, яны знікаюць. Усё, можна забыць на іх просто зусім. А, давайте яшчэ і грошы дашлем. Мне так-то грошай хапае, давайте один залаты отправим туды же. Это, конечно, это самое, аддон. Это нестандартный интерфейс. Так, отправим один золоты. Нехай наш персонажик там без золота гэта и атрымаем. Для того, что я... так. Тлумач мем, калі ласка. Надпіс паладзін, відарыс мужика з ліхтарыкам, надпіс прыст, відарыс мужика з ліхтарыкам, надпіс шаман, відарыс мужика у аквапарке з вадзяным пісталетам. Паладзін і прыст карыстаюцца святлом, магіяй святла. А гэты самы шаман, ён для лячэння, у яго ёсць па тыпу цапное... гэта... Як ён? У актуальным Вове гэта больш за ўсё заўважна. Шаман можа лячыць, ён па тыпу прызывае дождж, які будзе падаць на некую тэрыторыю, ён будзе лячыць тых, хто там знаходзіцца. Паладзіны, ну, ліхтарыкі святло, гэты самы. Шаман можа карыстацца хваляй вады, можа такая цепная вада будзе проста ісці па людзям. І яшчэ прызываць дождж. То бок людзей проста яны будуць здаровыя і мокрыя пасля таго, як іх палечыць шаман. Ну, мем такі сабе, слабаваты. Але трошки ёсць жартаў ім. Так, у нас есть? Варыянты наши. Ісці ў небяспечную... Плейнстрайдеры? Блин, а хто да халеры? Мне вельмі перашкаджае зараз один квест. Давайте за плейнстрайдерами попалюем. Есть яшчэ нейкія, якія просто отдать? Ну так, у нас есть два квеста. Давайте просто пролетим. Нам там по дороге няма нечага рабіць. Talk to me. Hurry back.
Квесты для ўсіх аднолькавыя ці могуць змяняцца для ўсіх розных гульцоў. У класікі ёсць квесты класа, такая рэч. То бок квесты, які прызначаны толькі для канкрэтнага класа. Ну і самы вялікі падзел па квестах гэта паміж фракцыямі. Зусім розныя квесты у зусім розных лакацыях. У некаторыя ёсць адна лакацыя, напрыклад, у якой няма чаго рабіць альянсу увогуле. Ніколі ніводнага квеста туды не вядзе, ніводны квест там нельга ўзяць. Яна вось каля мяне знаходзіцца, гэта, ну, я тэрыторыю не бачу, але гэта, як ён называецца, Stone Talon, каменны кіпцюр, гэтай горы каменнага кіпцюра. Там альянсу рабіць нечага ніколі ні ў які момант часу. Вось. І паміж двумя фракцыямі будзе вельмі розны досвед, вельмі адрознівацца. І плюс яшчэ на фоне гэтага ёсць у кожнага класа ёсць свае квесты, якія ты выконваеш, каб атрымаць здольнасці гэтага класа. Звычайна гэта ключавыя здольнасці самыя. Напрыклад, я за шамана атрымліваю квесты на тотэмы. Я зрабіў 2 квеста, трэцяга пакуль мне не далі. Вось, будзем рабіць яго як дадуць, таму што нешта там карыснае у яго было. Усе тотэмы, акрамя воднага, нам вельмі патрэбныя. Вось, і водны тотэм для гэтых самых, для шаманаў, гэта кабзда. Там увесь свет трэба аббегаць. Просто літаральна па ўсяму свету у нас гэта падарожжа па ўсім лакацыям будзе. Это адзін з самых хіровых квестаў для класа, самых душных. Там ёсць квест адзін на скрадзенае срэбра, якую скралі раптары. Вось, ім падабаюцца яны мясцовыя гэтыя румкачы. Бачаць бліскуча і пабеглі, забралі. Так вось, срэбра гэта скрадзена зараз, і ім трэба вярнуць. І вось там можна лёгка памерці, бо яны прынеслі гэта ў гнездо сваё раптаравае, і там іх да халеры гэтых раптараў. Пакуль не пойдзем. Не лічыць на тое, што на квест на 18 ўзровень гэта ўсё роўна небяспечна. А калі новую гульню пачнеш з таго ж персанажа, то квесты будуць на тых жа месцах? Так. Квесты для кожны персанаж робіць адны і тыя ж квесты. Яны літаральна, мы ўсе бегаем і выконваем адно і тое ж. Адзіная розніца, што розныя расы пачынаюць у розных лакацыях, і вы можаце рабіць квесты ў іншай лакацыі. Скажу, у Арды ёсць невялічкі недахоп у сэнсе дызайна. У Арды гіганцкая лакацыя вось гэтых прэрый, так, вось якую мы зараз якой знаходзімся, яна гіганцкая па памерах. У яе да халеры квестаў. І гэта месца, у якое у асноўным усе збіраюцца рабіць, вось на мой узровень прыкладна амаль усе робяць тут. Альтэрнатывай можна рабіць квесты не тут, а паляцець у ўсходнія каралеўствы і рабіць квесты у лясах нежыці. Вось, мне час ад часу туды патрэбна, бо я з-за таго, што я гуляю на хардкоры, мне не вельмі бяспечна рабіць квесты на свой узровень. Мне лепей злятаць куды-небудзь і парабіць квесты ніжэй. Просто каб гэта было бяспечна і мацавацца дзесьці ў іншым месцы. Таму я, можа быць, у гэтыя лясы да андэдаў і палячу. І там буду рабіць. Вось. А так выбар ёсць. Звычайна, і выбар ёсць паміж 1-2 лакацыямі, дзе вы можете рабіць квесты, таму калі вам здзеў было ў адным месцы мацавацца, можна заўсёды накіравацца ў іншае. Гэта не такая вялікая праблема. У Альянса пачатковай лакацыі трошкі лепей, там выбар больш. І чым вышэй узроўні, тым больш варыянтаў у вас з'яўляецца. То бок у мяне нас потым на 20 плюс узровень мне выбар паміж 3-4 лакацыямі, дзе мацавацца. Так, ён жадае, каб я прынёс галаву, наша першы персонак, які мы можам атрымаць, галаву апошняга лідара, але ён таксама ў вельмі небяспечным месцы. Так. Ён разлічаны які? Вось, на 19 ўзровень гэты квест. Ці варта рызыкаваць? Ну, тут
Ввогуле, я не ведаю. Кожны раз, калі я задаю сабе пытанне, адказ адзіны. Калі ёсць магчымасць не рызыкаваць, не рызыкуй. Мы не ў звычайным рэжыме. Давайте разберемся з гэтымі плейнстрайдерамі. У нас на іх квест ёо. Жывем один раз, ну а потым пачынае рабіць тыя ж самыя квесты. Не, дзякуй. Калі мы памрем, мы просто строя нового персонажа идем далей. Шаман пачаў, ну, я ніколі не гуляў за шаманам, і шаман пачаў вельмі моцна. У яго вельмі моцны пачатак на першыя 10 узроўняў. Было вельмі проста. У параўнанні, я просто літаральна перад гэтым граў за ваяра. У ваяра, па статыстыцы смерці, у яго самая высокая верагоднасць дабрацца до 60-го ўзроўня. То бок у яго шансы выжывання 10,4%. Што вы дабярэцеся на ваяре да, ну, скажем так, просто па статыстыкі смерцяў. 4% ваяроў дабраліся до 60-го ўзроўня. Гэта вельмі высокі паказчык у параўнанні з іншымі класамі. Дык вось якая справа, то што у ваяра таксама самая высокая смяротнасць на першых узроўнях. Самая высокая, просто касмічная. Пакуль вы не дабраліся до 30-го ўзроўня, вы хутчэй за ўсё памрэце. У меня нават статыстыка есть у Адоні ў гэтым, я могу падзяліцца. Класавая статыстыка на ваяра, вось она. Ён шэренькім, ён такім карычневым трошки адзначаны. Зверху просто верагоднасць таго, калі вы памрэце на якім узроўні у часе, то бок расцягнута з 0 па 60 ўзровень. Верагодна, што вы памрэце, самая высокая у ваяра на тым, што самая вялікая колькасць смерцяў на 5-10 узроўнях. Гэта значна, як вы можете параўнаць, напрыклад, шаман. Шаман вось тут знаходзіцца. У яго максімальная верагоднасць, яна 10 бліжэй да 10-го ўзроўня, і ну, значна пазней яго небяспечнасць пачынаецца. У ваяра капзда, і ён ніжэй за ўсе класы, амаль да самага 30-40 ўзроўня. Калі вы ўжо дабрались туды, то плюс-мінус, хутчэй за ўсё вы перажывеце далей. Але хутчэй за ўсё вы апынецеся ў гэтых вось першых да 30-го ўзроўня, вы яго так і не пабачыце. І вам будзе складана, вам будзе балюча. Это плейнстрайдеры уже досвіду не даюць на шэренькі, але я іх забіваю насамрэч, каб хутчэй пачысціць сабе мапу ад перагружана зараз у мяне паказаны ўсе месцы, дзе ёсць гэты плейнстрайдеры, яны ёсць амаль паўсюль. Слухайце, можа тады ўжо і сірену гэтую зробім? Яна на 18 ўзроўні падаецца, так? Дзе яна? Я ж не бачу квест на сірену. Голову Хизрула бачу. А, нет, он 20-й. Не-не-не. Калі он 20-й, лепей прытрымаць гэта. Пытанне, куды ісці. У ідэале бы просто... Блин, квестаў... 14 квестаў. Мы нават, калі прыйдзем на тэрыторыю Undead, у нас месца для ўсіх квестаў хутчэй за ўсё не хопіць. А кідаць квесты не хочацца. Даклад Дака Драка. Гэта у вежы на поўначы. Хаця можа у Ашенвейл зайсці? Гэта хутчэй за ўсё небяспечна будзе? Не ведаю нават. У мяне зараз пытанне, што мы амаль скончылі квест на свой узровень тут. Ну як, на ніжэй узроўні. Ось. Давайте раптораў гэтак зробім. Усё ж такі. Там у нас ёсць раптары, на якіх у мяне варлок памёр. Ось. І гэтыя раптары, яны, хутчэй, яны не супер небяспечныя, але там ёсць патруль кентаўраў, які мяне і забіў цалкам. Я потым у гіен яшчэ ўбег і ўсё, як казда. Не перажыў гэта мой персонаж, мы зараз паспрабуем той квест зрабіць. Варлок быў 16-го ўзроўня, менш надзейна было. Зараз у меня шансы павышэй так-то будуць.
Усё, што на што так, не, Warcraft увогуле пра забойства усяго, што ты бачыш. У асабістасці класічнай. Таму што ўсё гэта дае досвед. Усё, што дае досвед, павінна загінуць. Ты аб гэтым перастаеш займацца гэтым толькі на максімальным узроўні. І тады ўжо такія, ну ладно, я з табой. Потым узнікае наступнае пытанне. Ты даеш карысны для мяне лут? Ось. Бо калі з табе падае хоць штосьці, хоць нейкая маленечкая рэч, якая мне патрэбна, ты памрэш. Нават гэтыя хлопцы ўжо не даюць мне досведу. Яны даюць квеставы прадмет. Але лепей было бы ўжо пайсці пашукаць тых жа самых, толькі больш высокого ўзроўня, з якіх можна таксама гэты жа квеставы прадмет атрымаць. Ну, мы зараз пакрыху ў напрамку гэтых раптараў пойдзем. У мяне месца ў інвентары яшчэ ёсць. Ну так. Перагружана мапа, зараз літаральна ўсё па дарозе нам з чагосьці будуць падаць квеставыя прадметы. Вось толькі пашасціла гэтым жэврам, таму што гэта адзінае, з каго нам нічога не патрэбна. Але досвед даюць, так што я ўсё роўна прыглядаюся да яе. О, ось той. Адначасова і досвед дае, і прадмет яго можа ўпасць. Не пашчасціла яму. Ён дастаткова магутны, каб прадстаўляць для нас пагрозу. І толькі ў гэтым яму ў гэтым жыцці не пашанцавала. О, вы глядзіце. Яшчэ ён дзесьці ўнутры сябе трымаў цэлую стрэльбу. Стрэльба такая сабе. Блін, я не магу паглядзець у бойцы. Прададзім гэтую стрэльбу. Так, што за стрэльба? Ну, такая сабе зусім. Яна нават дрэнна прадасца на аукцыёне. Так што забіраем проста з сабою, прадам у бліжэйшага гандляра. А, вось, я такі думаю, паляўнічы адзначыў гэтага раптара, і я думаю, блін, а дзе сам паляўнічы-то? Табе скуры? А, патрэбна яму скура. Вось той аазіс, вось там бачна яшчэ хаты кентаўраў. І я вось думаю, з хатамі кентаўраў і ўвогуле з той тэрыторыі. Там ёсць лідара кентаўраў, які мне патрэбны. Ён на 18 ўзровень. Можа зазірнуць? Давайте зазірнем, я пагляджу просто на гэта. А, я ўзгадаў гэта. Не, нахер, я ўзгадаў гэтага лідара. Это той самы лідар, які акружаны яшчэ, блін, 10-5-6 кентаўрамі, і ты не можаш пацягнуць яго аднаго. Ён пойдзе, ён абавязкова усе пацягнуцца. Нахрен іх, мы нават блізка туды не ідем. Я туды прыйду, можа, праз узроўняў праз 5, праз 6. Калі б яго аднаго можна было пацягнуць, тады, калі ласка.
зноў гэтыя гіены. Вось гэтыя гіены забілі майго варлока. Вось гэтыя 3, бачыце, вось гэтыя 3. Я бег у гэтым напрамку варлокам, і іх не было тут. Але яны з'явіліся адначасова ўсе 3. І ўжо амаль паўмёртвага варлока, які збягаў ад ворагаў, і так ужо ад цэлай групы там у 5-6 ворагаў, я трапіў у гэтыя 3 гіены, якія вельмі хутка перасоўваюцца і так могуць накідаць неблага. Самі па сабе нават без усялякіх там. У вельмі бяспечнае месца ідзем, у мяне флешбекі. Ось там чалавек робіць той же самы квест. Я думаю, да яго далучыцца. Так, нам пашанцавала, тут шмат людзей, і гэта наша абарона будзе. Калі што, мы просто бяжым адсюда. Мне патрэбны 3 пяра такіх. Ах, вы ж пачвары. Ладно, тады квест не скончаны. Я думаў, ужо на гэтым і цудоўна, я разабраўся, і тут людзей яшчэ шмат. Мне патрэбна ў гэты 3 гнезда пакласці па пярву, наколькі памятаю, альбо нешта такое. Не памятаю, як пер'е звязаны з гэтымі гнёздамі, бо гэта літаральна гэтых жа раптараў гнёзды і з'яўляюцца. Трэба квест чытаць. Пам-пам. Тады раптараў прыйдзецца яшчэ шукаць і шукаць. Давайте туды. Я не ўзяў квест на срэбра скрадзенае, так? Ну ладно тогда. Не пойдзем да самага небяспечнага месца. Паблізу будем тут шукаць. Выглядае вельмі падобна на тое, што мы зараз зробім нейкую, можа, 2-3 квеста і пойдзем. Рэальна ўсе квесты, якія я гляджу, яны на 16-ю, ну, не на 16, а на 17 і вышэй. І мне трошки ўжо гэта небяспечна. Можам да гэтых самых дэдаў паляцім. Это нешта накшталт збяры 4 лапы воўка, а на 3 воўка 1 лапа. О, гэта горш, гэта ўся гульня такая. Гэта 10... Напрыклад, табе патрэбны квест на зубы у кабана нейкага, напрыклад. І у гэтага кабана вызначаецца, што ты загенацыдзіў усю лакацыю кабаноў бліжэйшых, штук 20-30, і на іх усіх у іх быў толькі адзіны зуб. Падзі пашукай правільны зуб. Альбо нешта яшчэ такое відавочнае. Тыпу, як яны ўвогуле апынуліся без гэтых рэчаў. Я таксама палюю на гэтых плейнстрайдераў. Яны мне патрэбны, але ж насамрэч я бы не адмовіўся ад раптараў зараз, бо любы раптар можа даць мне яшчэ пер'е. Мне патрэбна 3 пяра. Ну я думаў, што мне толькі адной патрэбна на ўсё, на ўвесь квест, але патрэбна іх 3. Вось, ну уже 2 толькі, таму што я адно выкарыстаў.
Я что только одни плейнстрайдеры тут. Где мои все рапторы? Куда вы их подели? Хавають. Докладно хавають від мене. В принципе, калі шчыра, калі так мапа перагружана, то сэнса у падсветкі квеставых прадметаў няма ніякай. Ты просто іх не бачыш. Да, раз так пачасцей і лагічней атрымліваецца. Я, в принципе, і так ведаю, што мне патрэбна. У вас гульнявая залежнасць? Не. Мой лекар сказаў мне, што не. Угу. Там ось этой иглоскуры, вилборы. Мы до их уже не пойдем, у их лагер. Нафиг их. І рэч на то, што у іх таксама ёсць квеставы прадмет, які мне патрэбна, але яны не панебяспечней, ды і плюс мне гэтых прадметаў з іх патрэбна 60 штук. Я калі іх пачну набіраць, я лепей месца ў інвентары буду трымаць вольнае. Цяйны пад гэта. Мой лекар. Угу. Так. Я у сваіх катоў пытаюся, яны мои лекары. Гавораць, што ўсё ў парадку. Сядзі дома, нікуды не выходзь. Яшчэ і кашатнік. Ну, я не кашатнік, я кот. Мне складана. Так, я ўжо раптараў. Дзе раптары? Алера, раптары у вас гняздо літаральна вось тут. А, ну я бачу вось там 4, 5, 6 трупаў. Так, мне падаецца, за гэтымі раптарамі мне прыйдзецца ісці кудысьці яшчэ, бо не пабачу я іх тут. Тады ідзем назад. Мне падаецца, раптараў даволі пэўная колькасць была вось у тым напрамку. Пойдзем туды. Там паходзім. О, як толькі я сказаў, гэта адразу пабачыў раптара. Угу, рэцэпты выпаўнейкі на алхімію. Прадаецца на рынке па-рознаму вельмі, цана вельмі скоча. Добра. Пакінем у сябе пакуль. Балюча б'ють, лечимся. Нагадываю, гуляю я ў рэжыме хардкора, гэта значыць, што ў мяне толькі адна смерць ёсць. Так што любое падзенне па здароўю ніжэй за 60% ўжо трошкі напружвае.
Давайте отпочнем тут, воды попьем. Вельмі, блин, нешта не падабаюцца мне гэтыя ворагі ўжо свайго ўзроўня. Б'юць у лыч. Угу, ляжыць сюды. Вось яны накидываюць гэтыя раптары. Мне з іх патрэбна пер'я. І пер'я мне патрэбна яшчэ одно. У мяне ёсць одно. Пачакайце-ка. Я што, дурны? Мне падаецца, я дурны. Мне пярода гэтая ёсць, я магу выкарыстаць яго на тых гнёздах. Просто я аднаго дастаткова. Толькі праблема ў том, што іх ёсць кулдаун. І магчыма, я зараз выбіваю пяро, якое ніколі не выпадзе. Так, зараз праверым мою тэорыю. А не, пяро ўзнікае. Усё ж таки не дарма. Оп. Бачыце вось гэты набор? Так. Чаму на мяне? Чаму на мяне вы нападаеце? Мне трэба бегчы. Ратуемся. Усё, яны забілі. Там патрулі гіены былі. Вось так я і памёр у папярэдні раз. Яны ўвогуле не звязаны з гэтымі раптарамі. Просто можа не пашчасціць на патруль. Хутчэй за ўсё, зараз там усе тых, хто на раптарах палююць, яны рэзка скончацца. Уся група. Прыйдзем праверым на іх трупы праз 5 хвілін. Так, я тут дзеля раптараў прайшоў. Ёсць яшчэ якія, не? Толькі плейнстрайдеры, наколькі я бачу. Давайте паглядзім па мапе, можа мне нечым дапаможа. Так, яны ёсць паблізу. І ёсць яшчэ грамавыя яшчуры недалёка ад нас. Павінны быць. Дзесьці вось у гэтай даліне. Во, пайшлі грамавыя яшчуры. Адна праблема. Этой грамавыя яшчуры маюць дальнабойную атаку. Маланкай. Давайте паспрабуем аднаго ўзяць. Наколькі дрэнна гэта зараз ідэя, я не ведаю. Я могу прорывать атаки, але магічныя лініты это на доўгім кулдауне. А не, вы паглядзіце, я могу прорывать ему усе яго заклёны. Это наши ворагі. Насамрэч мы лёгка будзем перамагаць іх. Бо маланкі, наколькі я памятаю, яны вельмі балючыя. Мне ж з іх прадмет яшчэ патрэбны, мне выбіваць і выбіваць яго. Ну добра, паехалі тады. Раз яны нашыя ворагі, нам будзе значна прасцей.
Не ўсе законы я ему заблакую, але большую частку. Нават і прадмет ужо выбілі. Ачмураць. Добра. Тады ідзем шукаць раптараў. Так, мапа. Что мне подкажешь? Групповка рапторов. Вось ты... А, вось она передо мной один. И группа яшчэ рапторов павінна быць вось там, наперадзе. Ёсць пяро. Это апошняе наше пяро. Начапіся. А ё-моё, у меня здоровье не так шмат. Давайте выпьем зелье. Гиены номер 3 по забойствам. А, нават по... не гэта гиен. Это гиены чамусьці даволі нізкія по ўзроўню забойств. Я здзіўлены, потому что больш балюча, я бялюча ўсё спрабую сказаць. Ну, это трошки... Я забываюся, што мне засталася ежа, яшчэ бафы, якія мне дае. Трэба ёй карыстацца актыўней. Бо месца займае, яна ўжо для мяне слабаватая. Але кожная адзінка хардкор — карысная рэч. Так. Раптараў насамрэч нам прыйдзецца яшчэ шмат спатрэбіцца. І ад іх яшчэ квеставыя прадметы ёсць. Раскидался он тут рапторами своими. Давайте куры поздумаем. Ну что, нехто тут помер, калі патруль прибег? Падаецца, што не, усе жывыя. Ну так, нешта трупоў не валяецца. Пашчасціла людям. Ёсць, зрабілі гэты квест. Так, далей, давайте адыдзем, бо тут патруль будзе. Зараз не хапала мне зловіць іх. Далей, у нас ёсць раптары. Ёсць яшчэ гэтыя чарапахі недалёка адсюль. Давайте до чарапах пойдзем. Ужо раз мы блізка. Будзем яшчэ па дарозе раптараў усіх забіваць, якіх пабачым. А, гэтыя раптары не падыйдуць. Разумеў. Не толькі тыя падыйдуць, якіх я толькі што біў. Вось гэтыя там унізе. Так, чарапахі.
Мне падабаецца рытм гэтай гульні, гэта ідэальна. Ідзіш сабе. Калі б мы яшчэ рыбалкай займаліся, то увогуле бы, вы разумееце, тут быў бы стрым, мы бы рыбалілі проста вось тут во гэтым оазісе. Кидаецца он мяне брудам у твар. Ну? А, ну так, я ж з брудом на твары не могу его нормально бить. Я думаю, чего я не трапляю. Не-не-не, блин, знову. Зараз не трапим. Так, скончилося место в інвентарі. Ти куди? Навошта? Навошта скончилося? А, там же... Давайте, ладно, виберем. Зараз амаль все, що ми підіймаємо, воно має доволі, ну, коштує чогось, і становиться проблемою. Не хочеться гэта все выкидывать. Калі спрабуеш дратавацца, не згубіць сваё жыццё і бруду і твар ворага кінуць не сорамна. Лагічна, лагічна. Але што яму, навошта ім баяцца? Яны-то атрэспяцца. Яны тут не скончацца, а я скончуся. Што ім шкада, што ли? Это реально место в инвентаре уже зачем возникаем. Оп, я ще одразу знову заявився. Так, чому у меня нема месца для гэтага нават? О, мясо страйдераў. Зусім не карысная мне рэч ужо. Займае толькі месца. Трэба зноў ісці ў горад. Я віншую нас. У нас мы дасягнули 20-го ўзроўня. Ой, 20-го, 19-го ўзроўня. Што гэта значыць? Гэта... Так, яшчэ, блин... Блин, чему все такое дорогое? Чего позбавиться? Давайте я бы сяду этого, все равно не буду выкористовывать уже. Блин. На 19 кожны ўзровень мне даюць по одному пункту, які я могу раскінуць у розныя дрэвы талантаў. По крыху можна сабе сфармаваць нейкі свой билд. Мы гуляем у хардкор, таму вялікай розніцы, ну, скажем так, билдов некалькі ёсць усё роўна. Але нам патрэбна кожная маленечкая частка, якую мы можам атрымаць увогуле. Выціснуць з гэтых талантаў. Я вельмі накіроўваюся на 20 ўзровень і на воўка прывіднага. І ў мяне ёсць талант зараз даступны на паляпшэнне яго. Нягледзячы на тое, што самого воўка ў мяне няма, я магу ўжо браць на яго талант. Талант будзе падніжаць хутка, ён будзе хутчэй, мы будзем ператварацца ў гэтага воўка.
Вось, гэта можа выратаваць нам жыццё, таму мы будзем ісці ў яго. Зараз бліжэйшы два ўзроўні, 19 і 20 мы будзем закідваць у гэтага волка. Якого і атрымаем на 20 ўзроўні. Так, у нас ёсць з гэтымі разабраліся. 19 ўзровень, на 18 дазваляюць піць, курыць, здымацца ў фільмах для дарослых, а на 19 ні аб чым. Так? Усё цікавае вы ўжо на 18 ўзроўні атрымалі, так што можете не напружвацца. На 20 плюс-мінус яшчэ нешта цікавае будзе, але там, ведаеце, універсітэт ўсё гэтае. На 60-м тых, хто дажывае да 60-го ўзроўня, там складаней за ўсіх. Верагоднасць дажыць да 60-го ўзроўня менш за 4%. Жыццё такое. Так, мне месца яшчэ засталося. Вось гэта пачыняем. Месца з'явіцца. У меня яшчэ адна ёсць. Цудоўна, 4. Я нават з іх прыгатаваць нешта магу. Зварыць мідіі. Цудоўненька. Гэта і зробім потым. Наконт гэтага зробім. Здесь тут показывала... вось саванныя львы з саванны. Вось яна тут ёсць. Блин, а што, зараз заб'ю сабе ўсё месца зноў? Мы блізка каля горада, нішто не праблема збегаць туды, потом вярнуцца, але ж хацелася б за адзін заход усё зрабіць. Толькі зараз зразумеў, што музыка бадай не з гульні гучыць. Не, яна не з гульні. У гульне музыка свая неблагая, яе прыемна паслухаць, але калі вы ўжо слухаеце яе шмат гадзін, гэтым складаненька. Вось, яна больш такая баявая, напружваючая. Саванны яны даволі... Не, саванна яшчэ расслабленая, але яна вельмі ў рытме, ў тэмпе ад гульні адрозніваецца. Такое адчуванне, што вы на вайну ідзеце. А калі у вас літаральна грынт на халеры да халеры гадзін, то не зусім, не тое. Я, можа, калі з саванны выберуся, тады пераключуся на музыку ўнутры гульні. Бо саванны, вось я говорю, праблема гэтай лакацыі у тым, што яна гіганцкая. Вось до 20-го ўзроўня мы дабіваем, прыкладна, тут ужо становіцца няма чаго рабіць, але потым з'яўляецца, вось у ніжнія часткі саваны ўжо з'яўляюцца квесты. Там з 20 по 25 да 26 прыкладна ўзроўня там будуць квесты. То бок, прыкладна 15 ўзроўняў, 15-16 ўзроўняў да халеры ў гэтай гульне, вы можете сядзець толькі ў гэтай саванне. Нахрен гэта. І вы будзеце слухаць на тую ж музыку. І у вас будзе прыкладна адно і тое ж надвор'е. Калі у іншым выпадках, калі вы, напрыклад, за Альянс гуляеце, то у вас будзе змена лакацыі і краявідаў даволі актыўная. Вось, і вам прыйдзецца пераходзіць з лакацыі ў лакацыю, каб падмацоўвацца, таму што некаторыя ёсць на 5-6 узроўняў усяго лакацыі, на якіх вы правядзеце не шмат часу. Вось, так што лічу, што гэта трошкі праблемнае месца. Так, не, квест іншого хлопця, ось у тебе. Так, він яшчэ жадае. Давайте возьмем яго квест, але ён такое сабе. Ён нам бухлішка дае. Рознае, варыць. Storm Stout. Во, глядзіце, падвышае вашу моц на 4 і зніжае ваш інтэлект на 5 хвілін. Што можа быць цудоўней. Добра. Ідзем шукаць, каму прадаць наше смецце. Будзем папіваць гэтае піўко, якое нам далі.
будзем тупымі, але моцнымі шаманамі. Hey, how you doing? Так, гэта не патрэбна, гэта яшчэ на квест спатрэбіцца. Вось гэта падвышае памер і сілу. Ну такі сабе. Яго хутчэй за ўсё не будуць набываць актыўна. Вельмі фігачыць кошту гэтага рэцэпта. Давайте яго просто прададзім. Калі вы чуеце, як быццам бы людзі там крычаць і апладыруюць у гульне, яно вельмі цихонька, хутчэй за ўсё вы не пачуеце, але калі чуеце, то гэта гук таго, што хтосьці падняў 60 ўзровень. Увесь сервер атрымлівае сабе паведамленне, што хтосьці дабраўся да 60 ўзроўня. Гэта можна яшчэ... Гэта прадаецца нейкая знаёмая вымова ў гэтых зялёных чарцей. Гэта тэхаская? Ну, не ўпэўнены. Я не думаю. Гэтыя чарці гэта гобліны, а яны ты яшчэ прыдрукаватыя. Так. Мацца ноу скур. Да халера скур. Давайте разберемся з нашим рюкзаком. Наш заплечник трошки перапоўнены. О, вось тут я не могу пагатаваць. Дзе могу ежу пагатаваць у вас тут? Ёсць дзе-небудзь агонь, каля якога магчыма? Шукаем хату, дзе іх агонь распалены. Айсак Пірсон. Добра, гуманоид, 22 ўзровень. Не суемся да яго. Ну, павінен быць абавязкова. У карчме дык абавязкова павінен быць. Вы ж тут гатуеце неяк, правильно? Во, можна, вось, падыдзе. Так, у нас есть бескорыстный предмет один. Тебе можно продавать рэчы? Можно. Гандлюе рыбой розной. Давайте ему продадим вот эту рыбу, якую мы зараз посмажили. И у нас с собой застанется вот гэтыя миды. Их мы будем сами есть. Блин, скурок это да холеры. Я покуль бегал, набрался. Давайте своим рыбарством займемся. А, можно перерабляць у больш якасную скуру бягучую. Окей, трэба подумать. Может быть, мы зараз з лёгкай скуры больш плотную будем рабіць. Бо гэта хоць які досвед у гарбарстве. Бо магчыма ўсё яшчэ мае сэнс рабіць просто папярэднюю. Ну, папярэдні тып. Чаго-небудзь, напрыклад, вось. У гэты рамень? Так, мне пытаецца, з гэтага рамня будзе больш карысна рабіць просто. Можна нітак у цябе набыць, не? Нітак няма. Давайте пашукаем, хто тут прадае зноў. Падаецца, у гэтым будынку было. Нітачак мне прадай, калі ласка. Мне спатрэбіцца ад цябе прыкладна... Колькі? Нам яшчэ ўзровень 3 ўзроўня, вось так. Зробім, потым паглядзім, ці мае сэнс яшчэ далей гэтай рамні рабіць. Калі не, то хутчэй за ўсё пачнем пераганяць у просто скуру, у больш высокую, у больш плотную. Так, яны жоўценькія становяцца. А гэтыя ўжо і не мае сэнсу і пераганяць. Зразумеў. О, то можа соль ё? Ё соль? Добра. Працягнем, можа бы, гэтыя... Ужо сярэдняя патрабуецца.
Ось тут по 10 нават. Штанцы гэтыя. Ці варта мне зараз на гэта губляць? Давайте выкарыстаю. У мяне шмат скур гэтых, таму іх не шкада. У мяне ёсць яшчэ нізкай якасці скуры. Нам спатрэбіцца 4 дзесьці такія скуры. Апрацавалі іх? І на штаны патрэбна больш плотныя ніткі. Там 4 штукі. Панаробім штаноў, якія адразу ж прададзім, так? Ну так, на рынке яны на аукцыёне прадаюцца амаль з той жа кошт, які можна прадаць проста гандлярам. Пазбаўляемся адразу. Застаецца насамрэч яшчэ нармальна такая колькасць скур. Куды бы іх выкарыстаць? Працягнуць у гэтую прасоўваць штаны гэтыя. Давайте, можа, паспрабуем. Але мне хопіць толькі на двое. Ну няхай будзе двое, так двое. Правильно? Я зноў жа спатрэбіцца тоўстыя ніткі і соль, каб скуру апрацаваць. Опа, передо мной тут дворф стоит. Дворфийка, калі докладно. Есть. Ну, уже полепей трошки. Месца, і месца вызвалілася, і на нешта карыснае пайшло, нам грошикаў зарабіла. Дворфійка? Это звычайная касірша з Європи. Запомнім, як виглядає, так? Так, тут квест ёсць. Праблема ў доках. Гэта ў падзямелле павядзе нас. Гэта я ўзяў квест, які будзе паўтарацца. Не, давайте вось гэтую квест, які паўтараючыся. Яго пазбавімся, нахрен яго. Бо мы адсюль пойдзем і забудзем на яго. Так. У прынцыпе, нам яшчэ раптараў... Вось тут ёсць паблізу тэрыторыя з раптарамі. Разабрацца з раптарамі, і ў нас, у прынцыпе, ўсё. Нас застаецца з тых квестаў, якія ёсць. Мы можам накіравацца альбо... Ну, ў горы я не пайду, у гэтае каменнага кіпцюра. Мы пойдзем, хутчэй за ўсё, паляцім у Лордэрон, былы Лордэрон. Калісьці для тых, хто гуляў у трэці Warcraft, у стратэгію. Тэрыторыя Лордэрона знаходзіцца ў ўсходніх каралевствах, і зараз яны кіруюцца нежыццю. Ну, вы ведаеце чаму? Ось, для таму, што вы гулялі ў трэці Warcraft. Артас там трошки херні нарабіў. Вось, і мы накіруемся туды, у лясы каля сталіцы. Там ёсць квесты, якія яшчэ мы можам парабіць. І тут 10 раптары павінны быць. Я за гэтымі раптарамі зараз попалюю. Можна будзе даць цэлы набор квестаў, десь там 2-3. І улетаем адсюль. А дзе раптары? Гульня. Тут вы ўсіх раптараў падзелі. Я толькі гэтых плейнстрайдераў бачу, навокал ходзіць, а раптараў не. А ты яшчэ ёсць. 5-го ўзроўня. Зусім маленькія. О, бачу. Той самы Артас, якому не трэба кланяцца, якому свет даруе сілу. Так, ён самы. Які за майго тапу. Ось гэта хлопча.
О, яшчэ раптар з'явіўся. Кайфуе, мы зараз тут, можа, і з раптарамі разбярэмся. Ага, нічого з іх не упало. Нешта я спадзяваўся, што зараз з раптарамі хутенька разбяруся, бо тут па дарозе недалёка і ўсё гэта не праблема, але ж А блин, гэта ўвогуле не той раптар, які мне патрэбны. А чаму рэць? Подлагнул мне, чтобы... Ой, оу, у нас сервак лагае. Усё, вернулся в норму. Раптоўна. Просто яшчэ ёсць Артас, у якога Фрастморн прагне крыві. Это ўсё адзіны. Чаму мае пацеркі? Ну, культура такая раптараўская, яны іх носяць. Калі ты раптар, які без пацерак, то ты такі сабе раптар. Цябе зневажаюць усе навокал. Блин, ні халеры тут раптараў гэтых няма. А дзе бліжэйшае месца? На поўначы, так? І на захадзе, і вось там яшчэ. Блин. А нам для квеста, ну, літаральна ўвесь... А, не, гэта квест не складзены з некалькіх. Ён сам па сабе такі. Добра. Я вось думаю тады. О, тут вельмі... А, окей, нам патрэбна раптараў парабіць. Там вельмі добрае, это самае, плашч у нас былі прыгожанькі. Ну, як прыгожанькі. Хутчэй, не вельмі прыгожанькі, таму што на першых узроўнях яны такія сабе. Але ён будзе, і ён будзе са статою. Самае важнае зараз у хардкоры — гэта здароўе надо даваць. Так што дзеля гэтага варта бы і схадзіць. Плюс броня яшчэ падвысіцца. Тады план такі, ляцім у цэнтр. У самы. Тут не пашанцавала зусім. Пойдзем на поўнач. Я думаю, зазірнуць... Блин, там небяспечна ў лесу той савацца, да, эльфаў. Пойдзем на поўнач, здадзім 2 квесты, пазабіваем раптараў па дарозе і пойдзем на сірэну, можа, гэта ўсё ж такі. Блин, я таксама на 20 ўзровень. Ну ладно, я думаю, на поўнач збегаю, здам 2 квеста, і у нас месца сярод квестаў вызваліцца. Time is money, friend. Пам'ятаю мне тієї гори. Мне вельмі ідеальний набор мани зараз максимальний. 666. Ну і так, для тих, хто може не орієнтується в інтерфейсі, я нешта ўвогуле ні халяра не тлумачу на гэтым стрімі, а давайте я трошки прабягуся, бо як гульня гуляецца і як што я раблю, я нешта... Чамусьці яно неяк на падкорцы, што гэта ўсё ведаюць, але насамрэч не, бо давно гуляю, таму гэта не самая цікавая інфармацыя насамрэч. Але каб арыентавацца, у мяне злева зверху знаходзіцца маё здароўе. Вось, здароўе і мана. Ну, як звычайна ў гульнях на ману, мана выкарыстоўваецца для заклёнаў, для любых амаль навыкаў. У Кэмп Таурайо
Кэмптоў раю, гэта вось там. Ждаю туды нас отправить. Ну давайте. Няхай адпраўляе нас, мы туды злётаем, яшчэ адзін квест дадзім. Увогуле Вов нічога не разумееш. Ну, у прынцыпе, гэта РПГшка. Такая з экшн РПГ. Калі ты гуляў у Ведзьмара другога, трэцяга, можа нават у першага, то у прынцыпе ты з гэтым знаём. Так, куды ён мяне адпраўляе? У Цандерблав. Мне даюць такія квесты простыя зараз, просто пайсці і паразмаўляць. Давайте возьмем квест для яго. І Сепулкера. Давайте наберемся квестаў і просто на паговорыць. Вось. І палётаем, у нас зараз будзе на падарожжа у асноўным квест. Бо ёсць 2-3 месца, якія наведаць. Дык вось, як гуляецца? Гуляецца у вас кожны ўзровень, калі вы мацуецеся, калі вы падымаеце сабе здольнасці свайго персонажа, вы пачынаеце з вельмі маленькага набору вашых скілоў. Там літаральна 2-3, у асабісці ў класікі гэта літаральна 2, там 1 альбо 2 заклёны. Альбо магчымасці нейкай. Вось. І калі вы падымаеце сабе ўзроўні, вы ідзеце да майстра свайго класа, які вы можете вас навучыць большаму. У выніку вы набіраеце сабе з кожным узроўнем усё больш і больш магчымасцяў і выкарыстоўваеце іх. Вось. За таго, што не ўсё і заўсёды падыходзіць, у вас бывае там альтэрнатывы, напрыклад. Шаман канкрэтна. Я ў сваёй бойцы выкарыстоўваю у асноўным толькі две свае здольнасці. Гэта, то бок у мяне панелька тут ўжо трошкі напоўнена, але насамрэч самае карыснае на ёй гэта маё зачараванне маёй зброі. Я зачароўваю зброю альбо на элемент агня, альбо на элемент зямлі. Я выкарыстаюся элементам зямлі для зброі. І я накладваю на сябе шчыт маланак, які, так, ён Lightning Shield, які дазваляе мне, не блакуе атаку ад ворага, але наносіць яму пашкоджанне, калі ён атакуе мяне. Это даволі да халеры там пашкоджанняў, таму мне важна, каб мяне білі. Вось. Плюс яшчэ дадатковыя заклёны у мяне ёсць. Атака ёсць звычайная, гэта не зусім заклён, але атака прыходзіцца на кнопку націскаць, каб атака ўвогуле звычайна наносілася. Вось, у мяне ёсць заклёныя Flame Shock і Earth Shock. Это два, агонь і зямля, дальнабойныя заклёны, якія імгненна робяцца. Адзін з іх дазваляе накласці агонь і вораг будзе гарэць некаторы час. А зямляны шок, ён... Так, это у Кэмптоў рая, пачакай-ка. Зараз я адмяню гэты квест, бо калі што мы падымем яго пазней. А дзе ён? Так, давайте адчынім нармальны інтэрфейс, звычайна. Дзе ён? А, вось ён. Выкінем гэты квест, пакуль не будзем яго браць. Я нешта жадаў паменшыць колькасць квеста, а у мяне іх толькі колькасць вырасла. Вось. А у Вов ёсць нейкая сюжэтная канцоўка, ці ён бясконцы? Гэта гульня, якая выходзіць... у гульне ёсць сюжэт, а канцоўка... Бываюць канцоўка аддона, гэта як канец гульні, але лагічнага канца, пакуль нават і блізка не пахне ім. Вось. То бок ёсць сюжэтныя аркі вялікія, як аддон. Вось аддон выходзіць, і гэта сюжэтная арка, якая будзе дадавацца ў яе яшчэ. Ты праходзіш яе, і ўнутры гэтага аддона яшчэ будзе папаўняцца сюжэт і далей развівацца неяк гісторыя. То бок гульня, ў прынцыпе, так-то бясконца. То бок яна як сервіс працуе, у якім тебе штосьці адбываецца. Табе робяць далей гісторыю і развіваюць яе ўсё далей. Бясконцы крын досведу, ты можаш падмацавацца, у кожным аддоне ёсць свой максімальны ўзровень, і ты заўсёды можаш падмацавацца толькі да яго. Вось, так што ў пэўны момант, калі ты, пакуль у працэсе ты дасягаеш яго, табе гісторыя распавядаецца. Я зараз гавару пра звычайны, сучасны Вов, таму што зараз мы гуляем у версію 2004 года. Гэта класічны Вов, які ён выйшаў 20 гадоў таму, і ось так ён і выглядаў прыкладна збольшага. Чым мэта сучаснага аддона, увесь гэты сусвет, які мы знаходзімся ў планеце, ён з'яўляецца, гэта не спойлер. Я не магу сказаць, што гэта спойлер, таму што гэта вядомы факт ужо апошнія некалькі аддонаў. Ён з'яўляецца тытанам, то бок гэта яйка тытана, скажам так, гіганцкая планета.
Вось гэты тытан самы магутны ва ўсім сусвеце і з вядомым як это сусвеце я маю касмічным сусвеце. Вось і гэты тытан раней ці пазней абудзецца і гэта сюжэт зараз бегучага Адона я вам расказваю. І справа ў тым, што гэты тытан пачынае гэта яна, калі што. Яна пачынае дасылаць розныя мары людзям з мінулага. Ну, яна расказвае, спрабуе нешта сказаць нам. А вось, што канкрэтна ніхто зразумець не можа, але яна вядзе ўсе мары гэтыя прыводзяць у адно месца пад зямную кару, скажам так, уніз. І гэта зараз Адон бегучы называецца The War Within, вайна ўнутры. І вось унутры зараз падзеі асноўныя адбываюцца. Канкрэтна, што не так і чаму гэтае месца, не вельмі зразумела, але яно вядзе да вельмі важных там тытанічных прылад. Вось. І асноўны канфлікт пакуль унутры разгортваецца, пакуль выйшаў толькі першы сезон, скажем так, унутры гэтага Адона The War Within. У асноўным канфлікт там звязаны з тым, што на ўсіх нападаюць звар'яцелыя гэтыя самыя павукі, раса павукоў, якая іх кантроль над ім перахапілі дэманы. Ну не дэманы, а як яны, выбачаюся, не дэманы, а старыя богі, лахвартыянская хтонь, карацей. Ось. І гэтыя павукі пачалі самі мадыфікаваць сябе рознымі геннымі мадыфікацыямі і, карацей, пераўтварацца ў нешта надзвычайнае, скажем так, для іх погляду. Ось. І яны пачынаюць вайну ось пад зямною карою. Это прыкладна сюжэт першага сезону. Так, выбач, я расказваў сюжэт і не чытаў чат у гэты момант. Я чуў, што там нейкая падпіска на WoW. Так, падпіска ўключае ў сябе, яна, наколькі падпішашся, класічны WoW таксама, то бок, калі ты набываеш падпіску на WoW, ты атрымліваеш доступы да класічнага і да сучаснага WoW. То бок, я магу, мне даступны і сучасны WoW таксама з гэтай жа падпіскай. І на нейкі час гульні так, то бок, яна аднаўляецца, ты гуляеш за грошы. Мы мікробы на тытане, так, літаральна. Толькі яна можа яшчэ з намі размаўляць і рабіць нейкія, нават сквозь сваю сон, яна зараз спіць, як бы, не нарадзілася яшчэ. Вось, але нават праз гэты стан яна можа размаўляць з істотамі на азероце, на паверхні. Вось, і мы, там, некаторыя ў яе ёсць нейкі план, хутчэй за ўсё, альбо жаданне. Вось. Там не яе клічуць літаральна азерот. У яе няма як бы імя, адзінае імя, якое далі, гэта азерот, як і называюць яе жыхары гэтага сусвета, і ўсе называюць яго азерот. Так што яе імя азерот, скажем так. Калі такі генамадыфікаваны павук цябе ўкусіць, ты зробішся троль павуком? Я думаю, я стану мёртвым. Я вось што думаю, што адбудзецца. Так, мы прилетели сюды здаць адзін квест. Літаральна квест на пагаварыць. Памятаеце, я гаварыў вам тое, што пад прэрыямі гэтымі, пад саваннай, знаходзіцца велічэзная сетка пячор. І там нешта зараз не тое адбываецца, бо вада, штосьці застаўляе істот на паверхні трошкі вар'яцець, жывёлак у асноўным. Як па ланцужку квестаў вызначаецца тое, што праблема ў гэтых пячорах унізе, у гэтай сістэме пячор. Вось. І вось зараз мы абразцы гэтага аналізу, скажем так, пасля разглядання вады мы даносім у розныя сталіцы. Мы зараз прынеслі ў Тандерблаф, гэта сталіца гэтых самых таўрэнаў, карова чалавекаў. Можна пабачыць іх. Аднясем гэтую інфармацыю ўсім і пойдзем далей. Лор цікавы, так. Тут ёсць у WoW складана гуляць дзеля сюжэту, таму што вам трэба трымаць у галаве шмат дэталяў. Скажем так, сучасны WoW ён спрабуе хоць неяк распавесці гісторыю, хоць неяк. Дзякуючы вось апошні аддон Dragonflight, перадапошні аддон Dragonflight распавядае гісторыю, як драконы вярнуліся на свае родныя землі. Праз шмат тысячагоддзяў яны вярнуліся нарэшце на свой законны востраў, які яны пакінулі, калі пайшлі ваяваць і думалі, што там памруць нахрен. Вось, у выніку яны вярнуліся дадому. І бегучы аддон The War Within, ён вось таксама, ён хоць распавядае гісторыю, хоць неяк.
Таму што раней у некаторых аддонах вельмі складана сачыць за гісторыяй. Ні халеры не зразумела, таму што у цябе атрымліваецца вось адзін персанаж вы гэтую фразу сказаў, а потым ён узнікне праз, а ты праз 5 месяцаў тваёй гульні. 6 месяцаў, можа быць паўгады, можа год, можа паўтары. Некаторыя рэчы вельмі складана спалучаць і разумець сюжэт увогуле гульні. Час ад часу. Даволі дрэнна. Стваральнікі WoW робяць прыгожы лор, які хер разумееш самастойна. Ось. Яго складана збіраць па кавалках. Так, у нас ёсць майстар зброі, але не вельмі патрэбна, можа. Давайте сходзім да майстра зброі тут, на гэтай лакацыі. А не, хутчэй за ўсё ён мяне нічаму новаму не навучыць. Так. Мы дакладна тут квест скончылі. Так, вяртаемся да папярэдняга плана. Вяртаемся на скрыжаванне, ляцім туды. Ідзем на поўнач, здадзем там квест на размову. І таксама яшчэ раптары яшчэ засталіся на поўначы гэтай жа саванны. Вось. І можна будзе здаць тады яшчэ квест на гэтых самых, на раптараў. Вернемся, дзе яго мы там здаем. І ўжо з гэтым мы адправімся ў падзем'е да андедаў на іншы кантынент. І там будзем рабіць квесты бліжэйшы час. Вось, бо тут трошкі квеста мяне нагналі. Я гуляю зараз у рэжыме хардкора, то бок у мяне адно жыццё ёсць у майго персанажа, і мне рызыкоўна рабіць квесты на мой жа ўзровень квесты. Яны могуць быць нечакана складанымі, то бок не гледзячы на тое, што надзначана на 19 ўзровень, насамрэч не памерці там можа быць складаным. Таму мы будзем асцярожненька па краху прасоўвацца нават на квестах, якія не вельмі актуальны нам. Это так, вось Эльдан нешта казаў, а потым з'явіўся толькі праз 10 000 гадоў. Вось ён, так. А ў яго там свой сюжэт. А ў яго там, ведаеце, дзе зараз Эльдан у бягучым Вове? Каб вы разумелі сюжэт, Эльдан жывы. Эльдан памёр, Эльдан ажыў. Эльдан зараз уляцеў разам з іншымі тытанамі на касмічным карабле ваяваць з дэманамі. А? Як вам лор? Пахне троху Вархаммером, бо таксама у іх лор ногу зломіш. Лор Вархаммера шчыра, ну, калі залежыць ад якога лору. Фэнтэзі, скажем так, я не ведаю фэнтэзі Вархаммера лора, таму я не магу сказаць, ці не магу яго параўноўваць. Але лор Вархаммера 40 000 прасцей, чым лор Вова. Лор Вова больш заблытаны. У сэнсе таго, што кавалкі інфармацыі прыходзіцца літаральна з вельмі незвязаных рэчаў прыцягваць. І сачыць за падзеямі ў персанажа, які увогуле там дзесьці быў, не ведаю, правым дапаможнікам левага там смертні зборніка, не ведаю. Ну, ось такая херня. І вось яго гісторыя можа раптоўна апынуцца вельмі важнай для сюжэту ўсяго, нахрен Варкрафта. І ты такі, хто гэта нахрен такі? Я імя яго не ведаю. У вас 1000 персанажаў, я забыл-то ўсё у вас нахер. Навошта вы так робіце са мною? Ось, таму як гісторыю распавядаць яны, ну, я скажу, апошнія аддоны 2, яны з гэтым просто плюс-мінус здольныя. Ось. Яшчэ пытанне, ну, яшчэ War Within яшчэ не скончыўся, а этот аддон яшчэ выходзіць, скажем так. Новы сезон будзе нешта ў наступным месяцы, можа пазней. Ось. І там таксама можа ўсё змяніцца. Ну, я магу меркаванне сваё змяніць, таму што сюжэт можа апынуцца хернёй поўнай. Пакуль цікава, пакуль цікава. Ну, тут, у прынцыпе, у нас усё ёсць. Давайте, зноў жа, я накапіў грошай. Давайте гэтыя грошы адправім нашаму банкаўскаму персанажу, бо калі мы памрэм, у нас хоць штосьці астанецца пасля гэтага персанажа. Так. Зноў жа, гэта аддон, гэта візуальна зусім не спалучаецца з іншым выглядам Вова, гэта вельмі заўважна. Давайте, пакуль я тут блізка, я просто пастаю ў горадзе, адыйду на хвіліначку. Пасачыце за персонажам, каб нас ніхто не забіў. Усё павінна быць у парадку. Правильно? Пастаем тут. Зараз буду.
Я бачу, ви добре за персонажем сачылі, ён жывы. Памерці вельмі не хацелася б. Так, мы накіроўваемся сюды, вось на поўнач, на самую. Там у нас ёсць і рэптары, і 2 квесты здаць яшчэ. Па ідэі, гэтыя квесты, якія павінны нас прывесці яшчэ глыбей туды ў лес. Мы накіроўваемся на тэрыторыю цёмных эльфаў. Не цёмных, выбачаюся, начных эльфаў. Вось. Але мы на яе глыбока не зойдзем. Я не збіраюся, бо там на літаральным уваходзе ёсць павукі, прыкладна 22 ўзроўня. Мне нешта памерці не вельмі хочацца. Ось гэтая. Квест на 14 ўзровень. Вынікі Bold Bucket. Ты дзе ў нас? Ну вось у нас ён, гэты квест мы здадзім на 14 ўзровень. Я просто гляджу, такі ён нешта зялёны ўжо хутка зусім не актуальны будзе. Ерун Тотем. Это у Сепулкер. Сепулкер гэта у нас якраз такі Андерсіті. Пад горад, пад сталіцай Лордерона мінулога. Паведае 3 Warcraft, памятае, гэта вось там. Ну і ввогуле, для тых, хто можа гуляў у Warcraft 3 і не знаёмы з лакацыямі World of Warcraft, з таго, што яны ўсе тут ёсць, то гэта тэрыторыя, калі вы гуляеце за Арду, і там у 3-м Warcraft адбываюцца падзеі, калі оркі перасяляюцца на Калімдор, у гэтай прэрыі. Яны прыкладна тут і рассяляюцца, яны квесты выконваеце тут на гэтай тэрыторыі прыкладна. Ось. І ў пэўны момант яны накіроўваюцца сустракаюцца з цёмнымі, называюць цёмнымі эльфамі, якія не цёмныя, а начныя. Яны сустракаюцца з начнымі эльфамі і пачынаюць рэзаць дрэвы ў іх лясах. Вось літаральна так же сама гэта лакацыя называецца, як яна там, Ашенвейл. Вось, мы ў той лес, там ёсць ужо тэрыторыя, тут канфлікт паміж начнымі эльфамі і оркамі. Усё яшчэ працягваецца, бо пасля падзей 3-го Warcraft'а ўсё ж такі не зусім яны ўсе пасябравалі. З пагрозай для сусвета разабраліся, на адзін раз аб'ядналіся, а потым пачаліся адзін аднаго там адзін аднаму перашкаджаць, адзін аднаго ненавідзець, і ўсё паехала па новай. Так, цікава нават, магчыма, ад таго, што Warhammer прасцейшы, ён і прыцягвае больш увагі, і папулярны больш. Ён вельмі... я не ведаю, што больш папулярна, калі шчыра, бо Warhammer папулярны, скажем так, з Вовам складана пазнаёміцца на тэрыторыі СНГ, таму што падпіска шмат каго штурхоўвае. Вось. А так World of Warcraft капец які папулярны. Я бы паспрачаўся. Хутчэй за ўсё, пытанне, што больш папулярна. Я думаю, Warcraft папулярней у сусвеце. Я магу памыляцца. У мяне няма ніякіх статы, я просто скажем так, агульна прыкідваю. Ось. Так, папулярна больш. Калі судзіць па раптоўным рэкамендацыям Ютуба, я не цікавлюся ні першым, ні другім. І першаму, і другому патрэбна тлумачэнне. Як толькі ты першы там відос па Вову паглядзіш, табе закідае. В асноўным, што цікава, па лору канкрэтна Warhammer, напрыклад, відосаў на неангельскай мове, скажем так, іх будзе больш. Вось. Таму што гэта ў нашым рэгіёне Warhammer папулярней. У нашым рэгіёне канкрэтна. Я толькі пра яго і гавару. Зараз увогуле гаворка пра папулярнасць ішла пра сусвет, а не пра рэгіён. Ось. Warhammer падняўся апошнім часам даволі моцна. Я скажу, літаральна апошнія 3-4 гады. Так што, можа, зараз ужо мае адчуванні не мець ніякага далучэння да рэальнасці.
Так, а тут же PvE гульцы тебе не забить. Увесь хардкор сервер, ён PvE, тому что тут тады было бы просто месіво. Ну, калі ў тебе персонаж памірае назаўсёды, групоўка рейд просто людзей з адной фракцыі на другую быў бы бясконцым, і людзі бы не маглі бы падняцца толкам з першага ўзроўня. Гэта была бы вельмі абсурдная сітуацыя. Таму што мы ведаем, якія людзі з'яўляюцца. Ну, нічога не абароніць нейкую там даліну для пачаткоўцаў, а да рэйда у людзей, хто там намацаваўся просто далей. Так што, ну не. Тут PvP адключаны на гэтым серверы. Але ёсць і сервера не хардкоравыя, на якіх PvP ўключаны, і іншая фракцыя можа напасть на нас. Гульня падзелена паміж двума фракцыямі. У асноўным сюжэт увогуле круціцца. Гэта Арда і Альянс. Вось, гэта мы зараз за Арду гуляем. Вось, і тады бы Альянс на нас бы нападаў. Вось, калі што... А, не, гэта не чалавек. Добра, мне падалося, што чалавек прыбег. Так, яна прапануе прынесці яшчэ рэчаў. Nugget Slugs. Не, мы гэта браць не будзем. Калі з гэтым квестам. Мы зараз мэта здаць квестаў і не набіраць новых, таму што мне ёсць абмежаваная колькасць квестаў, якія можна ўзяць адначасова. У нас 20 гэтых квестаў, і калі мы пойдзем на іншыя кантыненты, ёсць верагоднасць, што мы запоўнім сабе журнал поўнасцю. Было бы цудоўна насамрэч збегаць усё ж такі на тэрыторыю начных эльфаў. І, ну, не на іх тэрыторыю, гэтую тэрыторыю мы там адваявалі сабе трошкі па сюжэце. Вось, і замацаваліся, але у лес крышачку трапіць глыбей. Можна пабачыць прабіты плот. Вось тут, у прынцыпе, апошні аванпост такі оркаў. Далей лес плотны пачынаецца. Нам з гэтым хлопцам у версі паразмаўляць трэба. Ніжэй на ўзровень. Яго набор дакладаў для розных персонажаў унутры гэтага леса. Квест разлічаны на 19 ўзровень. Насамрэч ён даволі небяспечны квест, таму што мы можам проста ў падарожжы загінуць. Гэта вельмі дрэнны квест, ну, па тыпу па часе і сэнсу яго. Але ён нам у любым выпадку трэба наведаць шмат месцаў там было бы. Давайте не будем браць яго. Мы не будем даставляць ніякіх лістоў. Нават у лес. Ну, можа, давайте прабягу трошки, пагляджу на павука. Бо мне падаецца, он 22-23 ўзроўня. Ось, я забегу ў лагер і просто возьму сабе шлях для палётаў. Калі мне ў галаву прыйдзе сюды ўсё ж таки накіравацца. Так. Так, вось 20 ўзроўня. Ну, в прынцыпе, яшчэ плюс-мінус мой. По гэтай сцежцы мы павінны выйсці. Ось, 26 ўзровень. Не, давайте не будем рызыкаваць. Там 26 ўзровень. Нахрен их. Я лепей сюды прыйду трошки пазней. Вернулись назад. Идем тады за гэтымі раптарамі. Нам літаральна 3 рога раптараў засталося. Ну як, іх усяго 5 патрэбна здабыць, але неяк яны дрэнна падаюць.
Есть цікавае наконт PvP, я зараз задумаўся. Тут мы прабежалі яшчэ міма адной PvP лакацыі, якая не ўпэўнена, што яна ўвогуле працуе ў хардкоры. Ось, то бок гэта лакацыя, у якой можна выйсці. Тут ёсць такі контент, як... пачакайце-ка, ці ёсць ён у класікі, не ўпэўнены. Ніколі не спрабаваў проста. Ёсць батлграунды. Это такая мясцовасць, дзе тым, хто жадае пазмагацца супраць людзей, можна сваімі персонажамі забегчы і на арену, скажем так, вас закидывае, і там захоп сцяга. Літаральна ось такі ў такім рэжыме вы бегаеце і змагаецеся адзін з адным. Ось, у хардкоры я сабе такое уявіць не магу. Увогуле ніяк. Блін. Чалавек хутчэй за ўсё на тым жа самым квесце. Ладненько, з раптарамі, мне падаецца, у нас будзе. Ось, і, ну, такое складана сабе ўявіць у хардкоры, бо, ну, ўсё ж такі, персонажа у вас толькі бясконца не будзе, каб просто пабавіць час. Ось, і дакладна хтосьці дапамрэ у тым рэжыме. Усе будуць максімальна асцярожнымі. Ось, таму, я думаю, нават не ўключаны. Але нават у хардкоры ёсць магчымасць PvP. Оп, пачакайце-ка. Там зараз у дзверы пазванілі. Я тут дзесьці прыпаркуюся. Блін, раптары яшчэ. Вось і раптары мае патрэбныя. Халера. Ладно, я тут схаваюся пакуль. Зараз буду. Нешта доўга падымаецца. Кур'ер гэты. Катам ежа павінен прыехаць зараз. Я чакаю. Так ось, вяртаючыся да увогуле тэмы з PvP унутры WoW і хардкора канкрэтна. Ёсць адзіная магчымасць пазмагацца з іншымі гульцамі. І гэта у Арды, скажем так, ну давайте я зараз лоравая уставка. У Арды ёсць традыцыя, у оркаў, калі дакладна. Это Мак-Гора, это бойка да смерці. Гэта калі з'яўляецца канфлікт, які немагчыма вырашыць ніяк, ну дуэль. Як бы звычайная дуэль у пэўным сэнсе. Вось, яна называецца Мак-Гора. Гэта, ну, права на Мак-Гора ёсць ва ўсіх, у каго ёсць гонар. Оркі трошки павёрнуты на гонары. Вось, і для іх гэта вельмі важны акт такі. То бок у кожнага ёсць права на гэта. Ты можаш, калі абараніць сваю, скажем так, напрыклад, абараніць сваю кропку гледжання. Гэта твая апошняя рэч, якую ты можаш даказаць, што ўсё ж такі ты меў рацыю. Вось, і табе не могуць адказаць у Мак-Гора. Ну, просто не могуць.
Гэта адсутнічае. От, інакш, калі ты адмаўляешся ад Макгара, то ты не маеш гонару. А для оркаў гэта ўсё. Ось, ну шмат для каго ўсё. Ось. Яны насамрэч пераасэнсоўваюць сваю гэтую традыцыю, некалькі разоў ужо пераасэнсоўвалі, гэта састарэлая трошкі традыцыя. Дык вось, чаму PvP? Канкрэтна ў хардкоры. О, вось. Блін, зараз я гуку. Усё, праблема вырашана. Дык вось. Толькі ў хардкоры ёсць у хардкоры ёсць дуэлі, яны ідуць да апошняга хітпоінта, то бок вы выжываеце пасля дуэлі. Вось. Але ёсць таксама Макгора. Я зараз не ведаю, на гэтым сервере ёсць яна ўключана ці не. Можна ну і правяраць я гэтага вядома не вельмі жадаю. Можна аб'явіць Макгора іншаму гульцу, і тады у вас будзе дуэль да смерці, і яна літаральна да смерці. Ось такая вось маленькія алоравая, ну, наколькі некаторыя ролплейныя моманты могуць перасякацца больш удала, скажем так. Таму што дуэль у іншым выпадку гэта проста час пабавіць. Ну, табе ты чакаеш чагосьці, у вас стаіць некалькі гульцоў. Ну, і што б парабіць такога? Можете адзін з адным пазмагацца. Нават калі ён ваш саюзнік. А вось Макгара ты проста кідаць не будзеш. І на хардкоры тым больш. Когда яго будзеш рыхтавацца. Так, нешта за тымі раптарамі мне шчасціць а ніяк. Не, ў прынцыпе, пачакайце-ка. Я вось зараз змагаўся, я 2 гэтых рога выбіў. Мне атрымліваецца толькі апошні застаўся. Няблага, няблага. Мы тады зараз і скончым з гэтым квестам. Мы скончым з гэтым квестам, калі мне пашанцуе, я пабачу хоць аднаго раптара. Як мінімум аднаго. Вось, бачу. Ёсць раптар. Ідэальна. Адзін раптар, і з яго упаў яго рог. До. Мы зараз тады... Куды гэты квест мне аддаваць? У Ratchet увогуле. Далёка, блин. На скрыжаванне давайте тады просто на сваіх дваіх прыбяжым. Паляцім у Ratchet. У Ratchet здадзім гэты квест. У нас вызволіцца яшчэ одно месца для гэтых самых. Можна, насамрэч, я думаю, што 9 квестаў, ну, гэтых месца для 9 квестаў нам павінна хапіць. Можем просто забіць на квест, не здаваць яго. З іншага боку, лепей здаць яго зараз, каб потым пра яго нават не згадваць. Давайте ўсё ж таки збегаем, аддадзім. Дабяжым зараз да бліжэйшага гарадка і ад яго праляцім да Ratchet. Гэта друид нешта паміраць сабраўся. Друид, не памірай. Трымай табе здароўя. На табе яшчэ. Ось, усё, жывы, здаровы.
Я забыўся, у нас же ёсць напой, як гэта піва, які падвышае нашу моц і зніжае наш інтэлект. Нешта я прыдзябаўся. Трэба было яго выкарыстоўваць. Мы зноў на скрыжаванні. Пакуль мы будзем бегаць, можа яшчэ варта ад нейкіх прадметаў пазбавіцца. Тут ёсць у нас штаны, якія будуць неблага на аукцыёне каштаваць. Давайте тады іх пакінем пакуль. Гэта прадаём, гэта ўсё для нас смецця. Ну, в прынцыпе, ўсё, і больш мне нічога прадаць. Мы хутка будзем у Агрымары, таму пакуль мы там будзем, мы яшчэ на аукцыёну забяжым. Галоўнае не забыцца на гэта. Ляцім у Ратчет. Падарожжа ў Агрымар будзе вельмі хуткім, бо ў мяне ёсць камень. Ён дазваляе вяртацца на месца ў тую карчму, якой ты паставіў як свой дом. Вось. І ты можаш вяртацца дадому у любой момент. Для тых, хто... Для некаторых гэта можа назву трошкі перабіваць. Гэты камень называецца Hearthstone. Это літаральна гульня, якая называецца... Ну, вось, карткавая гульня Hearthstone, про якую, магчыма, чулі. Яна называецца як прадмет у WoW. Гэта камень, які вяртае цябе на твой дом. Вось. Мне зараз адзначна Агрымар, таму мы туды... Што гэта за напой яшчэ? Не, гэта мы не будзем рабіць. Вось, таму мы зараз вернемся да Агрымару. Это ось, адказ скончваецца, і мы вяртаемся ў Агрымар. Усё? Чуем мы дома. Продадим, забежим на аукцыён, продадим адразу. О, ось, я атрымаў сабе, дзеля чаго рабіўся той квест, для таго, каб атрымаць сабе плашчык лепей. Ёсць, і продадим гэты непатрэбныя штаны нам.
Знову ж я користаюся аддоном для гандлю. Так, нешта занадта мне аддон гэта падказвае цану. Ён столькі не каштуе. Не-не-не, за 73 срэбраных яго ніхто не купіць. Давайте яго за 9 з паловы прададзім, просто праз звычайны інтэрфейс. Прапаную 9.16, давайте 9.50. Альбо за колькі ён... А, не, нормально, нормально. 9. А, блин, я продяваўся. Трэба было максимальную цану ему назначать. Халера, я продяваўся. Там зараз две рэчы, якія ніхто не набудзе ў выніку. З-за таго, што я просто не поставіў гэта самае. Карацей, аукцыон працуе так. Ты можаш назначыць сабе цану, стартавую цану, і яна працуе электронны аукцыон. Людзі будуць рабіць стаўкі, падвышаючы кошт гэтага прадмета, які яны спрабуюць набыць. Які нюанс? Тое, што я паставіў стартавую цану, і можна выставіць максімальную цану. Людзі звычайна карыстаюцца другой цаной, таму што людзі жадаюць прадмет зараз, а не жадаюць чакаць, пакуль аукцыон скончыцца. Вось, і гэта моя памылка. Трэба было вызначыць, паставіць максімальную цану і не дурыць сабе галавой, таму што людзі бы так хутчэй набылі. Вось. Але, ну як ёсць. Хутчэй за ўсё гэты прадмет ніхто не набудзе, праз 8 гадзін да мяне вернецца. Так, мы скончылі у Агрэмары. Ідзем зараз накіруемся да тэрыторыі андэдаў. Для таго, каб нам трапіць на іншы кантынент, нам патрэбны дырыжаблі. Дырыжаблі прыстыкоўваюцца вось да той вежы, якую толькі што можна пабачыць. Праз яе і трапім туды, у ўсходняе каралеўства. Адваротны кантынент, ну, на іншым баку, ён збольшага тэрыторыя альянса ўжо. То бок гэта, калі мы тут, скажем так, у сябе дома, то там ужо не зусім. Вось. Гэта калі па лору глядзець. Так-то глобальна нам пофіг. Ну, мы робім квесты і робім квесты. Вось тут цэлая група людзей чакае гэтага дырыжабля, які мне патрэбны. А, вось ён амаль і прыляцеў. Чалавек скінуўся ўніз. Выжыў. Добра. Які добры сетар. Ну, у прынцыпе, на хардкор даволі актыўна людзі спрабуюць дапамагаць адзін аднаму. І ёсць бафы, якія могуць накладваць толькі іншыя персанажы. То бок мы не можам сабе атрымаць цэлага набора бафаў, толькі гуляючы з аднаго персанажа. Вось. І зараз вось тут сядзіць сетарка, роль. Сядзіць і пакрыху вяртае сабе ману, адпачывае, і потым дае іншым баф на трываласць. Можна
вельмі дапамагае. Раней гэтае падарожжа з кантынента на кантынент толькі ў загрузцы можна было правесці 3-5 хвілін спакойна. Вось, таму што даваўся яшчэ час для іншых гульцоў, каб падгрузіцца на гэтай лакацыі, каб яны не ўпалі, не праваліліся скрозь гэты дырыжабль. Ой, зараз у гэтым неабходнасці няма. І там яшчэ хітрыкі яшчэ пэўныя выкарыстоўваюцца, каб дырыжабль ён поўнасцю прагружаецца і толькі людзі ўжо дадаюцца на яго ў палёце. Тым больш шмат каго аднаўляецца ўсё даволі хутка. Неабходнасці ў затрымцы няма. Ось. І гэта падарожжа паміж кантынентамі было вялікае, там на мапе нават малявалася лінія, па якой ты замест звычайнай загрузкі на мапе малюецца пакрыху лінія, як падарожжа, ведаеце, на мапе на самой. То бок не проста лінія загрузкі. Вельмі прыемна. Ну, у нашым выпадку яна была імгненная, там амаль не пабачыць, таму што мы ўжо прыляцелі, мы зараз будзем высаджвацца. Трэба абраць удалае месца і не ўпасть з дырыжабля. Ну, вось, напрыклад. Вось тут. Можна ўжо выгружацца. Палова здароўя мінус. Усё ў парадку. Мы зараз для тых, хто мы зараз каля руін Лордэрона. Калі вы гулялі ў 3 Warcraft, я думаю, гэты сімбаль вам знаёмы. Сімбаль каралеўства Лордэрон. Гэта тое, што ад яго засталося пасля падзей 3 Warcraft. Ну, тут, я думаю, спойлераў вялікіх для вас не будзе. Ось, зноў жа, калі мы ідзем экскурсіі па знаёмым месцам са стратэгіі, тут таксама ёсць месца, гэта той, дзе Артас вяртаўся дадому. Тут, ну, і, як бачна, трошкі каралеўства ў заняпадзе. Скажем так, знайшло сабе новую жизнь. Калі хто памятае катсцэну, як вяртанне Артаса, там быў яшчэ звон у гэтай сцэне. Вось гэты звон ужо мінус. І вось тут Артас стаў каралём. Таксама знаёмае трошкі месца, так? Можна прызнаць. Але мы спускаемся, мы идем далей. Мы спускаемся под землю, под само королевство. Бо пасля падзей 3 Warcraft, скажем так, ад каралевства засталося амаль ні халеры. І замест яго стало каралевство нежыці. Людзей, якія памёрлі падчас напада плеці. І Warcraft мода на крузакоў, я толькі па яму мапу уявляю. Окей. Цікаво було б. Але насамрэч, ну не ведаю. Так. Бо ёсць такія месцы, Warcraft даволі дзіўныя ў сваіх лакацыях. То бок можна заўважыць, мы там, напрыклад, узялі степі, і гэта яшчэ... І мы адразу бачым, там здаравены лес такі расце, просто гіганцкі. Тут вельмі кожная лакацыя, яна не мае мяккага пераходу. То бок ты пераходзіш мяжу паміж лакацыямі, і яна дызайнерскі вельмі адразу адрозніцца. Яна такая вельмі фантазійная ў гэтым сэнсе. Так, мы павінны былі тут аддаць квест камусьці. Сепулькер гэта той, куды Сепулчер. Не памятаю, як чытаецца. Ось гэта іншае месца, мы туды праляцець павінны. Ляцім туды. Можам яшчэ квест возьмем тут на наш узровень нейкі, пэўна. О, пачакайце-ка, я што? Я 19 ўзровень... не, ўсё парадку, мне падалося. Так, гэта на 6... Не тое. Рецепт смерти. Квест на элітку. На охраняй его. І квест у падзямелля. Таксама на охраняй его. Ну, ляцім на эту кропку. Локацыі вельмі моцна адрозніваюцца, і ў іх свой, скажем так, сюжэтны сэнс яны не маюць. Warcraft не спрабуе быць рэалістычным увогуле. Ну, ён
забівае болт на гэта. Ён такі, мы павінны распавесці гісторыю бясконцай вайны, магічнага сусвету, у якім проста вайна не спыняецца ніколі. Ось. І Crusader Kings, я думаю, што падыходзячая, ў прынцыпе, гульня для гэтага. Адзінае, што трошкі губляецца, скажем так, тактыльнасць гульні, бо у кожнай нават невялічкай арміі яна вельмі разнастайная, скажем так. Любая армія, якая ў Warcraft ёсць, яна складаецца, у цябе ёсць не толькі, напрыклад, там оркі і оркі са шчытамі, оркі з мячамі. Это абавязкова будуць нейкія лоўчыя, паляўнічыя на гэтых самых, на гарпій, якія-небудзь яшчэ. У вас будзе вельмі разнастайны набор, які унутры сябе яшчэ таксама мае свае канфлікты. Быццам у нашым свеце калісьці спыняліся ваяваць. Скажем так, калі бы ў нашым сусвеце ніколі не спынялася сусветная вайна, вось гэта был бы Warcraft. Ну, калі так. Вайна тут сусветная, тут усе з усімі ваююць, бясконца. Ну, альянсы заключаюцца ненадоўга. Вось. І нават унутры нейкай групоўкі заўсёды будзе развал, то бок, напрыклад, дворфы ваююць з дворфамі. Там ёсць, напрыклад, у дворфаў клан каменнай, забыўся, як ён называецца, які, карацей, сядзіць у чорнай гарэ, якая канчатковы рэйд у класіке, самы апошні. Ось, і вось гэты клан, ён калоўся дворфаў, і дворфы за імі ваюць, то бок дворфы ваюць самі з сабою. Нават. Людзі таксама, у іх ёсць нейкія культысты, з якімі яны таксама ўсе ваююць. Ёсць нейкія, там, напрыклад, тролі адных кланаў ваююць з кланамі іншых кланаў. І таксама яны могуць ваяваць з кімсьці яшчэ. Ось, ну, карацей, тут канфлікты, яны проста ўсе адзін на адным. Усе дамаўленні яны вельмі часовыя. У сэнсе таго, што ў сусвеце World of Warcraft там яны не павоявалі 5 гадоў, ні халеры іх добра альянс пратрымаўся. Арда альянсам паміж сабою час ад часу спыняе ваенныя дзеянні і аб'ядноўвацца супраць нейкай іншай мэты. Вось. Пакуль гэта галоўная нават тэма апошніх аддонаў, што ўсё ж такі Арда альянс па крыху знаходзіць размову паміж сабою. Вось, яны знаходзяць нейкія кропкі сутыкнення, у якіх яны могуць прыняць адзін аднаго. Вось, гэта толькі зараз вось бягучыя апошнія аддоны. Прапаную нам альбо рамень, альбо плашчык. Плашчык лепей прадаецца. Пойдзем прададзім яго адразу. Это толькі квесты выдае. Ніхто не жадае, тут у мяне набыць, калі ласка, плашчыка. Ты не жадаеш? Жадаеш. Малачына. Якія ж разнастайныя ў яго квесты? На 16 ўзровень квест, на 17 ўзровень квест і на 25 плюс квест. Цудоўна, у мяне выбор. Давайте на гэты пярсцёнак. Вось гэты. Я бянтэжыць, што ён можа нас адправіць на востраў. Так, ён адпраўляе нас на востраў. А пярсцёнак дзе? Куды ён павінен яго? Яго павінен проста аддаць. У Брыл. Брыл гэта... А дзе Брыл знаходзіцца? Ага, гэта ў папярэдняй лакацыі ўвогуле аднесці. Давайте возьмем пакуль тыя квесты, якія прыкладна на наш узровень ніжэй. Падарожжа у Хілсбрад на 20 ўзровень. Няблага. Окей, пакінем пакуль. Так, і тут квест на 27+. Ругал павінны памерці квест. Атрымліваецца у мяне 27+, 25+ квесты. Сталіся тут. Я ўсяго 3 альбо 4 ўзяў. Адзін з которых я павінен увогуле пайсці назад. Злёты. Давайте злётаем тады. Альбо лепей... Пры такім раскладзе мне лепей ўжо 20 ўзровень падняць і толькі потым браць нейкія падарожжа.
Давайте тады паспрабуем тут квест парабіць. Там вось тая тэрыторыя гнолаў, бачыце, карацей, у мяне ёсць мапа таго, як людзі паміраюць. Бачыце, я вось зараз дадаў яе на поле. Вось гэта чырвоненькая, гэта тое, дзе людзі паміраюць больш за ўсё на гэтай лакацыі. І вы можете пабачыць, у мяне зараз ёсць два квеста, адзін вядзе мяне ўсю гэтую лакацыю, і там да халеры людзей памёрла, і вось туды, і там да халеры людзей памёрла. У мяне ёсць сумневы наконт таго, каб гэта рабіць увогуле. Вітаю, рабануха. Вітаю. Мы праходзім Warcraft у хардкор рэжыме на хардкорным сервере, дзе адно жыццё на аднаго персонажа. Калі ты памёр, ты памёр. Ось, таму мы зараз вельмі асцярожна абіраем свае цэлі. Мы можам... Якая праблема, карацей, вось там вось далёка? Гэта ворагі, якія там, яны на, хоць і ўзровень на 1 на 2 ўзроўня ніжэй, але іх там шмат. Вельмі лёгка іх пацягнуць шмат. Вось. Вось у гэтай лакацыі, дзе шмат людзей памірае, там знаходзяцца даларанаўскія гэтыя самыя, як яны, магі, якія могуць нас таксама нам накідаць вельмі балючым. Яны трошкі ніжэй па ўзроўню, таму я думаю, да даларанцаў пайду. Варта, можа быць, нейкіх ворагаў па дарозе, хоць трошкі падмацоўвацца яшчэ. Каб хоць хтосьці быў. PvP рэжым адключан ці тут соло? На хардкоры серваках няма PvP. Яно на ўсіх хардкор серверах адключана. Бо гэта не толькі ў мяне датычыцца, это датычыцца ўсіх гульцоў. Тут чалавек памірае. Давайте падлечым яго. Вось гэта адзін з тых, хто вырашыў, што з даларанцамі мае сэнс змагацца на 13-м мацявым ўзроўню. Ён літаральна жадае памерці. Гэта адсюль мемны выраз за даларан. Так. За даларан увогуле нармальная фраза была. Справа якая? У ремастере 3-го Варкрафта там фраза «за даларан». Ну, там ёсць даларанскія магі, яны гавораць такую фразу, калі клікаеш на сваё же войска у 3-м Варкрафте. Нагадваю, гэта стратэгія. Вось. У персонажаў даларанскіх магаў, у іх ёсць гэтая фраза «за даларан». Справа якая? Вось гэтая фраза «за даларан». Вось гэтая херня, якая стала мемнай, гэта быў адзін з чарнавых варыянтаў агучкі, пераагучкі 3-го Варкрафта. Ось. Адзін варыянтаў, ён так і не, наколькі мне вядома, не трапіў у канцы канцоў. Ось. Я не правяраў, я не гуляў у першае выданне. Ось. Але так, з Варкрафта з'явілася ўвогуле сама гэтая рэч. Ось, таму што хтосьці вельмі дзіўна агучыў. Гэта вельмі шмат каму не спадабалася, такая агучка. Ну, блин, даларанцы, в принципе, даволі крутые хлопцы, так-то. Ось. І вось тут такое. Гэта яшчэ самая абсурдная сітуацыя, гэта тое, што ў кампаніі даларанскія магі сустракаюць тады, калі іх толькі ў той момант, калі іх проста па зямлі раскатвае Артас. Ужо калі ён становіцца рыцарам смерці. Ось. Таму гэта яшчэ больш іранічна гучыць, бо гэта людзі, якія літаральна спрабуюць абараніць свой горад. Ось. Магічны горад. Даларанцы гэта магія. Усе. Ось. І яны праігрываюць гэтаму Артасу шмат чым, і ты чуеш вось гэтую агучку. Гэта... Я разумею, чаму людзям не спадабалася. Мне з іх пячаткі толькі патрэбна з гэтых даларанцаў, але нават не гледзячы на то, што у нас розніца ў 4 узроўня, яны ўсё роўно балюча сваім заклёнамі шпуляюцца.
Ось. І там саме, бачите, ось тут безпечне місце було, ось там червоненька територія доларанців. Справа в тому, що вони там вельми плотно розміщені один до одного. Бачите, ви зараз чоловік не бачить, а за ним літерально ворог стоїть. Йому пощастило, що він ще не пульнув його. На обороні Доларановській. Оборонца. Окей. Это Мах вирішив, що фаерболом мені шпульнуть раніше. Чим перед тим, як напасть я нападу, він вирішив, що сам нападе на мене раніше. Лепей йому проривати їх щити вогняні, тому що кожна атака... Альбо ні. Ні, щит не настільки болючий. Мені той капшмат з їх потрібно. Мені потрібно з їх тільки той, щоб я з їх випала початок доларанських. У їх є заключена нейка магічна сила, і увогуле андеди, нежить зараз на гэтej території, не вельми можуть зрозуміти, на халеру доларанці приперли сюди іменно і конкретно зараз. Бо не глядячи на те, що город Доларан знаходився колись не так далеко адсюль, але його тут зараз нема. Ну, і він по типу зачинений. І ось питання якого... Навошто? Що вони тут шукають? І чому зараз? Так що ми тут проводимо розвідку, бойову розвідку. Для андедов. Так, любой фаербол болючий. Лепей прерывать все, что то, что могу, лепей прерывать. Так, 5 з 8 початок. Есть 6 з 8 початок. Мне что перестали падать эти перчатки. О, блин, это фаербол пройдел его. Так. Отримали. Ніяких початок. 0. Сховали їх усіх. Може йдемо тоді по краху назад? Бо тут почистили тільки що. Пробіглися. Я невідомо з'явиться знову. Бо ні один такий розумний шукає тут початки доларановські.
Давай, отдай опешную печатку. Она мне потрібна. Ні, не побачу я печатку. Секрет схованої печатки. Ну і? Так же добре йшло. Ми так стільки печаток. Нам приходится робити більше геноциду, тому що вони печатки нам не дають. Что за холера? Долоранцы, отдавайте свои печатки. Долоранцу уже не бачно. Мне подается, вот это место не повинно были подчистить. Так, блин, я только... А, это медведь у уголя. Холера. Не, чел, не. Ну добре, он сам бегал, шукал тут. Забрал. Так. Ну? Побачимо. Опа, почекайте-ка. Нарешті бачу. Я уповнений ось у яє, докладно буде печатка. Я не виглядаю як чоловік, гном з печаткою. Давай. Ні, моєї не було печатки. Вона мене підманула. Вона виглядала як гном з печаткою, але сховала її дійсно в майтках. Ну. О, бачу. Є ще одного бачу. Чудово. Есть печатка. Угу. Насправді є ще один квест, він на 21 уровень. Там вороги не то, каб зовсім небезпечні, яны даволі прості. Але я не уповнений ті достатково тривали, каб їх перемогти. У мене є сумніви. Мы можем ризикнуть и поспробовать хотя бы один по одному их забирать, але мне подается у хардкора, ты, коли можешь, коли задумываешься, ти варто ризиковать, ты не ризикуешь. Ты просто идешь и робишь то, что больше беспечно. Яшчэ палова ўзроўня у нас будзе форма прывіднага воўка. Шаманы могуць з 20 ўзроўня ператварацца ў ваўкоў. І вось в гэтым прывідным воўке мы можам мы перасоўваемся, я магу плытаць зараз, альбо на 10, альбо на 20% хутчэй. І гэта да халеры насамрэч. Вельмі будзе карысным проста для падарожжа па сусвету і для ратавання ад небяспекі. Не, Захрас, выпустите меня отсюда. Дякую.
все новых квестаў там не ведаю, ці ёсць ланцужок. А, з даларанцамі ёсць ланцужок квестаў, і зараз мы пячаткі здабылі. А потым нам патрэбны нейкі прадмет з там умацаванага месца ў той же самай вёсцы. Дзе яны знаходзяцца, яны там нешта далей свае даследаванні робяць. Там вёска закінутая, яна яшчэ падчас чумы была знішчана. Вось, і нам з гэтымі самымі даларанцы навошта прыпёрліся з гэтымі пячаткамі. І я напэўна, мы спробуем даведацца, што ўжо адбылося там. Гэтыя пячаткі дазваляюць правадзіць магічную энергію, і хтосьці знаходзіцца там больш моцныя. Архімага даларанскага трэба забіць, гэты квест. Гэта квест на 22 ўзровень, The Weaver, ткач. Вось. Яго вельмі добрая броня падае. Ну, як не падае за квест, гэта за выкананне квеста The Weaver. Вось, але гэта квест на 22 ўзровень, і, па-мойму, у мяне адзін з персонажаў там скончыўся на гэтым архімаге. А яшчэ на папярэдніх хардкорных серверах. Бо гэты сервер адносна вельмі новы. Яму можа пару тыдняў усяго, каб вы разумелі, так што гэта даволі актуальная рэч. Нашы варыянты ісці The Weaver гэтага, кача гэтага шукаць, альбо адправіцца там Рейвенкло, ёсць дома Рейвенкло, тут ёсць людзі, там не людзі, а ператвораны ўжо андеды, вось, якія без розуму. Вось, альбо адправіцца да гнолаў, якія хутчэй за ўсё нам прасцей за ўсё будзе зрабіць. Давайте да гнолаў, там прыйдзецца праз гэты самы возера праплыць. Будзем гноламі займацца. Там ёсць яшчэ адзін дадатковы квест. Resting in Pieces. Яго можна ўзяць, там будзем. Пытанне толькі плыць адразу да гэтага квеста, бо я памятаю, там адзіны ўваход у гэтай там па тыпу невялічкі горад знаходзіцца на востраве тым. І вось з гэтым востравам пытанне яшчэ там, ну, як крэпасць такая знаходзіцца, і ўнутры яшчэ даволі шмат жылых дамоў. О, прыслужнік Рейвенкло. Можем, в принципе, пить вот эту штуку. А, ну только на 5 хвилин. Шкода. Давайте тады з'едзім вот гэта. Так валяецца у нас. Бессэнсоўна. Любы баф, любое невялічкае паляпшэнне. Ежа, некаторыя віды ежы паляпшаюць нам, даюць невялічкі баф. Мы насычаныя становімся. І дае нам трошки больш здароўя і трошки большая рэгенерацыя. Але гэта нават там 1-2 да здароўя, гэта зараз ўсё роўна карысна. Ну, там 10 здароўя, 20 здароўя дасць. Это ўсё бонус. А чаму так і не праходзіць? Окей. Дзіўна было. Балюча б'юцца. Мне не падабаецца, калі вораг на шмат узроўняў ніжэй. А ён усё роўна мне можа быць небяспечным. Каб вы разумелі тэмп гэтага самага сучаснага Вова і вось класіка, я бы так не, вось зараз як я змагаюся, я бы так не рабіў. Мне сэнсу адразу браць на сябе менш за 5 ворагаў, ну такое сабе. Вось адразу напасці на 5 ворагаў і імгненна іх забіць, вось даўгавата я нешта забіваю іх на працягу 3 секунд. Вось, наколькі адрозніваюцца тэмпы паміж гульнямі. Ось, я зараз аднаго ворага на 3-4 ўзроўні ніжэй за сябе б'ю. Я такі, ну добра, неблага.
Ну, цікаво, може я пропусціў нейкі ланцужок квестаў і мне варта было бы зараз прыглядзецца на пашукаць трывіяльныя квесты на гэтай лакацыі. Давайте-ка. Трывіяльныя квесты гэта якія ніжэй за мой узровень. Даказаць сваю здольнасць. І ўсё. Не, насамрэч я тут амаль усё раблю. Нічога такого пакінутага няма. Може ўсё ж таки даказаць сваю здольнасць, там квест такі ланцужком потым разгортваецца. Але неяк не зразумела. Вось гэты востраў. І тут зараз будзе шмат гэтых гнолаў. Яны мне, ў прынцыпе... я зразумеў. Яны ўсе, я тут 17 ўзроўня нейкага. Таму асцярожненька. Я думаю, сэнса ў горад так-то тады ісці няма, бо яна мяне на сваім 17 узроўні толпою і заваліць. Добра, тады звонку тут застанемся. Будзем разбірацца з гэтымі хлопцамі. З іх нам спатрэбіцца шмат іх там ікар. Я не ўпэўнены, як яго перакладаць. Яны тут атручаныя гнолы. Давайте выпьем этого стаута. Станем тупыми и моцными. Идеально. Поглядите-ка. Не, блин, не для мяне. Каб вы разумелі, у мяне ў зброі, вось як я зараз выглядаю, у мяне не хапае яшчэ даволі шмат прадметаў. Чакайце-ка, я персцёнак не атрымаў ніякі? Мне падаецца, у меня быў квест на персцёнак. Я так і не зрабіў яго, мне падаецца, так? Ось. У мяне шмат прадметаў яшчэ не апранута нават. То бок, мне знешні выгляд зараз без даволі вялікай колькасці прадметаў. Вось ён квест. На сірену гэтую. Мне было бы, быў бы хоць першы персцёнак. У мяне няма персцёнкаў, няма аксесуараў розных. У мяне няма наплечнікаў, напрыклад. Вось. І вось зараз мне ўпалі першыя наплечнікі, але яны не для майго... Тут ёсць 4 тыпы брані. Гэта ткань, гэта скура, і гэта кальчуга і плейт. Я не памятаю, як па тыпу поўны даспех. Ось. Ось, я магу, як шаман, я магу насіць толькі пакуль што скуру. На 40-м узроўні будзе кальчуга. Я змагу насіць такую. Ось, але пакуль без гэтага я магу пакуль насіць толькі тканіну і скуру. Мне не дазволена. І вось зараз выпалі наплечнікі на кальчугу. Как яны каштуюць на аукцыёне. Неблага так, насамрэч. Неблага. 8-9 срэбраных. Это грошы неблагія. У ідэале, каб выпала для мяне. Самае галоўнае, што яны даюць, гэта выгляд знешні. Мы раптоўна такімі тоўстенькімі выглядаем. Па-ваярскі, скажем так. Нешта не бачна гнало больш. І з усіх гэтых гнолаў упаў толькі адзін ікар. Нам іх патрэбна 8. Так што выглядае так, што іх грындзіць прыйдзецца даволі доўга. Небяспечных гэтых вівераў, увогуле ротхайдаў гэтых гнолаў. 588 нумар іх у азероце. Чым вышэй, тым
Чым менш гэтая лічба, тым больш смярцельныя яны з'яўляюцца. Іх месца 588 у топе. Не самае небяспечнае, але ў сярэдні ўзровень каго яны і сярэдні ўзровень людзей, якіх яны забіваюць, прыкладна 17 ўзровень. Так што ў прынцыпе я змагаюся з бяспечнымі ворагамі для сябе. А затое вось літаральна адзін крок да сюды і на абароне гэтай брамы разбітай знаходзіцца з гэтага жа клана іншы тып гнолаў, бруты. І вось яны, яны знікаюць, не знікаюць. Нумар 147. Бачыце, як скокнула з 558 на 147 ва ўсім азероце, то бок на ўсёй увогуле. І нумар 3 на у гэтай лакацыі ў прынцыпе. Так што савацца ў горад можа быць вельмі небяспечным. Што цікава, можна адсюда адсюль пабачыць Даларан. Вы бачыце, там на гарызонце зяе цэлы гіганцкі купал. Вось там вось гэтая талера на гарызонце, шэранька такая. Мы вельмі далёка, таму ён будзе шэрым колерам, але не, там трошкі колеры разлічаюцца. Бачыце, унізе яшчэ сцены ёсць. Зараз я гэта перамагу, пакажу. Даларан тут непадалёку, насамрэч, вось он. Можна пабачыць яго на іншым баку возера. Гэты купол, вось гэтая сцяна разваленая. Даларан перад нападам Артаса падняў, скажем так, трывогу. У іх ёсць купол магічны, які знішчаў літаральна любога, каго толькі магчыма ў горадзе. Тых, хто праходзілі трэці Варкрафт, вы можа памятаеце. Там патрэбна прабівацца праз абарону Даларана, і кожны ўзровень абароны атрымаюць розныя чарадзеі. Вось. Дык вось, гэта вось он. Это вось гэтае месца. І там пад гэтым куполам знаходзіцца горад, які зачыніўся нахрен бар'ерам ад усяго астатняга сусвету, і толькі даларанцы туды могуць хадзіць. Яно зачынена нават для альянса. То бок, Даларан у бягучым моманце ў часе, ён, наколькі памятаю, ён варожы нават альянсу. О, не, продолбал момент, и он мне проклен наклал на ближайшие 5 хвилин. Отпевал гарбатым. Может, так гарбатый попьешь и проклянут тебя. Я толькі зараз уважыў, я толькі што пацягнуў ворага 18-го ўзроўня. Ўсё ж такі тут даволі ёсць, скажем так, разбежка па іх узроўнях. Я думаў нешта, што яны ўсе даволі слабенькія. Давайте полечимся. Може для антуража зараз вам переключу музику з Lo-Fi, дам послухати може хвилинок 5-10 м'ясовий амбієнт.
Я такі больш напружаны, таму што тут ўсё ж такі тэрыторыя андедаў. Яны тут зусім не чыліць. Яны не ведаюць, што такое чыл. Дайце-ка лук. Включу музыку. І зараз прыбяру. Оп. Як вам? Музыка для адпачынку. Зараз я табаюся, просто я правяраю ўзровень па гуку. Вам павінна быць нармальна. Як вам такая музыка для адпачынку? Я ўсё равно, можа, 5-10 хвілін пакіну пакуль. Музыка адрозніваецца ў залежнасці ад лакацыі яе тэмы. Таму што гэтая музыка, яна больш пра напружанасць, бо я ўжо, можа, распавядаў, я распавядаў на папярэднім стрыме, Павлов, што, у прынцыпе, мы на лакацыі андедаў нежыце. І нежыць — гэта літаральна людзі, якія былі спачатку, яны проста жылі сабе тут, на гэтай жа тэрыторыі, яны жыхары гэтых зямель. Вось. Потым іх атруцілі, кагосьці з іх атруцілі, кагосьці іх забілі. А потым заставілі падпарадкоўвацца Артасу ў якасці шкелетаў, там, андедаў, ну, проста вось мёртвых. Вось. І яны пад кантролем дэманаў у выніку сталі. Вось. Потым іх ўсё ж такі вызвалілі, яны вярнулі сабе свой розум і кантроль над сабою. А пасля гэтага яны яшчэ, ну, і гэта, вось, уявіце сабе, вось, вы гэта праходзіце, і вас ненавідзяць усе, літаральна ўсе. Вас не прымаюць, іншыя людзі вас не прымаюць, таму што вы ай-яй-яй монстр. Блін, зараз двое, пачакайце-ка. Змагаемся. Трошки ставлю ось так. Ставлюся тотемом, я было двух потягнуў. Трошки не разлічваў на гэта. Зараз разберемся з ім і працягну. Так, нормально. Давайте пойдем. Бо у нас баф папярэдні амаль знік за ежу. Так вось, яны праходзяць раскрозь гэта, а іх не прымаюць ні сваі, ні знаёмыя. Яны адзін аднаму не давяраюць. Уявіце сабе, што перад самай іх смерцю, тыя, хто іх забівалі, гэта часткова былі тыя ж людзі, якія апынуліся ў тым жа самым па смерці. Ну, там людзі панікавалі, кідалі адзін аднаго, спрабуючы выжыць. Ну, паніка была кабзда. А вось. І ва ўсёй гэтай сітуацыі вас спрабуе забіць ваш жа кароль. Карацей, усё вельмі хрэнова. Ну, з усіх бакоў. Вы ўжо перастаеце давяраць, вы не давяраць... Вам здрадзілі вашыя ж суседзі, вас забілі, вы ажылі, вас не прымаюць нідзе. І потым ідзе пераасэнсаванне ў андедаў, увогуле, хто мы такія. І што нам далей жа рабіць з гэтай нашым нежыццём. Ну, ось, вельмі дэпрэсіўная херня. Вельмі дэпрэсіўная. Ну, ось. І вось гэтая тэрыторыя, па тыпу, закінутая, на якіх засяліліся, у іх жа замках, у іх жа тэрыторыях засяліліся гнолы, напрыклад. Ось, яны трошкі разлаваныя на ўсіх, у пэўным сэнсе. Ёсць за што. Бля, некалькі брутаў гэтых адзін за адным пацягнеш, і яны раздзяўбуць мне ўсю броню. А яны накладваюць дэбаф, які зніжае мой узровень броні. Колькі яна знізілася? Мінус 376. У мяне ўсяго 760. Гэта палова моей броні яны наклалі на мяне зараз. Так, давайте пашукаем нейкага ворага, які не накладвае далей пагаршэння па гэтай броне.
Яшчэ я труцеры, да ё-моё. Чаму наклалі? На 4 хвіліны. Задзюблі. Так, мы скончылі з квестом. Цудоўна. Ці пашлюць мяне сюды зноў? Маё гэтае пытанне. Давайте выпьем. Цудоўна. Мы старая згубілі інтэлект, сталі мацней. Як у рэальным жыцці. Яно ж так жа і працуе, правильно? Так, унутр. Блин, з іх можа выпасть прадмет квеставы. Халера з ім. Давайте пойдем отсюда. Не будем рызыковать. Вертаемся назад, отдаем квест. Ну, калі так паглядзець, у нас ужо 68% да 20-го ўзроўня. На 20-м узроўні, нагадваем, мы атрымаем прывіднага воўка. Вельмі хочацца гэтую магчымасць. Будем падарожнічаць проста з паветрам. Толькі нас і бачылі. Ці будзе наступны квест у ланцужку пасля гэтага. Мне падаецца, што ў гэтыя дагнолу адпраўлялі некалькі разоў, але мая памяць это такая рэч, я магу сабе напрыдумваць. Трошки позбирали скур, і я бачу, што мы можам яшчэ сабе 2 заплаткі зрабіць на нашу броню і трошки падмацаваць яе. Я гарбарнік, бо я працую са скурай і магу сабе зрабіць не толькі броню кураную, але таксама зрабіць сабе заплатачкі, якія паляпшаюць яе у любой брані, могуць палепшыць яе стан і дадаць яшчэ абароны дадатковай. Так, ён просіць абразец вось гэтай ікара, які мы зараз сабралі, адправіць у Андерсіці, у горад. Давайте так і зробім, можа. О, там можна набыць.
А, ён там зелля. А, не зелень, там не поушен, там poison, там отрута. Добра, не йдемо до його. Нам тут зовсім за іншим. І гандлює, так. Чудовно. Мені потрібно звичайне, ось гэта ще дві налепочки зробимо. Угу. Варто мне ўвогуле яшчэ што-небудзь раней з скуры рабіць. Вось гэтых можна рабіць. Давайте яшчэ штаны гэтыя разробім. Адні. Альбо два. Не, 2 штуки. Оп. Есть. Ты же у нас продаешь соль, я сподіваюся, правильно? А, я нешта гляджу, такі, блін, нешта я рецепта патрэбнага мне не бачу. А ён літаральна передо мной ляжыць. І ось гэтыя штаны 2 штукі зробім. Для чаго? Для таго, каб проста падмацаваць нашу здольнасць у гарбарстве. Больш ні для чаго. Бо ёсць вольныя скуры, якія няма куды падзець, яны займаюць месца. А я так сабе яшчэ і грошкаў магу зарабіць. Каніна. Хай сюды пойдзе. А так сама. Даларанскі сыр. Не ведаю, адкуль ён у мяне ўзяўся. Рэптар Панч. Гэта напой таксама алкагалёвы, які падвышае мой інтэлект і зніжае маю стаміну. Не-не-не, гэта не варыянт. Бардаем увогуле. Губляць стаміну мне не карысна ніколі. Мёртвы шаман не можа наносіць больш пашкоджанняў, правильно? Каніна піяніна. Я зараз зразумеў, ты вось зараз сказаў. Я такі, мне падаецца, у Варкрафте не, коні ёсць у Варкрафте увогуле. Яны існуюць. Але ты ніколі не забіваеш коняў. А ты забіваеш усё, што заўгодна ў гэтай гульне. Чаго толькі не забіваеш? Усё, што рухаецца. Але коняў не. Я зараз, блин, у мяне зараз дэралізацыя такая, блин, реально. Гэтага моманта просто няма. Толькі коннікаў, ось коннікаў ёсць такія моманты. Звычайна нават мёртвых коняў. Ну, рыцараў на канях мёртвых. Ну, там, рыцары смерти. Ось такое ёсць. А коняў забіваць не-не-не. Можа, магчыма, гэта... Ну, тут можна ўжо развіваць тэорыі тады змовы, правильно? Калі гэтага няма, то хутчэй за ўсё Блізардам кіруюць коні. І гэтыя коні людзі, кентаўры? Ну, з кентаўрамі увогуле, там капзда, я хутка ў Грымар буду адпраўляцца, бо у прынцыпе па квестах тут усё. У Хілсбратмэ небяспечна савацца, там, ну, 20-го ўзроўня плюс квесты ідуць. Я пакажу у гэтых самых, што оркі робяць. Гэта прыбралі потым, але ў старых версіях засталося. Капзда. Я бы ожидаю поделиться с вами. Потому что это тая рэч, якую я не заўважыў, калі гуляў у гэта самае Караля Ліча. Вось. Але гэта такая жудасная херня, што, блин, я не ведаю. Я не магу гэта патлумачыць, я вам мне трэба будзе паказаць. Так. Варыянт ёсць пайсці вось гэтых Рэвенкло парабіць, альбо просто паляцець назад. Досведа у меня хутчэй да ўсё на 20 ўзровень не хопіць, так што давайте пойдзем на поўдзень, паспрабуем парабіць вось гэты квест Рэвенкло, там двух тыпаў ворагаў пазабіваць каля пячоры адной. Ось, калі будзе ісці добра, то мы там падымем 20 ўзровень і вернемся, паляцім потым у Андерсіті. І вернемся потым у Агрымару. У Агрымары я пакажу, пра што я гавару, пра кентаўру.
Тым больш, што ўжо павінен будзе, вось калі будзе 20 ўзровень, мне ўсё роўна патрэбна будзе. У падгорадзе няма трэнера шаманаў, бо, ну, андэды не шаманы. Ні халеры пра гэта не разумеюць. У сэнсе з духамі зямлі, там, паветра размаўляць. Вы што, дурныя, што ли? Ось. Мы з гэтым не разбіраемся, таму у іх нічаму не навучыцца. Трэба вяртацца будзе ў Грымар. Ну, альбо Таннерблаф, але да Таннерблафа нам далёка. Зноў жа каменьчык у нас гэты, які вяртае нас дадому, ён адкаціўся. Мы можам хуценька вярнуцца, калі пажадаем. Так, 13 ўзровень. Яны нават досвіду нічога з гэтага не дае. Вы, можа, не заўважылі, але эмбіент ён змяніўся. Ён усё яшчэ такі напружваючы, цягучы. Але ён змяніўся. Это трошкі іншая музыка, хоць і ў той же самай тэме. Ён літаральна змяняецца па крыху, пераліваецца з аднаго ў адзін з кожнай лакацыяй. Ну, з кожным нават у адной лакацыі, у залежнасці ад таго, дзе ты знаходзішся, ты будзеш чуць розную музыку. Ось, так што тут хапае, яна даволі прыгожая. Праблема толькі ў тым, што я ўжо наслухаўся столькі, што ад яе трошкі ташніць. Банітуе. Ось, занадта шмат. Тут ёсць цікавая рэч яшчэ ў гэтай мясцовасці. Бачыце, вось там у далечыне горад ёсць. Это поўны горад перавярцённяў. Я у меня праблема з гэтым словом. Вулкалакаў, карацей. Ось. Поўны горад. І там вось замак ёсць. Стаіць на вяршыні. А вось там гіганцкая брама. Зараз, мне тут, калі туды спушуся, то вось вулкалакі зноў. Гіганцкая брама, я адсюль не магу падысці туды. Яна літаральна як у гульні престолаў. Гіганцкая брама, за якой адгарадзіўся цэлы горад ад нашэсця вулкалакаў. Ось. Справа ў тым, што ім гэта не дапаможа. Я вам скажу. Спойлер, яны там не схаваюцца. Ось. Абздаем усё роўна. Можна нават на мапе зараз паглядзець. Вось мы ў гэтай кропцы. Вось тут ёсць паўвостраў. І вось на гэтым паўвостраве яны там зачыніліся ад нашэсця вулкалакаў. Не перажывуць. Правду гавару. Так, ворагі 18-го ўзроўня. Тут даларанцы ёсць. І вось вышэй там у гары, у гору будзе мае ворагі, якіх я шукаю сапраўды. Не ўпэўнены, што я зараз бяспечнай рэччу займаюся. Магчыма, я трошкі рызыкую. В прынцыпе, яны ідуць няблага, не той, каб мяне забіваюць. Давайте з'ядзім яшчэ, будзем баф сабе дададзім на стаміну яшчэ дадатковую. Дапамагае ўсё. Я, можа, нават увогуле трошкі лянотны, мне бы падмацаваць сабе лоўлю рыбы, гатаваць сабе з гэтай рыбы ежу, і гэтай ежы больш актуальна карыстацца, таму што зараз бегучая ежа трошкі старэлая. Так, ось туды ў горы. Назіральнік даларана 18 ўзровень. Блін, нешта мне пахне тым, што кабзда мне тут будзе. Тут вось чалавек 22 ўзроўня ваюе. Давайте заінвайтім яго, парвым разам за квест. Так, з ім нам будзе бяспечней, бо моц у колькасці. І мне падаецца, што я не перажыву адзін гэты паход. Так што будзем з ім.
Тым больш, што ворагаў нам проста патрэбна забіваць. Мы не канкурыруем ні за што тут у гэтай пячоры. Блін, нехта тут ужо ўсё пазбіваў. Ну, літаральна ўся пячора пустая. О, вось ты. Давайте яго яшчэ ўпаць. Будзе кайфу. Цудоўна. Мы ў траіх тут лёгка разнесем усё. Які, блін, рызыкоўны ён. Чарадзей, ёпарасатэ. Які ён апасны, а? Ось гэты хлопча. Гэты чарадзей нас так забіць можа. Опа. Каніна на руки. Якая, у прынцыпе, нам паляпшэнне. Ну ладно, давайте. Яны сказали, что, блин, нам трэба было ўсё ж таки казаць, што мне патрэбна. Ну ладно. Может быть, карысна было бы. В любом выпадку, пофиг. Это не вельмі важно. Чародзей літаральна спрабуе самазабіцца. Рызыкоўны хлопча. Літаральна, каб вы разумелі, ну я зараз прыпёрся сюды 19-м, ось гэта два хлопца, якімі я зараз бегаю. Адзін 22-го ўзроўня, другі 25-го. Настолькі людзі асцярожна ідуць. Это ворагі 20-го, 21-го. Я тут прыдуркаваты трошкі. Пытается ўсё парадку з намі зараз будзем. Уже амаль выйшлі. Значна лепей. Уф. Так, гэты хлопча выйшаў бысцей, так? А, ну вядома, ён жа, глядзіце. А, ну ён запаволіў сваё падзенне амаль. Так. Выбіраемся адсюль. Это ўсё роўна вельмі небяспечна для нас мясцовасць. Ідзём назад. Як бы там не было, я, можа, рэальна я гляджу на тых людзей, якія тут зараз знаходзяцца, і такі не. Я занадта рызыкоўна. Узровень мы не паднялі. Ну, хоць... А, ну тут раптоўна ворагі 13-12 ўзроўня, то бок скок па складанасці просто касмічны. Аддадзім гэты квест, бо тут літаральна больш нічога не застаецца. Акрамя элітак там яшчэ шукаць іх. Даем гэты квест, ляцім пад горад. І потым я просто бяру хардстоўнаму агрымар скотчу і паказваю вам, што я меў на ўвазе з кентаўрамі.
Літаральна няма, просто няма ворогаў нашага ўзроўня. Блин, далеко ж нам трэба бегчы. Не задумывался над этим. Давайте я эмбиента хапила, я думаю. Давайте-ка я верну назад. А то гэта пазітыўны эмбіент вельмі для мёртвых падыходзіць. Ну так, 20 ўзровень у нас адразу, калі мы падымем 20 ўзровень, у нас будзе палепшаная форма гэтага воўка, якога мы толькі на 20 ўзроўні атрымаем. І гэта будзе ўжо цудоўна, таму што гэта будзе мінус 2 секунды для яго каста. Ну там адзінае паляпшэнне ў тым, што мы не хутчэй бегаем, нічога такога. Яшчэ да кентаўраў не дайшлі. Ну, музыка яшчэ не падыходзячая, так? Трэба было пакінуць усё ж такі, так? А насамрэч музыка вельмі змяняецца. Ну, я говорю, тут вось нават, я вось зараз говорю прыклад. Давай уже верну. Як музычка эмбіент у нас змяняецца. Гэта эмбіент гэтага леса і гэтай часткі леса, так? Ён, у прынцыпе, такі ж і ў першай лакацыі Undead'аў. В прынцыпе, тое ж самае вас грае. Там два прыкладна трэкі, якія адзін за адным змяняюцца. Альбо гэта вельмі адзін доўгі трек, які просто па колу ганяе. Ось, справа ў тым, што ёсць для паселішчаў Undead'аў ёсць свая тэма, якую яны не зусім заўважна пераходзяць. Ну не зусім заўважна. Вось зараз яна перайшла. Вось гэта. Ведаеце, калі яшчэ ў гульні гэтая музыка грае? Гэта ўсё. Яна грае тады, калі вы памёрлі. Калі у вас персонаж мёртвы, і вы бегаеце не ў гардкоры, у гардкоры адно жыццё, але калі вы памёрлі і ідзеце, у гульне працуе наступная механіка. Калі вы паміраеце дзесьці, то вы з'яўляецеся на кладбішчы, перад вами стаіць анёл, і вы з гэтым, гэты анёл вы можете падняцца літаральна на кладбішчы і атрымаць сабе дэбаф вельмі моцны, альбо пайсці да свайго цела і вярнуцца ў сваё цела. Вось, скажем так. Тут ёсць там ёсць для гэтага лоравая, скажем так, падтрымка, бо нейкія пэўныя сілы жадаюць, каб героі, скажем, мы, так, наш персонаж, каб ён застаўся жывым, таму што яны яшчэ не выканалі нейкую сваю мэту, калі коротка. Ось. І таму застаецца, што некаторыя могуць вяртацца да жыцця, некаторыя персонажы. І гэта вельмі абмежаваныя, па ідэі тут, WoW да халеры герояў, але лічыцца, што мы толькі з'яўляемся адзіным, наш герой з'яўляецца адзіным унікальным, то бок усе гэтыя статысты, скажем так, толькі ваш канкрэтны персонаж з'яўляецца тым, у якога такая здольнасць ёсць. Гульня трошкі зачыняе вочы на тое, што гэта рэальна адбываецца з усімі. Вось, але гэта патрэбна для прасоўвання сюжэта, і гульнявая механіка, умоўнасці гульні. Вось. І пакуль вы бяжыце, у вас ёсць ваш бег да смерці, да трупа свайго, гэта займае пэўны час, і вось пакуль вы бегаеце у такім шэрым выглядзе гэтага сусвета, і ў небёсах там здаравенны такі вортекс, як ён, ураган, карацей, круціцца душ. Вось, пакуль вы бяжыце да свайго трупа, вы можете пачуць гэтую мелодыю. Гэта адзінае, дзе яна больш грае. Бок у паселішчах Undead'аў і вось калі вы памёрлі. Блин, нейкая смешная колькасць досведу застаецца. Як смешная, 3 палоскі гэта даволі да халеры. Это ўсё яшчэ 15%. Але нешта шкада адсюль уходзіць, не дабіўшы ўзровень. Але мне будзе больш шкада, калі я памру, так што давайте паляцім у Андерсіці, пад горад. Верну музычку.
От я трошки подвышу, а то тиховато, мне подается. А ось так нормально повинно бути. Што цікава, пролет у падворат. Мы зараз літаральна з боку ў падворат праз пячоры розныя пролетаем. І вось тут па дарозе, каб я вам не слусіў, ісціна, па дарозе тут знаходзіцца адна з элітак. Просто так ён тут тусіць. Тут сюды можна нават выйсці просто так па дарозе. То бок гэта адзін з альтэрнатыўных выхадаў уваходу ў падворат. Просто не вельмі папулярны. Так, добра. Мне тут здаць адзін квест і яшчэ так, уніз. Нічога не патрэбна прадаць на аукцыоне, не? Выглядае, што не. Я яшчэ сказаў, што створу сабе заплатачкі на зброю, але так іх і не выкарыстаў. Давайте кладзем. Трошки падвысіць нашу броню. Ходим не по мейнстримным месцам. Насамрэч падгорад так цалкам як сталіца даволі непапулярная сталіца. Не таму, што яна дрэнная, яна вельмі добра злажана ў сэнсе таго, як да чаго прыйсці. Тут даволі блізка ўсё знаходзіцца, раёны і так далей. Вось. А справа ў тым, што яна знаходзіцца нахрен на іншым баку Скайрыма, блін. Вось я зараз мапу падключу. Те самае. А бачыце, так? Вось тут знаходзіцца падгорад, вось тут тэрыторыя. Вось тут знаходзіцца Агрымар. Вось тут знаходзіцца Тандерблаф. Я не ведаю, ці бачна вам ці не. Карацей, усе асноўная зацікаўленасць увогуле у Арды, яна знаходзіцца ў Крымдоры. І толькі адна сталіца знаходзіцца на іншым баку. І такім чынам атрымліваецца мы... Таму я і сказаў, што гэта тэрыторыя хутчэй альянсаўская, чым ардынская, таму што у Арды ёсць толькі вось андеды на гэтым баку, а ў астатнім у іх няма ніякай зацікаўнасці ў іншай тэрыторыі. Ну, вось ёсць нейтральныя месцы і невялічкія лагеры, у якіх Арда, ну, па тыпу, невялічкія месцы, скажем так, паселішча Арды, але яны зусім незначныя ў гэтым сэнсе. Зноў яшчэ одну рэч прынесці, там квест. Кнігу ліча. Тут ёсць нескладаны квест пабегаць туды-сюды, але зноў жа рабіць квесты на пабегаць зручна, калі вам па дарозе ўвогуле іх рабіць. Давайте зробім яго. Я возьму. Там квест такі вельмі чыловы. Не вельмі важны насамрэч. Але з гэтым квестам, ну, паглядзім, карацей. Яшчэ, можа, адмяню яго ўвогуле, перадумаю. У нас з'явіўся квест на той, каб зноў прыляцець назад з таго ж места, з якога мы толькі што прыляцелі. У нас з'явіўся квест зноў злётаць туды. І аднесці туды персцёнак. Гэта вось звязанае з Ревенкло. Самае яшчэ. Таксама туды жа, прыкладна. Давайте пагляджу на мапу. Так, адзін у Бры, невялічкі гарадок. Вось гэта тут забраць кнігу ліча. Я не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя, таму што, хутчэй за ўсё, ён не дасць нам нічога, літаральна. Кстати, можа, адмяню на ліча. Кнігу ліча. Ось. Зідэнтыфікаваць, хто такі ліч.
Там ёсць у возеры невялічкам, ёсць сядзіць у цэнтры ліч. Падняў сабе шмат гэтых самых андэдаў, і людзі, ну, мертвякі ў падгорадзе, вось у гэтай сталіцы, яны мяркуюць, што там за чэл такі засеў. І ці ён варожы ім, ці не. Ну, яны проста не ведаюць. Вось, і гэта літаральны квест, у якім даведацца, што гэта за такі ліч, чаму ён такі магутны, кім ён быў пры жыцці, ну, як яго клічуць. Вось, і што ён тут робіць? Вось, і першы з квестаў гэта не спрабаваць з ім змагацца, а гэта прынесці яго кнігу, каб кнігу заклёнаў, каб даведацца, што там за заклёны могуць быць, якім яна падпісана, ну, хто яе стварыў. Як вызначыцца потым, то гэты ліч насамрэч адзін вельмі магутны чэл. Вось, кароль ліч збірае армію. Ну, амаль. Вось. Тут проста такая справа, што бойка ідзе паміж нават андэдамі і андэдамі. Ну, нежыць з нежыццю змагаецца. Бо справа ў тым, што частка нежыці альбо знаходзіцца ў стане безмозглым, то бок яны не маюць, ну, проста не могуць быць разумнымі. І частка андэдаў не з'яўляецца увогуле, яна пад кантролем усё яшчэ караля ліча, кароль ліч, нагадваю, яшчэ не мёртвы тут пакуль што. Вось, гэта будзе толькі праз 1,5 аддона, там 2. Вось, і атрымліваецца так, што ёсць частка нежыці, якая проста служыць гэтаму каралю лічу, а гэтая групоўка, з якой мы сябруем, яны супрацьстаяць гэтаму каралю лічу. Яны жадаюць, каб нежыць была вольнай ад кантроля. Ну і плюс ёсць нежыць, якая увогуле проста такая, а мы не з тымі, мы розум маем, але вы нам таксама не падабаецеся. Окей. Я такі гляджу, нікнейм у паветры лётае, тут насамрэч у небачнасці злодзей сядзіць. Окей. Вітаю, вулчары, вітаночкі. Мы тут чилим пакрыху далей у класіке, у хардкоре. Палётніка тут няма ў бры ў невялічкім гэтым горадзе, наколькі памятаю. Таму прыйдзецца зараз прабегчы ў адзін бок і потым назад пабегчы. Абыякавая нежыць мае хата з краю. Так. Ну я ўжо апісаў, наколькі ў іх трагічнае ўвогуле становішча, поўнасцю згубленая самаідэнтыфікацыя, таму што да гэтага іх жыццё не рыхтавала. Жыў сабе, нікога не карнаў, а ў выніку ты стаў не мёртвым. Вось, яны не ведаюць, што з гэтым рабіць, і кожны з іх шукае зараз сабе новае месца ў гэтым сусвеце, які не вельмі ветлівы да іх ставіцца. Таму што ўсе памятаюць напад, ну, плеть, і, ну, могуць проста не давяраць ім. Што за пярсцёнак? Ага. Вось, добра, пярсёнак назад панеслі. Мы тут перадаем такі прадмет туды-сюды. Я спадзяюся, гэтых квестаў нам хопіць на 20 ўзровень. Але выглядае, што не. Нам яшчэ літаральна мы здалі там бар квестаў. Мы адну сабе гэтую палоску зарабілі. Але нам патрэбна яшчэ 10% гэтага ўзроўню, то бок 2 палоскі. Не заробім. Прыйдзецца нешта прыдумваць яшчэ. Я проста не жадаю вяртацца ў Агрымар да таго моманту, як 20 не атрымаем, бо як толькі мы атрымаем 20, я адразу ж жадаю вярнуцца ў Агрымар. Таму што мне вельмі патрэбны гэты, ну, як гэта, прывідны воўк. Я вельмі жадаю гэта магчымасць атрымаць. Ну, глядзіце, начны эльф пабег. Невядома якога ўзроўня, бо ён занадта вышэй за мой. Бо першыя маунты, на якіх можна катацца, з'яўляюцца на 40-м узроўні. Так што мне нават не блізка да яго.
Оу, я зараз пачуў гук у гульне набегаючы. Чуете? Окей, быццам бы людзі крычаць. Это месца з кат-сцэны з 3-го Варкрафту, дзе Артас ішоў, і тут яго сустракалі людзі і радаваліся, што прынц нарэшце вярнуўся, і нарэшце не ведалі, што іх чакае наперадзе. А вось, гэта літаральна той шлях, які ён праходзіў. А вось, і гэта, мне падаецца, водгукі таго моманта. Так, удобно, што ліфт уехаў. Бо гэты ліфт, ён самы галоўны забойца, адзін з самых галоўных забойцаў. Бачыце, вось гэта чырвоныя плямы. Гэта самае найвялікшае. Гэта 3 ліфты, якія вядуць уніз. І яны забілі да халеры людзей. Гігантскую просто колькасць. Чамусьці некаторыя англамоўныя топ-стрымеры таксама зачасцілі ўвогуле. Таму што гэты сервер і увогуле пачку сервероў стварылі пару тыдняў таму. Гэта новыя сервера. Вось гэты таксама. Вось, плюс зараз на гэтым самым, на паўночнай Амерыцы, ну, увогуле, карцей, не еўрапейскія сервера, а амерыканскія сервера. На гэтых амерыканскіх серверах ёсць свая гільда, называецца OnlyFans. Вось. І яны, ну, гэта цэлая гільдыя там на 200-300 стрімераў, якая разам уся гуляе са сваімі абмежаваннямі пэўнымі для гільды. Яны гуляюць у WoW зараз. І справа ў тым, што большасць з іх не новенькі ў WoW. Як я ўжо гаварыў, WoW даволі папулярная рэч, і я гаварыў, гэта проста не ў нашым рэгіёне. Яна ачмурыць, які папулярныя ў Амерыцы і ў Еўропе, але не наш рэгіён, не зусім наш рэгіён, таму што мы, ну, складана быць фанатам гульні, у якой патрэбна падпіску аплачваць, так? І якая існуе ўжо 20 гадоў. Ось, складаненька быць яе фанатам. Ось, таму так, яна не вельмі развітая у гэтым сэнсе. Усё яшчэ папулярна, але нават не параўнанне. Ось, і усе гэтыя стрімеры, яны калісьці гулялі ў WoW. Іх да халеры вельмі шмат людзей у яе гуляла і ведае пра яе, таму там не праблема была сабраць гіганцкую гільду. Забіць Валдрэда Мурэя, прынесці яго рукі, як цудоўна, Арэльгу Андрэану в Андрэсіці. А дзе ён знаходзіцца? Што гэта за яго рукі? 20 ўзровень. Помста мужа. А дзе квест сам? Оу, я памятаю гэты квест. Ён даволі далёка на поўдзень, каля вось гэтай велізарнай брамы. Во, OnlyFans, так, вось гэтая гільда. Таму яны зараз гуляюць. Правілы гільды такія, вы павінны быць стрімерам, ну, там толькі па інвайтам, то бок вы павінны быць знакамітым дастаткова стрімерам. Вось. Вы ім павінны стрыміць увесь час, які вы праводзіце ў хардкоры. Вось, і там абмежаванне, па-моему, нават па гадзінах, то бок вы вам павінны стрыміць не менш за пэўную колькасць гадзін. Вы не можете прымаць ніякую дапамогу ад нікога, акрамя гільды, не можете карыстацца аукцыёнам, нічога такога. Вы і яшчэ такія нейкія пара абмежаванняў ёсць. Такая штука. І вось гэта гільда зараз, ну вось яны гуляюць, таму топ-стрімеры, гэта проста па тыпу зборка, такі вялікі міжсабойчык сярод амерыканскіх стрімераў. І нават не толькі амерыканскіх, там без розніцы насамрэч да халеры хто. Вось. Так. Пам-пам-пам. Што б такога? Нам не хапае 1,5 полоски да новага ўзроўня, на якім мы пачнем пераўтварацца ў прывіднага воўка і насіцца па тэрыторыі. Я вось думаю, мы можам паляцець у Сепулкер, у якім былі Сепулчер, не ўпэўнены, нават яго. Окей. Не ўпэўнены, як яго нават перакладаць. Ну там у нас ёсць які квест даць, так што як мінімум мы дзеля гэтага злётаем. Што у нас увогуле па дызлогу? Што у нас адбываецца па статыстыкі? Самыя небяспечныя месцы, як звычайна, самыя пачатковыя лакацыі розных фракцый. Там загінае проста гіганцкая колькасць людзей. Але глобальна,
па статыстыке ў гульне самы вялікі забойца ў гульне з вялікай перавагай гэта падзенне. Асноўны забойца ў гэтай гульне гэта падзенне. Неважна для якога ўзроўня. Напрыклад, з 40 па 60 ўзровень, з 40 па 60 падзенне ўжо не настолькі небяспечнае. Добра, то бок з узроўнем падвышаецца абарона супраць падзення. Давайте паглядзім. З 10 па 60 ўсё яшчэ падзенне. Да, вельмі велізарнае. Другая кропка гэта задыхнуцца пад вадою задыхнуцца. Патанулі, карацей. Вось, гэта другі па лідару, другі лідар. А трэці гэта міньён, вось гэта. Гэта міньён знаходзіцца толькі ў лакацыі тых самых арды. Туды вядзе да халеры квестаў, і гэтая пячора смерці. Туды нахрен проста лепей не заходзіць. Туды лепей не заходзіць, але мне патрэбна было там для 2 класаў, для 2 альбо 3 класаў туды патрэбна пайсці, калі вы жадаеце адчыніць свае магчымасці. І туды рэкамендуецца, туды вас адпраўляюць на 10 узроўні. Каб вы разумелі, я амаль не паміраю там там лёгка памерці нават на 16 на 18 узроўні. Там пячора смерці проста. І людзі працягваюць туды сунуцца. А чытанне кнігі ёсць? Не шмат. У сэнсе смерць ад чытання кніг? Ось. Не, ад чытання кніг вы не памрэце. Калі вы вельмі доўга не будете чытаць, што вы проста ад старасці. Справа такая, што калі вы памрэце ў рэальным жыцці, то ў гульне вы таксама не зможаце працягнуць. Так што такія правілы гульні. Ось, у вас усё яшчэ адна смерць толькі. Асцярожненька. Так, а што за квест? Я ўзяў зараз квест нейкі, які тут жа павінен быць. Куды ён мяне вядзе? Я не зразумеў. Я літаральна report to Hadrack. І хто такі Hadrack? Report to Hadrack. Вось ён. Ось Пулкер. Ідуць жа. А дзе ён? Ён там унізе? Кнігі забіваюць, так. Кнігі забіваюць. Калі вы доўга чытаеце, калі вы чытаеце дастаткова доўга, то вы раней ці пазней памрэце. Будьте осторожны с книгами. Так. Камень для заточки. Давайте возьмем. У яго квест на 24-25, я там на элитке, нахрен яго. Не будем кранать на вот близко. Ты не жадаешь кинжальчик взять набыть? Вельмі круты кинжальчик. І вось гэты яшчэ. Добра. У нас амаль узровень. Ось літаральна херня засталася. Давайте тады так. Мы пойдзем просто по дарозе на квест. Ось гэта, каля брамы. Там велізарная брама, якую я ждаў вам паказаць, але, на жаль, мне не па дарозе было. Я толькі на гарызонце я мог паказаць. Там ёсць квест, там ёсць ходзіць чалавек, які прыдацель, які кінуў аднаго з андедаў перад смерцю і падставіў яго яшчэ як ён помста мужа. Карацей, за гэтага памёрла яго жонка, і жонка не магла, не вярнулася да дня смерці таксама яшчэ. То бок, літаральна, калі яны яшчэ былі жывымі, то ім здрадзілі. Вось сям'і. І у андеда памёрла жонка. Ось, ужо пасля смерці ён вярнуўся і расследуе яе смерць. Прабуе даведацца, як гэта адбылося, і ў гэтым павінны яго там былы сябры альбо нешта такое ў гэтым гісторыя. Так, вось. І мы гэтага здрайцу і шукаем зараз. Ён паспытаў нам, каб ён мог супакоіцца, нарэшце забіць яго. Я зараз прыкладна распавядаю гісторыю гэтага квеста. Там трэба за ланцужком усім сачыць, бо ён расцягнуты ў часе даволі, і сачыць за ім не так-то проста, як можа падацца. Ось, я просто па памяці, таму што ўжо рабіў гэтыя квесты, таму ведаю. А што такое? Чаму яна на мяне не падае? Окей. Дзіўна.
Знову вороги, які нам нічого не дадуть. Літарена полоски. Колькі там? 97% у нас уже є. Калі я побачу, што там занадта моцныя ворагі каля гэтай брамы, я можа разгарнуся просто буду забіваць далей даларанцаў па дарозе. Тут некаторыя з іх зялёненькія, мне гэта ўжо хоць штосьці, хоць які. Якое правіла невялічкае у гульне па механіках? Ёсць ворагі майго ўзроўня. Яны будуць адзначаны, я гавару, што яны зялёненькія мне. Каля іх партрэта ёсць нумар, і гэта іх нумар іх узроўня. Вось. Жоўтенькія гэта майго ўзроўня. Аранжавыя яны вышэй за мой узровень і небяспечныя для мяне. Мне патрэбна будзе, мне складана будзе ў іх трапіць. Вось. Чырвоныя вельмі небяспечныя ворагі. Вось. Больш за тое, чырвоныя ворагі мне будуць прыносіць менш досведу. Занадта складаная для мяне, і такой штраф, скажем так, накладваецца. Досвед я буду атрымліваць, але знижаны. Вось. І ў адваротны бок, калі зялёненькія ідуць, яны слабей і будуць даваць мне менш досведу, а шэрыя ўвогуле нічога не даваць. Вось. Так што мае сэнс забіваць ворагаў свайго ўзроўню, прыкладна. Вось. Калі вы звычайна мацуецеся. Зараз жа, нагадваю, мы ў хардкоры, нават зялёненькія, гэта ўжо добра. %98 ўзроўня. Вось было бы добра, бо там добры даволі прадмет, там персонак альбо нешта такое. Зараз я яго пагляджу. Вось помста. Я не магу адчыніць, пакуль прыбылка ідзе. Вось. Што ён дае? Так, персонак на... ё-маё, там сумнеўны, калі шчыра персонак. У прынцыпе, не благі, але сумнеўны. Ён падвысіць нашу стаміну, але знізіць наш дух. Ён належаў... павінны быць быў падарункам жонцы гэтага чалавека. Ну, чалавека, і зараз ён андед, так. Ну, 99. Зараз мы ўзроўні падымем. Тым больш, што тут ворагі ўжо пайшлі майго ўзроўня, прыкладна. Можа, увогуле, і там будзе і капзда небяспечна каля гэтай брамы. Паглядзім яшчэ, ці варта тут засавацца. Калі не, то мы, у прынцыпе, усе квесты тут на гэтай тэрыторыі зрабілі. Як толькі мы бачым, што нешта ідзе не так, і мы падымаем 20 ўзровень, мы берем просто адразу камянём адпраўляемся ў Грымар. Вітаю, Нан Ревенс. Отправляється на котлетки. Так, вось, я говорил про браму. Бачите, величезная брама там. Так? Справа у чым? Я не памятаю дакладна назвы і... як ты моцна. Я заўсёды її заліпаў, я просто не стрыміў, звычайно. Ось. О, ёсць. У нас есть 20 ўзровень, цудоўна. Просто яе не только... Яна добра падыходзіць, каб пачыліць, адпачыць. Я не ведаю, я адпачываю вельмі ў класікі, адпачываю. Вельмі добра. Таму што ты ў гэты момант сканцэнтраваны, ты заняты, ты пры справе, але пры гэтым ты не робіш нічога надзвычайнага складанага. На калеткі яшчэ запраўляецца. Дзякуй вялікі. Вось там, дзесьці людзі, якія збегалі.
я гісторыю спрабаваў распавесці. Мясцовыя людзі некаторыя пачалі пасля таго, як ужо прайшла плець і пасля таго, як людзі збеглі, там ты, хто выжыў, яны яшчэ займалі вось горад паблізу. Але я не памятаю дакладна з-за чаго, але іх проклялі і пачаў распаўсюджвацца як вірус лікантропія. То бок людзі пачалі ваўкалакаў пераўтварацца і пры гэтым не зусім разумных такіх ваўкалакаў. А вось не агрэсіўных і небяспечных. Вось якая справа, што гэта людзі вось гэтыя гэта як гэта бешанцы, мне ўлецела слова з галавы. Вось гэта людзі, якія захварэлі, але яны спрабуюцца выратавацца. Яны прыйшлі сюды пад гэтыя сцены, каб іх пусцілі ўнутр. Але гэтая брама была пабудавана літаральна, каб адгарадзіцца ад лікантропаў. То бок мне пашанцавала ім. Гэтыя людзі ўсе хворыя, яны ніколі не туды за браму не трапяць. І яны яшчэ не ведаюць, што брама гэта іх не абароніць у тых, хто там унутры, не абароніць іх ад праклёна. Так, слухайте, тут даволі небяспечна. Блин, там яшчэ ідзе. Дзесьці тут павінен быць вось гэты хлопец, здраднік. Здрайца. Так я не ўпэўнены, дзе. Ён патрулюе, памятаю, што вось ён патрулюе тэрыторыю. Мы можам яго, калі пашчасціць, мы яго вычапім, калі ён будзе проста ісці ў бок. Ён не вельмі складаны, ён даволі просты вораг. Справа ў тым, што ён у бяспечным месцы зараз знаходзіцца. Так, давайте, можа, зараз яго атрымаецца вычапіць. Пакуль ён адзін. Так, нікога больш не прывабілі. Адыдзём у бяспечную кропку нейкую. Я спадзяюся, усё пойдзе па плану. Это Вальдерет Морей. Побег. Не побежишь? Есть. Ну, в принципе, можем отнести назад этот квест тады. Трымаем за яго. Чакайце, а куды ён? А, мне яго ў горад увогуле аднесці. Ведаеце што? Мы адсюль лепей потым на дырыжаблі ў Андерсіці злётаем. Да таго, як возьмем сабе праведнага воўка. Ёсць. Нагадваю, што я гуляю ў рэжыме хардкора, і гэта рэжым, у якім ёсць толькі адно жыццё. То бок, як толькі персонаж загінае, мне трэба ствараць новага персонажа, каб працягнуць гуляць. Бо гэты персонаж ужо ўсё. Я ўжо сабе, так, я ўзяў сабе паляпшэнне для воўка. Нягледзячы на тое, што воўку атрымаю толькі зараз, я ўжо ўзяў яму паляпшэнне, каб яго мог хуценька ствараць, пераўтварацца ў яго. Вельмі карысная рэч, можа выратаваць мне жыццё. Ну і плюс падарожнічаць, больш камфортна можна. Это ўвогуле цудоўна. Я спадзяюся, мне грошай хопіць на гэта. А тут зараз вызначыцца, што яно каштуе проста нейкую жартоўную колькасць. Я вам жадаў пэўную рэч паказаць у гэтым самым Агрэмары. Давайте я з кентаўрамі звязаную. Зараз я набуду сабе воўка, мы будем хутчэй перасоўвацца, я ўключу спецыяльна вам тэму Агрэмара, якая яна тут грае зараз. Ось, каб вы пачулі яе. Бо, зноў жа, тэматыка моцна змяняецца, мы з эмбіента андедаў пераключаемся на мясцовую. Вось, ад шаманаў яшчэ новы квест ёсць на тотэм вады. Але, па-мойму, гэта той, які мы браць нахрен не будзем, таму што там падарожнічаць проста, каб, да? Так, ледяной шок. Давайте у першую чаргу воўка. Это важней, чым што-небудзь увогуле. Вось, воўка ўзялі. Давайте паглядзім, якія у нас увогуле заклёны. У нас да халеры заклёнаў зараз. Накладваем лёд на зброю. Неблага, у прынцыпе, але не вельмі крытычна.
паляпшэнне на вогненную зброю таксама няблага. Вось гэты тотэм лепей. Вось гэты болт абавязкова і вось гэты тотэм абавязкова. Мне застаецца не той, каб шмат грошай для гэтага. Трэба абіраць. Глядзіце што? Я... О, малая хваля лячэння. Не только патрэбна, але давайте яе возьмем, больш не будем браць, потому што грошы скончыліся. Так, воўк. Увогуле ўсё зараз трэба раздаць. У нас новы тотэм. Ну як, той же самы тотэм, але больш высокого ўзроўня яго паставім сабе на панельку. Плюс маланка больш моцная. Сама карысна. Вось форма воўка. І маленькая хваля лячэння. Я пакінуў дзесьці на панелі сабе. Але яна не только карысная. Яна хутка кастуецца, таму хоць і якое падлячэнне за вялікую колькасць маны не вельмі эфектыўна. Але хутенька затое. У параўнанні з канкурентамі. Ну што, воўк. Одну секунду і вось мы. Прывідны воўк. Ваўчара. Як моцная майла пішча. Так. Мэта. Показать вам, давайте, эмбиент. Ахримара. Это зусім розная тема. Я зараз пакуль шукаю месца, бо я не памятаю канкрэтнага месца. Я агулам памятаю гэта. Паляванне Вашенвейля для 10-го ўзроўня. Давайте возьмем яго. Ён накіроўвае нас у пэўную кропку. Нам можа спатрэбіцца туды. Блин, адзіны недахоп гэтай формы воўка, мы не можам карыстацца ёй унутры будынкаў. Яна аўтаматам скидываецца. Вось гэта самае непрыемна. Шукаю для вас. Я говорил про кентавров, так? Видите, какая справа, что у гульне можна здымаць скуры з розных істот, так? Вось. І пытанне, ці можна здымаць скуры з кентавраў, так? Я займаюся вось, скурамі гэтымі. Я гарбарнік, так? І скуры я з кентавраў здымаць не могу. Ну, это же было бы занадта жорстка, так? Здымаць все ж таки скуру з кентавра, ну гэта ж ён же, блин, разумная істота, это ж жорстка, ненармальна. Нават для арды гэта трошки занадта, так? Падавалася. Але глядзіце, якая справа. Мы так гэтага не робім, але жудасць вось якая. Мы такія пацыфісты. Іншыя так не думаюць. Жесть, так? Я скриншотик покину себе на интерфейс увогуле. Блин, не памятаю, как интерфейс включать. Не то. Ну ладно, я просто скриншотик зроблю. Блин, не та кнопка. Ось такая справа, так что жорстка. Что цікаво, потім такого не бачно у гульні. Ну, орки отбитые, ну, першого у классике. В 2004 году такое было, в принципе, не только новинка. Ось, ну подумаешь, скуры з кентавров. Ну, логично. Але при гэтым, ну, калі подумать, только гэта ж толькі на полу буквально, так? Жорстковато. Там літаральна фраза яшчэ. У дабівачку. Есть яшчэ одна фраза, якую я таксама не заўважаў, што яна ёсць у класіке, бо ў параўнанні яна на 2:30 жывёлы, так. Просто зараз бягучы воўк, ён такі, ён больш асцярожны, ну, наконт такіх выказванняў нейкіх, ну, жорсткасці нейкай. Вось. І такое уявіць сабе ў бягучым вове, ну, складаненька, так? Вось яна, по-моему, дае такую фразу. Так, я не могу тебе больше ничему научить. Эксперт по здыманию скур. Блин, а кто из вас? Блин. Няўжо яна, але да такого моменту, як я... Так, это яна, толькі я уже занадто навучыўся. Карацей, ее фраза такая была. Зараз яна говорит, что типу, мне няма чаму тебе навучыць, ідзі вось да гэтага хлопца, каб навучыць тебе. А ее фраза дагэтуль, давайте, эмбіент, вы зразумелі тему прыкладна, як гэта
улучшить. Ось это. Ось, є такая фраза, што блин, як шкада, што нельга здымаць скуры з людзей. Але што мне з гэтага рабіць? У іх такая дрэнная скура, што я з яе нічога карыснага і не зараблю так-то. Херня у вас скура, карацей. Ось. Ось такая фраза. Так, здымаю пра клён Рейвенкло. Давайте яго пакуль пакінем, бо яно на нас для квеста нейкага патрэбна будзем. Карысна. Вось гэтае сэрца. Яны чамусьці добра на аукцыёне прадаюцца. Я ведаю, што яны патрэбны для квеста, але няўжо людзі рэальна купляюць гэты прадмет за 6-7 срэбра, каб зрабіць квест на там на 10 ўзровень. Трошкі дзівосна. Ну добра, няхай будзе. Пытанне, куды ісці зараз, бо па квестах у нас, в прынцыпе, ну можа давайте у горы каменнага кіптура. Туды, там прыкладна ўзроўні, там першы ўзроўні, по-моему, 18 прыкладна, так што мы можам даць раду нормально. Оу, гэта ганон, я думаў, што гэта памёртны чалавек. Ну, у сэнсе гулец. Есть тут чаму я так не спакойна зрэагаваў? Тут ёсць персанаж, які з'яўляецца нейтральным, то бок на яго можна напасці, так? Глядзіце, я стаю зараз каля яго месца, дзе ён знаходзіцца. Бачыце гэтую здаравенную чырвоную тэрыторыю? Гэта ўсё ганон забіваў людзей нізкіх узроўняў, таму што людзі забегаюць сюды і выпадкова націскаюць аўтаатаку па персанажу. І калі ты персанаж там першага другого ўзроўня, ты можаш раптоўна скончыцца. Аб ганона, які 12. Вельмі непрыемная. Так, давайте отправим эту тканіну до нашага персонажа банкаўскага. Няхай будзе, бо яна у нас займаецца партнай справай. Давайте. Грош у нас няма, ўсё роўна, каб ёй адпраўляць. В принципе, у нас не только есть что продавать, поглядеть. Ну ничего. Я вось думаю, что мне далей рабіць. Інвентар у меня трошки подзабіваецца рознымі прадметамі, якія не вельмі крытычныя, каб з сабой насіць. Вось гэта можна прадаць. Яно не павінна працаваць ужо на маіх ворагаў. Можна просто прадаць. Так, ну давайте у горы гэтыя. Яны там квесты ўжо на 20 ўзровень прыкладна, але так, арахнафобія, так, 18. Ну не, насамрэч не. Там ёсць пэўная колькасць. Не, там ёсць на 17, 18, 19. Вось іх паробім тады. Я нешта забываюся, што у меня воўк з'явіўся. What are you looking for? Strength. Скрыжаванне самае лагічнае было бы зараз пайсці. У любом выпадку, куды б мы зараз не накіраваліся скрыжаванне, мы адтуль ужо будзем далей кудысьці з гэтай тэрыторыі выбірацца. Альбо на поўнач у лес эльфаў, альбо на захад у вось гэтай горы, у якія я зараз пайду, альбо нават там у піратаў яшчэ ёсць пара квестаў у нас.
А вот на поўдзень гэтай тэрыторыі таксама гэта наша альтэрнатыва. Ну мне выглядае, што самы просты пакуль што будзе вось гэтай горы. Там першыя квесты даволі простыя. Адзінае, што я зараз не падумаў. Блін, у меня ж грошай няма, так? Грошкі я ў асноўным пакінуў зараз свайму банкаўскаму персанажу, але варта можа было бы прыглядзець нейкую зброю на гэтага. Можа зброю, брані, нешта такое панарабіць сабе. Ну, не панарабіць, панабываць на аукцыёне. Бо мне падаецца, я ўжо пакраху слабею для свайго ўзроўня. Толькі з-за таго, што ў мяне няма годных прадметаў. Альбо просто шаман падае ў сваю моц. Там, калі паглядзець статыстыку па шаманах, то, ў прынцыпе, яны дзесьці вось каля 20-го ўзроўня... Не, ўсё яшчэ верагоднасць іх выжывання, ўсё яшчэ даволі вялікая. Ось 20-й ўзровень яны трымаюцца вышэй за астатніх па сваіх верагоднасці выжывання. А не, гэта верагоднасць памерці. Блін, я не ў той бок гляджу. Верагоднасць памерці ў мяне зараз высокая, вышэй наадварот, самая высокая сярод канкурэнтаў. Ось. Ну, а так не, ў прынцыпе, плюс-мінус у топе. Наконт выжывання ўсё роўна. Адносна, там розніца ў паўпрацэнты. Не вельмі, гэта ўсё вельмі адносная рэч. Паляванне на яйкі, гэта не вельмі патрэбны квест. Ну, давайте туды, на захад. Бачце, можна пабачыць розніцу нашай хуткасці. Мы просто носімся як шалёныя. Як же прыемней. Зараз мы будем просто падарожнікамі. Ну, цікава, чаму я не магу здымаць скуру з іх? Я што, павінен... Не? Чаму я ўзаемадзейнічаць не магу? Дзівосна. Я там абагнаў орка перад гэтым і прабег далей. І мне ўслед чалавек такі: фу, шаманы. Уляцелі проста. Я говорил там про 10-20% хуткасці. Не-не-не, 40% додатковых. Мы реально вельмі хутчэй. Так, ось новая тэрыторыя. Это горы каменнага кіпцюра. Візуальна даволі моцна. Ну, не, насамрэч не вельмі моцна візуальна зменіцца, але тут хаця бы лес ё. Ну і горы. Трошки краявід змяняецца. О, бачыце, нават вось я гаварыў наконт таго, што ў лакацыі вельмі моцна, у іх ёсць літаральна мяжа бачная. Можна пабачыць вось тут. От зямля просто раптоўна змяняецца па колеру. Ось тут гэтая мяжа праходзіць і ўсё, і мы ў іншай лакацыі. І бачна нават тэкстуру зямлі, якая там на гарах змяняецца. Вельмі рэзкі пераход. Так. Выканаем для іх квесты. Бо там клан
Тауренаў нават, по-моему, Грімтотем. Так, мне пытаецца, як Таўрен там. Яны знішчылі вёску іншых. Вось, і будзем зараз з Таўренамі змагацца. О, тёмны тотем. Я на 14 ўзровень, не халеры. Які я моцна сюди прийшов, а? Я думаю, я яшчэ не ўпэўнены, ці буду стрыміць ў свой звычайны слот. Я до конца не ўпэўнены. У мяне нішто не перашкаджае, але я сёння ўжо і так даволі дастаткова доўга стрымлю. Ось, то думаю, што варта будзе спыніцца ў пэўны момант. Але з іншага боку я сябе дастаткова добра для гэтага адчуваю. Я думаю, я можа зраблю сабе перапынак, пэўны, і вярнуся ў свой слот, магчыма. Ёсць такая думка. Яшчэ пакуль гэта не ўсё недакладна. Я зараз прапрацоўваю, бо я на гадзіннік не глядзеў, мне сёння нікуды не трэба спяшацца. Ось, зусім. Таму тут яшчэ пытанне, чым займацца. Быў план на сёння пастрыміць тактычных чараўнікоў, бо ў нас засталося, я ўсё ніяк не мог да іх дабрацца, але да іх канца засталося не так шмат. А можа быць 10 гадзінку, можа 2, можа 3, я не ведаю. Але па адчуваннях там, па-моему, місіі 2-3 на самом. Слот. Я маю на ўвазе, што я звычайна стрымлю з 17 до 19:30 па Польшчы. Вось, это на плюс 2 гадзіны яшчэ для мінскага часу тады. Вось. І гэта мой звычайны час, калі у яго, ну, мне звычайна кожны дзень ёсць у гэты момант, я магу знайсці час. І таму ён такі атрымліваецца. Вось. Пазней не вельмі атрымліваецца, раней таксама зусім не атрымліваецца. Вось. І пытанне, ці... Бо сённяшні дзённы стрым гэта хутчэй выключэнне з правілаў. Гэта незвычайная рэч. Так, вы вас по одному так само лепей ховать. Блин, 2 прибегло. Давайте тут займ поставим. Такі некоторый час патрымаю гэтага ворога на сябе. Хоць мяне біць не будзе. Ёсць. Блин, хутка яна тут з'яўляецца назад. Таму я ужыў слова слот, таму што звычайна так гавораць пра, ведаеце, ну, пра перадачы, пра кіно нейкае, ёсць па тыпу слот часовы, які разлічаны для пэўнай там аўдыторыі, напрыклад, альбо нешта такое. Я неяк прызвычаюся думаць аб гэтым, аб як часавым такім слоце для перадачы, напрыклад, па тэлевізору. Таму я гэта слова і выкарыстаю. Так, а іх там двое. Мне падаецца... Адзін з іх той, хто мне патрэбна. Паехалі. Ось, бывае слот, напрыклад, які спецыяльны там, вячэрні слот, напрыклад. Ось, калі гавораць о перадачах. І калі ў мяне звычайны мой час стрыма, гэта, ну, раней ён быў больш падыходзіў пад гэта меркаванне, але зараз ужо трошки з'ехаў, бо ў Беларусі час, ну, змяніўся. Ну, наадварот. У Беларусі не змяніўся, у Польшчы змяніўся. Ну, гэта не важна, што я працягваю для сваёй жа гадзіны стрыміць, то бок з 17 до 19:30. Для Беларусі гэта час стаў ўжо пазней, то бок гэта вечерні, такі позні вечерні слот у выніку.
Вось, а я дагэтуль займаў час, калі людзі літаральна з працы едуць. Вось, таму што мне з працы ехаць не патрэбна, я літаральна скончыў працу і пачаў стрыміць. Вось, я мог сабе дазволіць, у пэўны момант я яшчэ мог дазволіць сабе нават раней стрыміць, то бок, калі яшчэ людзі не скончылі працу. Ось. Таму я, ну, просто прызвычаюся думаць об этом як аб такім, як о перадачы. В прынцыпе, калі зіма скончыцца, то пакуль мяне зноў вернецца гэты час для Мінска, я ну перайдзе на гадзіну наперад. Калі людзі, звычайна, з працы яшчэ едуць, альбо скончваюць працу, нешта такое. Канец дня ўжо. Не самае ідэальнае, але тое, калі я магу стрыміць, звычайна. Сёння, я говорю, я сёння вольны. Таму тут выключэнне, што я ў сярэдзіне дня пачаў там у гуглю. Я пачаў 11 дзесьці у гугле па польскаму часу. Так, мы з гэтымі грымтотаўцамі разабраліся. Можам выбірацца адсюль. А, ну так, я ж выбірацца, я ж ваўчок. Беглі адсюль нахрен. Паблізу новага квеста няма, таму трэба аддаць папярэднія гэта. Можа быць яшчэ які квест узяць. Так, вось тут пад'ём. На 19 ўзровень і, на 26 ўзровень. Такі сабе квесты. Но шаман, калі шчыра, ідзе няблага. Ну, я думаю, што я на шамане, з-за таго, што я ніколі не гуляў на шамане, я думаў, будзе значна горш у мяне. Я думаю, я памру дзесьці да 20-го ўзроўня, але ўжо вось дабраліся да ваўка і зараз становіцца лепей. Бо мы можам больш падарожнічаць, больш верагоднасці збегчы ад бойкі. Яны нас накіроўваюць зноў туды жа, зноў жа да гэтага жа клану. Добра, давайте збегаем назад. Месца яшчэ ёсць у інвентары. Я думаю, я тут могу пролезть сверху и скакнуть вниз просто, наколькі я памятаю. Так, я могу абысці. Вось тут знішчаная вёска, на які гэты грымтоп там і разбурыў. Ось і забіў тут, хто быў. Так, мы можам... Я не памятаю дакладна дзе, але вось лагер дзесьці на поўдзень. Я зараз шукаю ўваход у яго. Мы можам дзесьці згарнуць і трапіць да невялічкага лагера троераў, які схаваўся ў гарах. Ну як невялічка, там насамрэч такі нармальны па памерах. Вось ён. Ну тут не вельмі хаваюцца, калі шчыра. Вось ён тут. Тут можна будзе ўзяць дадатковыя яшчэ квесты. Паляванне на павукоў, яны нам далі квест. Ёсць адзін квест, які вельмі небяспечны, для майго ўзроўня так дакладна. І гэта выратаваць не чалавека, а таўрэнку. Яе захапілі і думаюць, што яна памёрла. Яе можна, калі проста чысціць лагер грымтотама, то можна знайсці яе. І яна жывая, з ёй усё ў парадку. Справа ў тым, што яна ў палоне, у лідара там гэтых грымтотамаў. Ось, якая праблема з гэтым? У тым, што яна, калі, яе трэба вывесці, то бок абараняць яе ўвесь час, а гэта само па сабе ўжо боль.
Вось. І акрамя гэтага, калі ты яе выводзіш, яна вяртаецца ў сваю вёску, і там на вас нападаюць яшчэ гвинтотумцаў. Прыкладна 3 альбо 4 штукі. Для большасці класаў гэта смерць адразу. Это лепей рабіць у паці, альбо калі ты адзін, то на значна больш высокім узроўні. Так, гэтыя хлопцы нам увогуле так-то не патрэбна. Не, слухай. Я не ожидаю побег группу, сошел. О, тут меч. А, я ж мечи носить не могу. Так, тогда ладно. И он збирається і оборонять, і вести, а я не збираюся. Ну, давайте рискнем. Вельми небезпечно для нас просто. Ось, бачите, вона? Давайте возьмем эскорт на неї. Зараз нам пашанцавала, ёсць 3 чалавекі. Адзінае, што за гэтым квестам, я не памятаю, была праблема, што ён лічыцца толькі для аднаго чалавека. То бок, калі вы жадаеце там усім 3 людзям дапамагчы, то хутчэй за ўсё нам прыйдзецца 3 разы правесці. Цярпення ва ўсіх на гэта можа не хапіць. Ось. Ну і самае непрыемнае ў гэтым квесце, яна ідзе павольненька, мы яе правядзем зараз да выхада, яна будзе працягваць ісці павольненька. Это надоўга. І потым у канцы самы востры момант, калі яе могуць забіць. Хіба так, здаецца, калі ты квест прымаў, у астатніх павінна было спытаць, ці хочуць яны зрабіць яго. Вось на некаторыя квесты працуе так, а на некаторыя не. І вось гэты квест, наколькі я памятаю, які патрэбна, праводзіць кожнаму асабіста. Таму што яно не пытае. Ось. Звычайна так, звычайна пытае. Але ў класікі, калі яны, можа, яны выправілі гэта на гэтым серверы, ну, зараз гэта ж новы сервер, там, 2 тыдні яму. Можа, яны выправілі гэта. Таму што ёсць яшчэ пара квестаў, якія дакладна не бяруцца на ўсіх. Нягледзячы на тое, што гэта, ну, літаральная абарона проста, вось. Персонажа. Я адзін з такіх квестаў пакуль яшчэ не рабіў, ён там на поўначы вось тут знаходзіцца. Там здаравенны механізм гэты, у гоблінаў, ведаеце, ёсць такія рызакі, якія рэжуць дрэвы. Вось там такі як робот. Вось такога трэба суправадзіць эскорт яго. І вось ён таксама на ўсіх не бярэцца, пачвара такая. Зараз паглядзім. Калі ён мне залічыць і яны пачнуць скардзіцца, то значыць, ўсё ж такі не прапанавала Міхалера, бо я першы падышоў. Я даволі нагла усунуўся, бо я не вельмі жадаю зараз сядзець. Выпланаваў, як толькі мы, ну, правядзем, зрабіць невялічкі перапынак, можа, хвілінак на 10-15, можа 20. Паесці. Вось. І пасля гэтага можа пераключыцца, працягнуць ужо візардаў. Яна нікуды не спяшаецца. Яна такая, у мяне там вёску спалілі, мяне толькі выратавалі, я не зусім баюся чагосьці, я пайду, я буду адпачываць. У прынцыпе, а што такога, правильно? Дзесьці, на нейкую кнопку было хадзіць. Ось. Ось. Мы ідзем брутальненько. Раней гуляў у хардкоры. Так, у мяне максімальны персонаж, по-моему, у хардкоры дабіраўся 30 ўзровень, нешта такое плюс. І я падзабіў. Я просто не гуляў у хардкор пасля гэтага. То бок ён не памёр, ён жывы ўсё яшчэ там на нейкім сервере ёсць. Так, вось вы, хлопцы, гэта ставіце, а я паставлю вось гэта. Будем бараніцца. Яшчэ якая праблема? Яе могуць імгненна забіць, як толькі яны з'явяцца, бачыце? Трэба прырываць, усіх лавіць, і на аднаго чалавека вы можете літаральна гэтым памерці. Я-то ведаю, што адбудзецца, а калі вы для гэтага не чакалі, вам можа быць наступіць ратоўная кабзда. І вось яна зараз будзе вяртацца да таты.
Это ж як трэба ставіцца да сваіх фанаў, каб у гульне, якой 20 год, не выправіць усе багі. Blizzard ва ўсёй сваёй прыгажосці. Так, выглядае, што залічыла. Добра, ім залічыла. Усё, пабеглі. Махученькі. Бачыце, ён там за сваіх двоіх клупаецца, а мы его абыход, і ўсё роўна яго абыдзем. Ось, Blizzard гэта кампанія, з якой складана ўсё. Ось, таму яны могуць, хібы ў іх ёсць у кожным аддоне, і некаторыя рэчы яны ламаюць даволі дрэнна. Некаторыя рэчы працуюць добра, некаторыя, ну, яно па тыпу. Усё роўна лепей, чым Bethesda у плане багаў альбо праблемаў. Вось класік, ён з'явіўся як выява адносна нядаўна, ну, афіцыйна з'явіўся. Класік з'явіўся, можа, года 3-4 назад, можа менш. То бок гэта адносна новая выява, яны пакінулі тую ж самую гульню, як людзі і пыталі. Ад іх пыталі на працягу апошніх 15, год, каб ім вярнулі іх класік. Яны гаварылі, што не, вам гэта не патрэбна. Это вось фраза была аб тым, што вам не патрэбны класік, гэта фраза таго ж чалавека, які сказаў: "Это што, у вас мабільных тэлефонаў няма", калі вы чулі пра гэта, як у людзей бурліла. Ось. Мне самому падабаецца ідэя хардкора, бо я люблю танчыць варам на 5 people данжы і добра танчыць, калі ніхто не лезе ўперад сябе. Ну так, гэта згодна. Але мне было бы шкада нават на 12-14 левеле паміраць у Ragefire Chasm RFC і панове пачынаць. О, так, гэта з рандомамі вельмі небяспечна. Класіку ўжо 5 год, у жніўні 19-го года запускалі. Ну вось. Так, распавесці добрыя навіны, што яго дачка выжыла насамрэч. А дзе ён знаходзіцца? Каму там распавесці? Ён увогуле ў лагеры там далей наперадзе. Давайте тады такі план. Я зараз раблю перапынак. Я хутчэй за ўсё, мне не мае сэнс, не вельмі мае сэнс выключаць стрым. Вось, але паесці ўсё роўна патрэбна, бо абед гэта вельмі важна і ўжо даволі позна. Вось, так што давайте я дабегу зараз да месца, дзе мне будзе давацца дадатковы досвед, то бок у карчму. Дайце ка мне момант. Ну так, карацей, я хутчэй за ўсё пасаджу просто персонажа ў месца для досведу, ну і каб у нас хоць штосьці круцілася на фоне, я пакіну хутчэй за ўсё гульню як ёсць. Вось, то бок, ну, выключаць я не буду. І потым, калі я вярнуся, ну, мне няма проста, вы бачыце, мне няма некай застаўкі, якую вам паставіць на чаканне. Вось, так што без яе пакуль. Вось, пачакаем літаральна, можа, 15-20 хвілін, і пасля гэтага мы пойдзем у Wizard'аў. Мне так выглядае, што самым найлепшым месцам будзе ўсё ж такі ў гэтых гарах, бліжэйшым там 1-2 ўзроўні падняць, як я толькі што збег з гэтай горы. Падняць там 1, можа 2 ўзроўні і будзе нарм. Таму што ворагі прыкладна майго ўзроўня, там далей павучкі, якія 19-20. Адзінае, што там ёсць велізарная павучыха, такая вельмі небяспечная, трэба паасцярожней.
прыбеглі. Добра. Я тут нас пакінуў. Вось, гавару, праз 15-20 хвілінак я вярнуся, я зараз зацішу сябе, але пакіну гульню вам і няхай музыка грае. Вось. Праз непэўны час, вось праз гэта 15-20 хвілін я вярнуся, можа раней. І мы працягнем, ужо пераключымся на чараўнікоў тактычных. Вось. Хутка буду. Ну то.
computers now have primary control of critical vehicle functions.